Ja komunikatam bliżej do siodnia, to był pana Wierabejka Hawaruszczy. Kniha, za jaką Zmiecier Bartosik u swój czas otrzymał premię Giedroyca, zresztą zabiciu Polminzaha tak sama. Kniha nie aby jakaja, kiedy mówić pro ocenku krytyka, bo tak sama otrzymała drugie miejsce, trzecie miejsce u premii Giedroyca u 23 гоdzie, 24 гоdzie. Mnie zовут Ярослав Іванюк, так як Ліла вже сказала, я od 25 годов займаюся napełnieniem zmiestem białoruskiej internet-biblioteki komunikat.org. To projekt, jaki można сказать, придумав mianowita ja i увесь czas poszerzаю jego zmiest. Na ten moment na komunikacie już jest 70 000 białoruskich publikacji, jakimi można korzystać prosto za tak. Яны ўсе бясплатныя, там шмат літаратуры і мастацкай, і гістарычных кніжак, шмат таксама літаратуры дзіцячай, розных часопісаў, газетаў, якія мы адлічбоўваем і дазваляем імі карыстацца бясплатна. Długi czas my pracowali wyklucznie jak internet-biblioteka, nie думаючи nawet про wydanie papierowych knih. Nasz lozung, jaki придумав Олесь Камоцкі, białoruski poet, białoruski bard, Bierzyle czytaj kniги na komunikator, ale przyszedł 20 rok, do nas, do mnie osobista, zwierzył się Władimir Nieklajów, zaproponował wydać jego knigę Hej Ben Ginom. I z końca 21 roku po dzisiejszy dzień my już wypuścili 70 knih, 70 najmniej białoruskich kniżek, wśród jakich najwięcej kniżek przysutnych to Władimira Arłowa, bo 13 już. No i tak samo kniги z Biblioteki Swobody, do wydania jakich komunikat otrzymał licencję z Radio Swoboda na pierwsze wszystkich tych knih, po zagłosowania z autorami. I my już wydali 6 takich knih. Niektóre z nich to pełne pierwsze, a niektóre, tak jak na przykład poprzednim czasem wydane uspominy Siergieja Nawumczyka 95 i Gulnia u Oswalda Aleksandra Łukaszuka, to kniги przepracowane, zupełnie nowe, można сказать, kniги. Zmitra Bartosika kniги to pełne pierwsze. I думаю, że warto ich było wydać, тому że jany nie byli na stolki wiadome jak trzeba. Jany rozchodzili się, byli wydane tak samo niewielkimi tirażami i warto ich było uznawić. Pierwszą, jaką my wydali, to zabić upał Minzaha. To nie prosto naprawdę wymawiać te słowa i to nie idzie tu rozmowa pro niejkiego heroja z Harry Pottera, jak niech tak kiedyś pytał, ale pro co to idzie rozmowa i pro co to jak kniga, to już rozpowiedzie bliżej sam autor. Zmiecier Kaliłaska. Ну, упал Мінзак. Адчуваць, так? Упал Мінзак – гэта якраз страшнейшая рэч за любого з герояў Гаррі Поттера, нават за Волан-де-Морта, таму што гэта абрэвіатура, упаўнамочаны Міністэрства загатовак. Светлана Курза заўважыла, што якія мерзкія ў іх абрэвіатуры, што камсорг, што замком па мордзе, што упал Мінзак. А я згадаў, яшчэ былі ж в 20-х годах были популярные имёны, зробленные из аббревиатур, там «Да здравствует 1 мая», «Доздраперма», так вот «Доздраперма», цудоўнае імя жаночае. И вот как бы «Доздраперма» женилась на Упалмінзагу, это была бы идеальная пара. А вот кто бы народился, дякую, великий Владимир. Родила царица в ночь, так. Вось. Значит, крыху про книги.
Неяк мне мой товарищ сказал, что якая нахабная, значится, профессия письменника, это ж яким трэба володаць себялюбствам, каб заходзячы ў якую-небудзь бібліятэку ці в якую-небудзь кнігарню, дзе на паліцах стаяць тысячи кніг, сказаць, што вот, да, кнігазбор, конечно, не кепскі, але ж не дацягвае, малаваты кнігазбор, тому што не хапае толькі вот тут адной кнігі маёй, зразумела. Все астатняе нічога, но вот без маёй кнігі это все не поўнае. Вот. І я абсолютно без усялякай хлуслівай сціпласці гатовы сказаць, што сапраўды без гэтых дзвюх кніг беларускі кнігазбор абсалютна няпоўны з усімі сваімі тамамі, і не таму, што я такі вялікі пісьменнік, ні ў якім разе, а таму, што мне пашчасціла заспець, запісаць, выславіць людзей, якіх ужо няма в жывых, і сведчанні. Ой, такія гісторыі, якія яны хавалі ў сабе, нават не расказваючы сваім дзецям. Вось. Што тычыцца верабейкі, там якраз гісторыі больш даваеннага і акупацыйнага часу, у Палмензак паваеннага часу. У сённяшнія не вельмі вясёлыя часы прапаноўваць чалавеку кнігі з такой тэматыкай, я разумею, што і так яму цяжкавата. А чытаць гэта все і зусім, хоць ты в рукі не бяры. Але я все ж таки паспрабаваў, і, здаецца, у мяне гэта атрымалася, з трагедыі рабіць там, дзе толькі магчыма, трагікамедыю, каб гэта не наваливалася таким змрокам на чытача. Ужо наколькі у мяне гэта атрымалася, я не ведаю, но я бы хацеў хоць нешта зачытаць, вот, хаця бы можа, з верабейкі пачнем. Увогуле, я б то яшчэ хацеў, каб ты сказаў, якby, ну, адкуль бярэцца гэтая камедыя у гэтых тваіх кнігах, таму што сапраўды тэмы вельмі змрочныя, успаміны людзей, якімі яны не дзяліліся, так як ты сказаў, нават са сваімі блізкімі, а тут у тваёй кнізе сапраўды чытаецца яе, ну і часам нават можна усміхнуцца. Адкуль гэтая камедыя бярэцца у тых успамінах? Не буду великим мудрецом, калі скажу, что без камедыі увогуле немагчыма было б выжыць, і чалавек заўжды знойдзе на нагоду не то што пасмяяцца, хаця бы усміхнуцца ў самых цяжкіх умовах і заўжды ў самыя цяжкія часы. А ездзячы по Беларусі все гэтыя гады, я так вспоминаю, потому что я вот зусім не ностальгирую по столице, по своему району Михалова и по Сталинскому проспекту, а вот по гэтай бесконцай дорозе ад вёскі до вёскі, где ты ніколі не чакаеш, ніколі не ведаеш, што цябе чакае, які цябе суразмоўца чакае, і што ён табе можа распавесці. Ну і часам такія, да што ж я никак знайсці не могу. Бываюць такія, я ніяк не могу забыць гэтую жанчыну. Ага, вось. До гэтай пары памятаю. «Чаго вы тут ходзіце?» — крычала на мяне одна правінцыйная настаўніца. «У нас тут выборы Лукашэнкі Рэспублікі Беларусь». Зразумела, што яна памылілася, але наколькі самай гарачай праявай любові да прэзідэнта я сутыкнуўся ў вёсцы Цялуша пад Бабруйскам. Блукаючы па вуліцы, я
пачуў гармонік і заінтрыгаваны пайшоў на тыя гукі. Карцінка адкрылася наступная. Пасярод шырокага двара стаяў столік з гарэлкай і нехітрай закусю. На гармошцы граў падвыпіты дзед, а каля стала танчыла бойкая бабулька таксама пад добрым шафе. Ваш пакорны слуга быў сустрэты з такой цеплынёй, быццам мяне тут чакалі ўсё жыццё. Як высветлілася, да бабы Мані, былой брыгадзіркі даярак, прыехаў з суседняй вёскі родны брат. Глынуўшы добрую чарку, стары гарманіст заплакаў па палеглым пляменніку. Прычым з такім пачуццём, быццам трагедыя адбылася ўчора, я адразу і не ўцяміў, што гарманіст бядуе ад 44-го года. Пляменнік пагіб, паранёк, душа баліць, бабулька яго перабіла, усе там путам. У тое время до войны, якія мы былі, я рада была бульбіне, его выжила. Колькі гадоў кароў даіла 3 разы ў дзень, у 3 гадзіны ночы ўставала. Во як, я дзяцей не бачыла, як яны гадаваліся, і дзеўкі мае хорошыя. Але ў Чэхію з'ехалі, во курвы, а? Стукнула дурным у галаву і паехалі. Меншая на машынках робіць, а другая уборшчыца, а я во вып'ю, папляшу. Дарма, што гора ў мяне, мужик ляжыць, а я ўсё роўна. Яшчэ кароўку трымаю, 4 сабакі, 6 катоў. Глынуўшы яшчэ, весялуха перайшла спачатку на п'яны галас, а пасля на вясёлае падвыванне. Бацечка міленькі, лепш надгаладзень, абы вайны не было. Нам абы ціха, а Лукашенка наконт гэтага змагаецца. Усе на Беларусь нападаюць, ціснуць, а ён... Калі, кажа, 5 чалавек граніцу перайдуць, усіх падыму на ногі, мала вам зямлі і вады будзе. Пры Лукашенку і пяём, і танцуем, і выпіваем, і грошы дае бясплатна. Будзем выбіраць да смерці, чтоб пакуль мы памерлі, каб Лукашенко быў, пойдзем галасаваць і сваякоў, і знаёмых усіх загітую, і кошак, і сабачанят, усіх буду цягнуць за Лукашенку. Нам ніхто не трэба, толькі Александр Рыгорович. Я не стаў удакладняць у тым целушоўскім двары, адкуль я ёсць журналіст, не захацеў знаёміцца з сабачанятамі, якіх цётка водзіць галасаваць. Але фармулёўку грошай дае бясплатна ўжо ніколі не забуду. Увогуле, бачачы ў хатах партрэты Лукашэнкі, Рэспублікі Беларусь, сярод сямейных фотаздымкаў ці нават побач з абразамі, я пераконваюся, што Лукашенка для ягоных вернікаў не чалавек, гэта больш, чым персанаж з тэлевізара. Аднойчы ў вёсцы Ляўкі пад старымі дарогамі 90-гадовая Марыя Васількова сказала мне наступнае. Нас Лукашенка адзеў голых босых, мы ж у лапцях хадзілі. А ён нас паабуваў, усе ў бацінках цяпер ходзім. Мы да Лукашэнкі ў лапцях хадзілі. Дзеці ідуць у школу на плеці лапцей. Я і цяпер лапаць спляту і абуюся. Марыя, напэўна, так доўга жыве на свеце, а Лукашенко так доўга прэзідэнт, што стаў для яе міталагічнай фігурай. Ён і Сталін, і Машэраў, і вся савецкая ўлада разам узятая. Таму гэта дзякуючы Лукашенку дзеці знялі лапці, і вайну выйграў Лукашенко, і ў космас паляцелі дзякуючы яму, і ўсё, што ёсць у жыцці добрага, звязана з ягоным імем. Але калі Лукашенко з тэлезоркі становіцца рэальным чалавекам, то рэальнае жыццё становіцца іншым, як рабочы з савецкага плакату, іншы ад жывога рабацягі, вечна вясёлая калгасная сялянка. Цікава, чаму адзінымі жывымі людзьмі на савецкіх плакатах выглядалі п'яніцы, лайдакі і хуліганы. Дзякуй вялікі. Воś учора пасля прэзентацыі фільму пра сталінскія рэпрэсіі ў Беларусі доктор Валерый Булгакаў гаварыў пра аберацыю памяці. І тут, мне здаецца, ёсць абсалютная аберацыя памяці. Ну, гаварыць пра тое, што Лукашенко нас з лапцяў пераабуў, што ён нас пераапрануў у новыя выгадныя уборы нейкія, гэта ну проста абсурд. А в бацінках ходзім, так, не ў лапцях ужо. Хаця, Зміцер, мушу сказаць, што вось гэтае, што грошы daje daram bezpłatna. Ciebie to wielmi uraziło, ale to zdarzaється tak samo u nas na Białostocczynie. To jest staryje ludzie говорять, що ось то jeszcze one pensju отрымліваюць, гэта даремныя грошы, асабліва вось тыя людзі з вёскі. А што тычыцца кніжкі
забить у полминзага. Просто хочется крыху побыть разумным. У кожнай нацыі свой шлях, і ён вельмі незвычайны, і ў Беларусі вельмі унікальны шлях. Я заўжды ўвогуле лічыў, што ўвогуле любая нацыянальная дзяржава, створаная дзеля таго, каб абараніць сваю нацыянальную культуру, развіваць сваю нацыянальную культуру. Ірландцы з гэтым спрачаюцца, вот яны даказваюць, што, оказывается, культура на аснове мовы гэта не ёсць галоўнае для дзяржаўнасці. Побач валійцы, якія зусім не прагнуць ніякай незалежнасці, сваю мову і сваю культуру захавалі у межах Вялікай Брытаніі. Аксітанская мова амаль ужо памёрла, хаця цудоўна в пачатку 20-го стагоддзя пачынала, не то што пачынала, оказывается, я не ведаў, у іх ёсць нобелеўскі лаўрэат паэт на аксітанскай мове. Вось. На гэтым фоне у беларусаў не такія змрочныя перспектывы, вось, хаця назваць сённяшняе дзяржаўнае тваренне беларускай не выпадае. Але пры ўсім пры тым, акрамя нацыянальнай свядомасці, акрамя нацыянальнай школы, пантэона герояў, ёсць неабходны, павінен быць неабходны інгрэдыент памяць пра супраціў, потому што в БССР быў створаны миф, что это была самая послушная, самая просталинская, самая неконфликтная советская колхозная республика. И вот гэтая книжка якраз пра тое, што гэта не тое, што не зусім так, гэта абсалютна зусім не так. Так, як яна нарадзілася, то ўвогуле не нейкі знак з нейкіх нябёсаў. Гісторык Чарняўскі знайшоў выпадкова у звычайным цывільным архіве раённым горада Маладэчна некалькі тэчак з суда, з Маладзечынскага абласнога суда тых часоў, калі Маладзечна было цэнтрам Маладзечынскай вобласці, была такая 7-я вобласць у нас. Ён зразумеў, што гэтая тэчка проста не павінна там быць. Яна чыста выпадкова апынулася, калі вобласць ліквідавалі, і архівы параз'ехаліся, часть архіваў у Віцебск, частка ў Гародню, частка ў Менск. Гэтая тэчка проста нейкім цудам, альбо не цудам. Вот таксама загадка. Хтосьці, можа, спецыяльна пакінуў гэтую тэчку, каб хтосьці яе праз гады знайшоў. І там судовыя справы ад канца 40-х, ад 45-го года, адразу, пасля спынення, аканчання вайны, до 58-го года. Асноўныя артыкулы: бандытызм, антысавецкая агітацыя, саботаж, і іншае. Я разумеў, што са мной цяжка гаварылі цяжка, але ж адкрываліся на тэму савецкіх партызан, на тэму сталінскіх рэпрэсій. А тут я быў не зусім упэўнены, што са мной увогуле будуць гаварыць, таму што калі там людзі хаця бы рэабілітаваныя, а тут ні ў якім разе. Гэта справа людзей, якія не маглі і пры сённяшняй уладзе не будуць нават прэтэндаваць на рэабілітацыю. Это ворагі народа, самыя ворагі савецкай улады адкрытыя. Але які маштаб, якія павароты сюжэтныя, там ёсць і Шекспір, там ёсць і каханне, там чаго толькі няма. Там ёсць даносы, каб прыбраць саперніцу.
Ja muszę сказаць пры нагодзе гэтай кнігі пра две рэчы. Адна рэч гэта тое, пра што ты ўжо ў прынцыпе згадаў. Гэта ёсць адна тэчка з судовымі справамі, а маштаб гэтага супраціву відаць, што не быў малы, а гэта адна тэчка. Так што можна меркаваць, які быў маштаб гэтага супраціву антысавецкага ў Беларусі, у гэтай жа маладзечанскай вобласці. Ну, немалы ён быў, напэўна, так? Ну, але і змагаліся ў сваю чаргу саветы з гэтым супрацівам, высылаючы беларусаў у гулагі. А другая рэч, пра якую я хацеў сказаць, пасля 20-го году пачалі паяўляцца такія каментары, якія параўноўвалі рэпрэсіі 20-го году з савецкімі рэпрэсіямі. Я адразу думаў, што то вельмі неадэкватнае параўнанне. Але прачытаўшы гэтую кнігу, я зразумеў, што абсалютна гэта адэкватна. Памяняліся тэхналогіі толькі. Калісь высылалі ў гулаг за гэтак званую фашысцкую літаратуру, значыць, за беларускія або польскія рэлігійныя газеты ў гулаг, а цяпер за каментары пад нейкім фашысцкім зноў ці экстрэмісцкім зместам саджаюць у турму. Так што параўнанне гэтых рэпрэсіяў 20-го году, па-мойму, вельмі адэкватнае да гэтых савецкіх часоў. Абсолютно. Скажи нам, калі ласка, Бартосик Рэспублікі Беларусь, а гэта тэчка была Міхасём Чарнявскім просто забраная ці... Ні в якім разе. Фото. Так, прыкладна там было больш за 100 судовых справаў. Кожная справа 2-3 сторонкі. Это протокол судовага паседжання. Протокол судовага паседжання з фігурантамі, з сутнасцю, якія артыкулы і гэтак далей, з мясцовасцю. Але некаторыя, самая вялікая тэчка была вось пра крыжоўку. Тое, што Міхась Чарнявскі называў паўстанне у крыжоўцы. Так? Вот яна была вельмі падрабязная. Можа, дзеля хтосьці, можа, сваяк з тых, хто размяркоўваў. Можа, гэта быў сержант які-небудзь, МГБшны сержант, які яму трапілась, можа, хто-небудзь, я просто так фантазую, хтосьці са сваякоў ці знаёмых, і ён вырашыў не аддаваць яе, каб яна не ехала, а просто прыхаваў і пакінуў яе в архіве. На будучыню, можа, хто-небудзь пасля... Там яна тоўстая, там сур'ёзная справа, там з усімі пратаколамі, з усімі допытамі, яна... Ну, не ведаю, 30 сторонок, то есть там все вельмі. А остальные это просто протоколы, судовые протоколы. Зміцер, я думаю, што можа цікава было б, каб не то што прачытаць, а распавесці як бы пра тое, як выглядаў гэты супраціў. Ну, бо супраціву нероўны, так? Як гэта выглядала? Ну, я так зразумеў таксама, што частку гэтых справаў саветы хацелі проста перакруціць у звычайны бандытызм, а гэта, па сутнасці, бандытызм не быў, таму што гэта людзі, якія былі ў гэтых, назавем іх, партызанскіх атрадах супрацьсавецкіх, ну, проста ім трэба было нечым харчавацца, тады яны і рабілі нейкія там напады на гэтыя вясковыя крамы, якія былі. Так. Вот, ну, ты отказал на пытанне. Ну, что значит бандитизм, коли тебя обкладают непомерными, не то что податками, а просто забирают все. Вот. И гэта наш гісторык Алесь Белы мне закінуў, што гэта не беларусы, гэта, значыць, літвіны там змагаліся. Вось. Я не ведаю, найперш там змагаліся не літвіны, хаця яны са мной гэтыя літвіны размаўлялі на чыстай беларускай мове, і не палякі, хаця многія сябе лічаць палякамі, так? Сведкі тых падзей. Найперш гэта былі гаспадары. Вось гэта вельмі сур'ёзны чыннік. Гэта былі гаспадары, у якіх забралі ўсё, і якія проста у адчаі даведзеныя да гары ўсё гарам, хай я загіну.
ну, калі вы у меня забрали все, хай я сойду в лес, зброя ёсць, так не доставайся же ты никому, и хоть парочку, тройку, вот кольки с собой я возьму на той свет. Вот это был основный мотыў гэтай барацьбы. Вось. Хаця былі і іншыя. Ну. А рабаванне крам, вядома, гэта было не ад таго, што ім не хапала цукерак, падушачак. Это зразумела. І яны карысталіся падтрымкай. Яны карысталіся велізарнай падтрымкай, іх кармілі, іх лічылі, все гэта тут ёсць. Ну, і людзі, которые іх кармілі, лічылі, яны атрымлівалі вышэйшую меру пакарання. Дзякуй Богу, на той час яна была 25 гадоў. Быў той перыяд, калі не расстрэльвалі. Так? Ja wiedаю, kiedy my zbierali się wydawać jedną, drugą knigę, wiedаю, że twój redaktor Siergiej Dubawiec nie usio pogodził się u tę knigę postawić. Jest może u ciebie z sobą te fragmenty, jakie nie trafili, тому że jany tak samo wiedają, że to jest ciekawe momenty. Жорсткой рукой редакторской Сергея Дубовца было в нескольких дорогих мне кавалков выкреслено, вырезано. Но третья премия Гидройте – это все-таки право на обновление справедливости. Потому что я надаю право на выдание третьей книжки, и я вот все, что у меня есть невыдаденного, я это все буду выдавать у третьей книжцы. Мне вельмі шкада, конечно, вот этого кавалка. Można czekać, że na predmowie przez god ta kniga już i będzie. Так. Od początku. Так шкада черного пистолета. Так. Карацей, претензия редактора. Значится, тое, что можно было сказать двумя сказами, ты расстегнул на 3 сторонки. Замест того, каб абысціся, значится, яснай думкай, ты написал нейкую навуковую монографию. Якая зусім не вписывается. Ну, не вписывается и не вписывается. Право редактора. Карацей, послухайте, значит, навуковую монографію. Я шукаў вёску галоднічы Свірскага району Маладзечынскай вобласці. Інтэрнэту я быў тым вечарам пазбаўлены, бо пратэрмінаваў аплату, таму пошукі мае, як у недалёкім 20 стагоддзі, абмяжоўваліся энцыклапедыяй гарады і вёскі Беларусі. Што ніякіх галоднічаў у той энцыклапедыі я не знайшоў. Што такое галоднічы? А дакладней галодзічы, мне падказаў краязнаўца Олег Мізула з мястэчка Жодзішкі. Олег сходу узгадаў некалькі навакольных вёсак, пазбаўленых сваіх імёнаў. А колькі іх было насамрэч, напэўна, сотні. Таму давайце адкладзем наша і зараз зазірнем у энцыклапедыю, толькі шукаць будзем тыя назвы, якія в дужках, гэта значыць сапраўдныя і спрадвечныя. Перайменаванні в Беларусі пачаліся адразу пасля бальшавіцкага пераварота ад 17-го года. На крайнім беларускім усходзе, на Касцюковіччыне, царковішча стала пралетарскім. У 18-м пад горкамі няшчасная Раманова сталася Леніным. У 19-м вёска з яўна непралетарскай назвай Феліксберг стала пралетарскай камунай. У 20-х справа перайменаванняў ішла яшчэ асцярожна. Так на мяцежнай Случчыне паўстанская сталіца Вызна абярнулася чырвонай слабадой, а суседняя Раманова, як і ягоны цёзка на ўсходзе, таксама змяніла імя на Леніна.
мапа БССР у 20-е папаўнялася кастрычнікамі, чырвонымі сцягамі, першамайскамі. Так пад Лельчыцамі першамайскам стала засунне, што так напружыла бальшавіцкае вуха ў гэтай беларускай назве. Таксама цяжкую страту тапаніміка панесла на Гомельшчыне. У 25-м мястэчка з таямнічым імем Ваўкавыцкі крупец сталася сялом Урыцкім. Але ў 30-х разам з калектывізацыяй справа перайменавання пакацілася як на мазаных колах. Тады ў 30-х з'явіліся неверагодныя пагучанні: путяводная звязда, надежда, октябрь. Тады ж праявілася цікавая тэндэнцыя ў перайменаваннях. Не зусім мілагучныя для расейскага вуха назвы мяняліся на імёны правадыроў і дзеячоў расійскай культуры. Няўжо НКВД не ўбачыў у гэтым руку ворагаў народа? Так у Веткаўскім раёне акапаўся нейкі аматар паэта Нікалая Некрасава. У 38-м годзе вёска Хлусы стала называцца Някрасава, а Гразючка у тым жа раёне стала проста Някрасаў. Улічваючы, як аўтар жалезнай дарогі хлусліва апісаў гразнага беларуса, такое перайменаванне яўна не выпадковае. Але халера з ім, з Некрасавым. Але чаму гнайное, што пад Караліном у 38-м стала Чапаеўкай, ці, напрыклад, менавіта Гавенавічы былі названы ў гонар палымянага бальшавіка Валадарскам. Я ўжо не кажу пра Асталопава, якое стала Варашылавым, і гэта пры жыцці чырвонага маршала. І што хацелі сказаць таварышы з Мсціслаўскага раёна, калі называлі нейкае Мардалысава Свердловым? Вось таварышчы з Крычаўшчыны малайцы Жыдаву Буду назвалі Краснай Будай, ці, напрыклад, у Хойніцкім раёне была Кліндупаўка, стала Чырвонае возера. На Дубровіншчыне нейкая Ізабеліна ў 39-м стала Свабодным жыццём, а як творча папрацавалі на Быхаўшчыне, узнікі сталі Чырвонай слабадой, а новыя узнікі новым светам. Малайцы, ну не пакідаць жа новых узнікаў у 39-м. І як празорліва ў тым жа годзе на Любаншчыне прыбралі з мапы убі-бацькі. Так, пасля вайны творчы запал тапанімістаў абрынуўся на ўсю краіну. З беларускай мапы зніклі такія непаўторныя назвы, як Гнойніца, Нявошы, Гарбы, Жываглодавічы, Кашчыца, Блошна, Кабакі, Крысіны, Жыдавічы, Блудзін, Злодзін, Гараваха, Тарчылава, Бедавіцы, Зламышле, Падонкі, Страшная, Великая і Малая Балвань. Па геаграфіі перайменаванняў бачна, што па вайне асноўным фактарам быў не ідэалагічны, а чалавечы, бо былі раёны, якія зусім не пацярпелі ад гэтай навалы, а былі, як той жа Барысаўскі ці Віцебскі ці Рагачоўскі, дзе энергія, магчыма, аднаго служкі перакройвала всю мапу. І Храновшчына стала Яснай Палянай, Сморкава победителем, Радзівілімонты Краснай звяздой, Бесава стала Светлым, Магільнае мірным, Чартаўшчына сонечнай. Там проста нейкі экзарцыст працаваў. Вы не паверыце, але Амерыка стала савецкай, запаветная мара правадыроў збылася на Жлобеншчыне. Чым ім замінала беларуская шопа, праз шопа, я не ведаю, але паднялася рука нават на Цыцкевічы. Гэтая клецкая вёска, якая, я ўпэўнены, ганарылася сваёй назвай, апетай, напэўна, ў шматлікіх легендах, ператварылася в чужароднае і банальнае рассветнае. Пад Берасцем перайменавалі толькі 3 вёскі, але якія? Іх назвы гучаць як пачатак нейкай прыпавесці. Жылі былі Скорбічы, Цярпілавічы і Дурычы. І, вядома, працягваліся ўвекавечанні імёнаў расійскай гісторыі. Генералісімусу Суворову праз 165 гадоў пасля смерці ужо не імператрыца, а савецкая ўлада пажалавала іменне на Краснапольшчыне. Вёска Свярбілаўка стала Сувораўкай. Чырвоны камандзір Чапаеў заваяваў княскую магілу на Любаншчыне, яна стала Чапаеўкай. Ну а камандарм Будзёны знішчыў Святы Дух на Ашмяншчыне, цяпер гэта Будзёнаўка. А сяло Драчылава на Наваградчыне не мела аніякага дачынення да расейскага дзеяслова «драчіць». Драчкай у Беларусі чэшуць лён. Але чаму менавіта Драчылава стала Гагарыным, гэтае пытанне да вузкіх спецыялістаў. А яшчэ ў 60-х гадах адбылася незаўважная ідэалагічная дыверсія. Вёскі Пляшкі, Пузавічы і Жыраспёры сталіся
партызанскімі. Перайменаванні працягваліся да 1984 года, апошняга года перад перабудовай. За Брежневым зніклі Цёмнае балота, Скнаравічы, пад Талачыном Бяздзелічы перайменавалі в Раздольную. Правда, пад уплывам суседняй культуры тамтэйшы люд давно першую літару «Б» замяніў на «П». І, як казаў тамтэйшы дзед, якое к чорту Раздольнае. Як былі Бяздзелічы, так Бяздзелічамі і засталіся. No, to wielmi ciekawa, może nie monografia, tak jak to dozwolił sobie określić redaktor twoich knih Siergiej Dubawiec, wielmi poważany nami, usimi. Ja dodam tylko to, że takie zmiany odbywali się tak samo, na żal, na Białostocczynie i białoruskie nazwy tak samo mieniali się i tu na Białostocczynie to dośledował syn Sakrata Janowicza Jarosław, kali niekomu wielmi ciekawa na komunikacie jest jego monografia, zaprawdna monografia pro to, jak mieniali się nazwy białoruskich miejscowości na Białostocczynie. Ja spodziewam się zaprawdy, że my zdolejem podrychtować do następnej predmowy tej twoją knihu, jaka ma wyjść u ramkach tej trzeciej premii Hiedroi. I zможecie to poczytać. Tu Żmicier dał wam przykład, co w tej knizie znajdzie, a on na swoim Facebooku, socjalnych sieciach tak samo publikuje inne ciekawe przygody. Ja bym to krychu porównał do fraszek Siewieryna Kwiatkowska, tolki rozbudowanych, тому что так jak i Siewieryn wczoraj na prezentacji swojej księgi mówił, że jego fraszki mogą przyjąć tak samo formę opowiadał, nowelał, opowieściał, a nawet romanał. Dziękuję wam serdecznie za chwilę podchodzić na stand komunikatu, nabyć jedną czy nawet dwie księgi Żmitra Bartosika i czekać czerwowych wydań. Dziękuję, Żmicier. Я гляжу, ти настільки покривився, що без своїх банерів. Танец, дорогая. Что ты не носишь? Модную. Это вообще псевдонима. Прямай, а я худенько зараз. Дорогие сябры, працягваем нашу праграму і я рада абвесціць нашу наступную імпрэзу феномен букток літаратуры з блогеркай, кніжным прамоўтарам, я б так сказала, Настай Карнацкай і новым нязвыклым для нас персонажам Макарам Янушкевічам, які ў такой нязвыклай ролі паспрабуе нас, я думаю, здзівіць. Добрый день. Дякую, Лиля. Ты вызволила нас от вот этой приемной задачи проставить один одного. Я только добавлю про себе, что мы вырашили так побудовать. Ну, тут в огуле повинен был сидеть на моем месте Макар Волынкин, які друкуецца пад псевдонімам Макар. Ён уже выдаў за апошні год 2 кнігі і працуе як маркетолог, піаршчык, і ён добра ведае, як працаваць з сацыяльнымі сеткамі, з тым жа тиктокам. Правильно сказал, да? Вось. Ну, але ён захварэў і не змог прыехаць у Познань. І
на гэтым пачэсным месцы знаходжуся я, і мы з Настай вырашылі пабудаваць сённяшнюю размову такім чынам, што вот мяне як выдаўца прафесійна вельмі цікавіць феномен тиктока, але я у гэтым пытанні абсалютны дылетант. Я так адношуся до такога старэйшага пакалення, мне няма тиктока. Я ведаю, што гэта такое, ведаю, што ён страшэнна папулярны сярод моладзі, ведаю, што тикток пачынаўся з нейкіх забаўных танцаў, а потым гэта перарасло у нешта глобальнае. І апошняя навіна апошніх месяцаў, якая ў мяне вот так захрасла ў галаве, ведаеце, у кніжным бізнесе у свеце апошні тренд – гэта імклівы рост продажаў кніг менавіта праз тикток. Вось. І все гэта вот, ну, навівае думкі, і ты разумееш, што ну, трэба вывучаць гэты тикток, трэба не адставаць ад усяго свету. І вот я буду выступаць у ролі такого дилетанта. У ролі бумера. І бумера тым больш. Вось. А Наста добра ведае, што гэта такое, сочыць за трендамі, і я спадзяюся, што за вось гэтыя бліжэйшыя 35 хвілін нам разам удасца патлумачыць і зразумець, што гэта за феномен, як гэта працуе і гэтак далей. І вот маё першае пытанне. Наста, раскажы, што такое тикток і для кніг? Што такое ўвогуле тикток і тикток звязаны з кнігамі? Ну, першае скажу, што на гэтым мерапрыемстве ў Празе мы сапраўды былі з Макарам, і Макар прадстаўнік яшчэ больш маладога пакалення зумераў. Ён як вось тыповы спажывальнік кантэнту тиктока і стваральнік кантэнту тиктока, таму што паводле апошніх звестак сярэдні ўзрост карыстальнікаў тиктока, карацей 70% карыстальнікаў тиктока на пачатак 24 года гэта людзі ва ўзросце ад 18 до 34 гадоў. То бок вы не трапляеце, а я ўжо амаль вылятаю. Мне засталося літаральна пару гадоў, і все, я ўжо буду непрыдатна для гэтага. І паколькі вось я міленіал, а Макар зумер, мы акурат абмяркоўвалі гэта, бо для вас гэта зусім далёкае. Для мяне гэта тое, што я не раблю, але тое, што мне цікава, то бок я не здымаю контент для тиктока, але мне цікава гэта вывучаць, паколькі я працую ў кніжнай сферы, і мне цікавыя тренды, якая літаратура становіцца папулярнай там, і як мы гэта можам выкарыстаць на сваю карысць як выдавецтва, як кнігарня. І наогул, як бы тикток быў створаны ў 2016 годзе, і гэта была вось адна з тых соцсетак для людзей, якія ну, якраз для моладзі, якой трэба было вось такое хуткае самавыяўленне. Гэта былі кароткія відэа, сапраўды вось вы даволі шмат ведаеце пра тикток. Гэта былі відэа, дзе людзі танчылі пад кароткую музыку, рабілі нейкія рухі, гэта былі стандартныя нейкія мелодыі пад стандартныя рухі. Пазней тикток развіўся, і сапраўды вось з 2016 года ад моманту стварэння гэта зараз там адна з найбуйнейшых сацыяльных сетак, але ўсё ж такі, як мы ўжо зразумелі, большасць карыстальнікаў тиктока людзі больш маладыя. І як наогул ва ўсім гэтым з'явілася літаратура і чаму? Дзесьці ў пачатку 20-го года, памятаеце, гэта было вельмі даўно, як быццам бы ў іншым жыцці, тады яшчэ тое, што нас хвалявала, гэта быў ковід. І ў тыя часы, паколькі мы ўсе збольшага апынуліся дома, замкнёныя вось у гэтай прасторы, трэба было штосьці рабіць. І паколькі наш лакдаун беларускі быў не такі заўважны, але ў іншых краінах ён быў больш заўважны. І вось тое, пра што мы сёння будзем гаварыць, збольшага датычыць ЗША, паколькі гэта такі вось амерыканскі феномен, які перайшоў ўсё ж такі на іншыя краіны. І вось людзі аказаліся дома, і што ім яшчэ рабіць? Па-першае, яны проста пачалі чытаць кнігі, ужо для пачатку няблага. А па-другое, яны гэтыя кнігі пачалі абмяркоўваць, а паколькі яны не могуць іх абмяркоўваць, знаходзячыся разам у нейкай прасторы, яны пачалі гэта рабіць у інтэрнэце. Людзі, звычайныя чытачы, не літаратурныя крытыкі, яны проста пачалі здымаць кароткія відэа пра тое, якія кнігі яны прачыталі. І звычайна гэта былі відэа накшталт
паказаць кнігу і сказаць, што гэта кніга, якая змяніла маё жыццё. Гэта кніга, якая прымусіла мяне не спаць усю ноч. То бок гэта не былі нейкія сур'ёзныя агляды. Гэта было проста паказаць кнігу і сказаць, што яна нейкім чынам мяне зачапіла. То бок не было ніякага чагосьці такога сур'ёзнага, глыбокага, але людзі раптам пачалі чытаць і дзяліцца гэтым вось такім чынам. І вось так узнік хэштэг BookTok, адгалінаванне TikTok. Адпаведна, існуюць такія адгалінаванні ў Інстаграма і ў Ютуба. Ёсць BookTube і ёсць Bookstagram. Гэта таксама пад вось гэтымі хэштэгамі людзі публікуюць свае водгукі пра кнігі. Таму вось такім чынам ковід прывёў да таго, што людзі сталі чытаць і сталі гэтым дзяліцца. То есть можно сказать, что вот такие вот замалёўкі, такие посты адыгрывалі ролю своеасаблівых рэкамендацый. Так, так. Вы прачыталі штосьці, яно вас зачапіла, а паколькі няма, не ведаю, нейкай экспертнасці, каб зрабіць пра гэта там доўгае відэа для Інстаграма, для Ютуба, напрыклад, там 15-20 хвілін гаварыць пра адну кнігу. Людзі проста дзяліліся сваімі эмоцыямі, і вось такім чынам TikTok ператварыў чытанне з такога збольшага адзінокага занятку у сапраўдны калектыўны досвед, калі людзі сталі аб'ядноўвацца ў супольнасці, такія віртуальныя супольнасці, і проста дзяліліся водгукамі на кнігі. Добра, вот я чуў, што вот это посты у менавіта ў тиктоку, адрозненне там Інстаграма ці Фейсбука, неяк вельмі імкліва, імгненна набіраюць рэакцыі, зорачкі, птушачкі і гэтак далей. Мне заўсёды бянтэжыла такое пытанне. Ну добра, я напісаў, што вот я гэтую кнігу рэкамендую. Чаму вот гэта вялізная колькасць людзей павінна мне давяраць, верыць, што гэтую кнігу варта прачытаць? Па якіх крытэрыях вот людзі рэагавалі вот на Тут уключаецца простая чалавечая псіхалогія. Людзям заўжды яны вельмі добра давяраюць іншым людзям, асабліва калі гэтыя людзі іх цікавяць. То бок чаму людзі купляюць, не ведаю, касметыку, адзенне, якое рэкамендуюць нейкія знакамітыя блогеры, нейкія інфлюэнсеры ці, не ведаю, спартоўцы. Чаму ўсе ідуць купляць зубную пасту, якой карыстаецца Іга Свёнтак? Таму што ў Польшчы яна суперзорка, і адпаведна людзі давяраюць, што хутчэй за ўсё гэты тавар будзе якасны. Так жа гэта здарылася і ў TikToku, калі людзі яны сачылі за нейкім блогерам. То бок гэтыя людзі, якія раней здымалі абсалютна іншае відэа, гэта быў, можа быць, проста лайфстайл. Яны здымалі, не ведаю, Get Ready With Me, такія вось папулярныя тып відэа, калі ты проста збіраешся раніцай і там паказваеш сваю ранішнюю нейкую руціну, макіяж і так далей. І вось гэтыя людзі за імі сачылі, у іх ужо быў нейкі там крэдыт даверу, і раптам яны пачалі расказваць яшчэ і пра тое, што яны чытаюць. І ты ўжо ведаеш гэтага чалавека, ты сочыш за ім, табе цікава яго жыццё, і ты яму давяраеш. І такім чынам, калі гэты чалавек дзеліцца нейкай кнігай, ты вырашаеш, што мабыць, гэта добрая кніга. І таксама варта яе прачытаць. То бок гэта спрацавала проста вось такая псіхалагічная рэч, проста давер да іншага чалавека, цікавасць ягоным жыццём. І калі, напрыклад, кнігу раіць нейкая папулярная лайфстайл-блогерка, інфлюэнсерка, табе падаецца, што калі ты купіш такую ж кнігу, якую чытае яна, што ты неяк такім чынам дакранешся да яе жыцця, яе сусвету, і таксама, магчыма, калі-небудзь станеш папулярным у TikToku. Асабліва, калі потым раскажаш пра гэтую кнігу. Гэта цікава. А якія в асноўным кнігі рэкамендуюцца, рэкламуюцца такім чынам? Это в якіх жанрах, у якіх на якія тэмы? І мне падазрение, што это наўрад ці можа быць нейкая такая сур'ёзная, інтэлектуальная літаратура. Маеце рацыю, тут ёсць дзве такія, можна сказаць, крайнасці. Збольшага літаратура, якая часцей за ўсё карыстаецца папулярнасцю ў TikToku, паколькі мы ўжо зразумелі, што гэта часцей робіць моладзь, запісвае гэтыя відэа, то, адпаведна, літаратура гэта часцей за ўсё або фэнтэзі, або творы ў жанры Young Adult, або нейкія жаночыя любоўныя раманы. То бок гэта нейкія кнігі, для прачытання якіх не патрабуецца многага. Гэта кнігі збольшага для адпачынку, для нейкай імгненнай рэакцыі. То бок гэта не ўліз Джеймса Джойса. Але разам з тым часам узнікаюць такія феномены, калі моднымі становяцца сур'ёзныя кнігі. Напрыклад, у замежным TikToku вельмі папулярны Фёдор Дастаеўскі.
Наогул чамусьці вось амерыканцы вельмі любяць чытаць Дастаеўскага, і яны рэгулярна дзеляцца гэтымі кнігамі, і Толстой таксама. Вось «Вайна і мір» таксама адна з самых папулярных кніг, і «Майстар і Маргарыта». Вось гэта, ну, нейкі раптам руская літаратура стала папулярная гэтаму чытачу, і гэтыя кнігі чытаюць нават вось людзі там ад 18 до 30 гадоў. Я не ўпэўнена, што яны, можа быць, там шмат разумеюць, але гэта зноў жа момант, калі хочацца быць далучаным да нейкай супольнасці, дзяліцца гэтымі кнігамі. То бок ёсць крайнасць паміж вось гэтымі фэнтэзі, янг адалт творамі, якія часцей за ўсё напісаны аўтаркамі жанчынамі. І вось акурат на мінулым мерапрыемстве ў Празе Макар растлумачыў гэта як чалавек, які працуе ў сферы маркетынгу ў рэкламе. Ён сказаў, што большасць карыстальнікаў сацыяльных сетак гэта жанчыны. І я не памятаю, нават прыводзіў прыклад, ці то там 70/30, 10 каля таго, і таму гэта контент, які больш рэлевантны для жанчын. Гэта творы такога эскапісцкага кірунку, таму менавіта гэта хутчэй часцей фэнтэзі літаратура, або тое, што называецца ром-фант, рамантычныя фэнтэзі, творы пра жанчын, пра драконаў, пра вось нейкія такія рэчы фантастычныя, просто каб збегчы ад гэтай рэальнасці. А замежныя выдаўцы неяк выкарыстоўваюць гэты тренд, то бок яны неяк уплываюць, ці лепей сказаць, сочаць за тым, што папулярна ў тиктоку, і адпаведна на гэта рэагуюць, там выпускаючы новыя кнігі. Ці гэта ўсё-такі нейкі такі адасоблены феномен? Не, абсолютно не адасоблены, наўпрост уплывае, асабліва вось у ЗША, паколькі там найбольш адчуваецца гэты феномен. BookTok змяніў кнігавыданне ў ЗША вельмі моцна. Яны вось з моманту, ну, няма дакладнай даты ўзнікнення BookToku, калі хтосьці вось першы пад гэтым хэштэгам запосціў відэа, але гэта дзесьці вось 20-й год, як я казала. З таго моманту кожны год павялічваецца колькасць продажаў кніг, і большасць гэтых кніг акурат звязаныя з тиктокам. То бок некаторыя кнігі, якія выходзяць адразу, становяцца нейкімі віруснымі і папулярнымі. І многія аўтары, ведаючы, ну, умоўна, законы рынку BookToka, яны стараюцца пісаць кнігі такім чынам, каб гэта магло стаць папулярным. То бок яны бачаць, якія кнігі ўжо карыстаюцца папулярнасцю, і пішуць кнігі на падобныя тэмы. Або таксама ёсць яшчэ адзін феномен, калі BookTok уздымае папулярнасць кніг, якія выйшлі ўжо даўно. Ёсць некалькі такіх прыкладаў. Вось адна з найвядомейшых аўтарак у BookToku гэта пісьменніца Колін Гувер, якую, хутчэй за ўсё, вы не чыталі, але вы маглі бачыць яе кнігі, таму што яна сапраўды неверагодна папулярная. І калі выйшла яе кніжка, у яе ёсць такая дылогія. Першая кніжка называецца «It ends with us», другая называецца «It starts with us». Гэта такі тыповы жаночы раман, але, дарэчы, вось у параўнанні з многімі іншымі кнігамі, я іх прачытала даволі шмат. Гэтая кніга, я б сказала, неблагая ў сваім жанры. Гэта гісторыя, якая вельмі актуальная, гэта гісторыя сямейнага аб'юзу, жанчына, якая звязвае сваё жыццё з мужчынам, які аказваецца не тым чалавекам, ну вось як зараз бы сказалі, рэд-флагам. І гэта тое, што захапіла людзей, таму што многія жанчыны, магчыма, знайшлі нейкія блізкія, падобныя, знаёмыя гісторыі. І вось Колін Гувер кніжку выпусціла нейкі час таму, але праз пару гадоў, калі яна яе выпусціла, там літаральна некалькі тысяч асобнікаў прадалося. Як толькі яна стала папулярнай у BookToku, яе кнігі прадаюцца мільённымі накладамі, і здаецца, у 22-м годзе з 10 вось топ-бестселлераў New York Times 10 кніжак, 6 позиций были заняты книгами Колін Гувер. То есть, то бок, можна сказаць, што гэтага аўтара, гэтую аўтарку зрабіў папулярным, зрабіў яе кнігі бестселерамі менавіта TikTok, так. BookTok. Так, менавіта так. Таму што раней, ну, як звычайна адбываецца ў кнігавыданні, выходзіць нейкая кніга, пра яе пішуць, гавораць, з'яўляюцца нейкія агляды, прадаецца пэўная колькасць асобнікаў, можа быць, кніга адразу становіцца папулярнай, прадаецца шмат асобнікаў, можа быць, яна не становіцца папулярнай, і там, ну, прадалі нейкую частку, і далей павольна прадаецца. TikTok зрабіў так, што некаторыя кнігі вось такім чынам папрадаваліся да ўзнікнення TikToka, а як толькі з'явіўся TikTok, раптам людзі пачалі перачытваць старыя нейкія кнігі і ўздымаць іх папулярнасць.
То бок не толькі новыя кнігі, але вірусяцца і старыя кнігі. Ці можна сказаць, што сёння ўжо ёсць такая тэндэнцыя, што все вот это, ведаеце, стандартныя кансерватыўныя патугі выдавецтваў, нават калі ў іх ёсць вялікія грошы, ну, стандартныя падыходы да прамоцыі, да рэкламавання, яны не такія эфектыўныя у параўнанні з працай тых блогераў, з працай тиктока. Тут усё непрадказальна, таму што, зразумела, гэта працуеш не на ўсю кніжную сферу, то бок нейкія больш сур'ёзныя кнігі там цяжэй прасоўваць. Але рэч у тым, што папулярнасць у тиктоку вельмі непрадказальная штука, і многія выдавецтвы, зразумела, пасля таго, як такі феномен з'явіўся, яны новыя кнігі, якія выходзілі ў гэтых жанрах, якія патэнцыйна маглі стаць хітамі, яны прапаноўвалі нейкім вядомым блогерам на агляды, у спадзеве, у надзеі на тое, што гэтыя кнігі стануць папулярнымі. Але так не працавала, таму што невядома, якая кніга раптам выстрэліць такім чынам і стане папулярнай. Ты можаш напісаць таксама кніжку пра нейкае нешчаслівае каханне, пра жанчыну, якая пакутуе ад аб'юзера, але яна можа не зачапіць чытача. Это невядома. То бок гэта не прадказаць. Так, мы таксама сутыкаемся з літаратурай абсалютна розных жанрах і з больш сур'ёзнай літаратурай, сапраўды з інтэлектуальнай літаратурай. Але якім чынам яшчэ таксама тикток паўплываў на кніжны бізнес? Кнігавыдаўцы амерыканскія і ў іншых краінах еўрапейскіх сталі сачыць за вокладкамі. То бок цяпер кніга важная яшчэ і як твар. То бок паказваць, як яна выглядае. І на што тут зараз звяртаюць увагу? Якая павінна быць вокладка для Яна павінна быць, ёсць такі цудоўны прыметнік інстаграмная. Ён падыходзіць да ўсяго. Гэта кніга, якую вы можаце пакласці ў кавярні так на столік, пакласці побач кубачак з лавандавым рафам і сфотаграфаваць. Гэта кніга, якая павінна выглядаць прывабна. Ёсць нейкая канвенцыянальная прывабнасць, магчыма, але звычайна гэта нейкія яркія вокладкі, магчыма, з нейкімі залатымі элементамі афармлення. То бок, можа быць, гэта штосьці лаканічнае выстрэліць. Выдаўцы, записвайце. Але насамрэч гэта ж таксама залежыць ад жанру зноў жа, бо калі гэта нейкі фэнтэзі-раман, то сапраўды яму патрэбная нейкая яркая вокладка. Абавязкова дракон павінен быць на вокладцы. Калі там ёсць у сюжэце. Але таксама адзін з найпапулярнейшых жанраў у тиктоку апошніх гадоў, тое, што мы называем порна з драконамі. Але мяне потым паправілі, што порна з драконамі гучыць так, як быццам бы сапраўды гэта з імі адбываецца. Трэба тады замяніць прыназоўнік, казаць порна і драконы. І гэта сапраўды гэта адзін з кнігі, якія прадаюцца мільённымі накладамі. З прыкладаў гэта таксама кніга, якая папулярная ў тиктоку. Вы яе хутчэй за ўсё ў Польшчы маглі бачыць у топ-10 продажаў амаль заўжды. Ужо хіба выйшла 3 часткі. Гэта кніга пісьменніцы Рэбекі Ярас, The Fourth Wind называецца па-польску «Чварте скрыдло», і яно паўсюль. Там выходзіла другая частка, там яшчэ Iron Flame, і яшчэ трэцяя нейкая. І гэта такія таміны. Я прачытала першую, гэта было вельмі дрэнна. І гэта было неверагодна дрэнна. Але гэта тое, што прадаецца мільённымі накладамі. І там ёсць драконы і порна. Ведаеце, я в мінулым годзе, з Настей мы заехалі на кракаўскую выставу у кастрычніку месяцы. Гэта адна з самых прадстаўнічых кніжных выстаў у Польшчы. Прынамсі, менавіта там збіраюцца ўсе выдаўцы, каб абмеркаваць сваё жыццё, абмяняцца нейкім досведам, заключыць кантракты. Я быў в шоку ад колькасці людзей. Там стаялі проста нейкія шматметровыя чэргі, каб зайсці ў будынак. А калі мы зайшлі ў будынак, мы са здзіўленнем канстатавалі, што 80-70-80% наведвальнікаў гэта моладзь, такая да 20 гадоў, якія стаялі ў чэргі па аўтографы, да замежных аўтараў, да польскіх. І гэта была такая, гэта young adult літаратура, фэнтэзі. Як я разумею, менавіта буктокераўская літаратура. І мяне захапіў гэты феномен, што называецца наяву. І зараз я хочу запытацца, задаць вам, Наста, вельмі, напэўна, балючае пытанне. А што з беларускім буктокам? Ён існуе? Так, ён ёсць, але зноў жа гэта не блогеры, якія здымаюць відэа толькі пра кнігі, то бок гэта не там нейкія пэўныя кніжныя блогеры.
ёсць людзі, якія здымаюць рознага кшталту відэа у TikTok, у тым ліку расказваючы і пра кнігі. Ёсць людзі, якія прасоўваюць проста наогул беларускую культуру, беларускую мову, і таксама яны расказваюць і пра кнігі, і гэта сапраўды мае плён. Ну, то бок, калі ты расказаў пра нейкую кнігу, людзі цікавяцца гэтым. Гэта не мае такіх зразумела велізарных маштабаў, і Ну у нас а няма нейкі прыклад можете прывесці вот такой кнігі, дзе хоць у нейкай ступені вось гэтая буктокераўская рэкамендацыя спрацавала? Не магу прывесці прыклад канкрэтнай кнігі, але ну, у мяне ёсць прыклады людзей, якія вось здымаюць у TikTok. Насамрэч у нас ну, не так шмат менавіта тиктокераў, у нас даволі вялікая колькасць блогераў, якія ну, акрамя TikTok мы можам мець на ўвазе яшчэ і Instagram з рылсамі, таму што як бы кароткія відэа таксама ёсць у Інстаграме, і многія блогеры здымаюць контент і туды адзін і той жа. Проста розная аўдыторыя, бо ў Інстаграме она ўсё ж такі трошки больш сталая, скажем так. У нас ёсць інфлюэнсеры, якія здымаюць, якія чытаюць вершы. Просто беларускіх класікаў, не класікаў чытаюць вершы, записваюць, як яны чытаюць вершы. Калі там амерыканскі TikTok танчыць, то наш чытае вершы. Па-рознаму здараецца. І вельмі шмат людзей, якія проста сярод агульнага свайго разнастайнага лайфстайл-кантэнту могуць зняць штосьці пра відэа. Але ну то бок гэта такі малая колькасць, што няма такога, што вось нейкая канкрэтная беларуская кніга стала хітом менавіта вось тиктокаўскім. А раскажыце мне як выдаўцу, і вот я тут бачу сядзяць аўтары ў зале кніг і патэнцыйныя аўтары, я спадзяюся. Ці вот займацца этим тиктокам беларускім, ці буктокам, я ўжо заблытаўся, ну, удзячная справа, ці гэта будзе мець плён, ці нам яшчэ все-таки мы не дараслі зарана нам да амерыканскіх маштабаў? Ну, да амерыканскіх маштабаў зарана, але я б сказала, што аўтарам сапраўды варта звяртаць увагу на ну, так званых блогераў, інфлюэнсераў у інтэрнэце, нават калі яны не пішуць пра кнігі. У мяне быў такі прыклад, ёсць беларускі пісьменнік Кірыл Стаселька, які нейкі час таму, тады яшчэ не было такой хвалі папулярнасці тиктоку. Ён тады, ведаючы, што я вяду блог у Інстаграме, ён папрасіў мяне скласці яму спіс блогераў, ну, пераважна, зноў жа, гэта жаночая аўдыторыя была, спіс беларускіх блогераў-блогерак, якія расказваюць пра кнігі. Такіх, в прынцыпе, даволі шмат на той час было ў Інстаграме. Я для Кірыла склала гэты спіс, і потым ён ім пісаў, гэтым людзям, збольшага трэба сказаць, што гэта ўсе блогеркі былі рускамоўныя. Яны чыталі кнігі ў асноўным па-руску, і вось ім напісаў Кірыл з прапановай: я вышлю вам сваю кнігу ў падарунак, а вы можете пра яе расказаць. Добра, недобра, гэта ўжо як захочаце. І цалкам верагодна, што гэта была першая беларускамоўная кніжка, якую гэтыя дзяўчаты прачыталі ад моманту заканчэння школы. І яны пісалі пра гэтыя кнігі. Яны сапраўды, яны, па-першае, былі ўсе вельмі радыя, бо беларускія чытачы яшчэ так не распешчаныя увагай аўтараў і выдавецтву. У нас няма такога, што выдавецтвы дасылаюць кніжным блогерам цэлыя там боксы. Нават у польскіх, у расійскіх выдавецтвах ёсць такая практыка, калі ў іх выходзіць нейкая новая кніга, не абавязкова добрая ці дрэнная, ім проста трэба гэтую кнігу прадаць, яны рыхтуюць цэлыя боксы, там можа быць кніга і нейкія дадатковыя сувенірная прадукцыя, нейкі мерч, які звязаны з гэтай кнігай. І яны робяць рассылку па блогерах, каб гэтыя блогеры расказалі пра гэтыя кнігі. Ім не заўжды нават важна, каб яны яе прачыталі і расказалі пра змест. Для пачатку ім дастаткова, каб яны проста паказалі вось гэты бокс, што вось глядзіце, выйшла такая кніга, каб кніга нейкі час яшчэ гучала. Калі яны потым яе яшчэ і прачытаюць і пра яе раскажуць асобнае відэа, гэта зусім цудоўна. Ну і вось так Кірыл разаслаў сваю кнігу, і амаль усе, каму ён яе даслаў, расказалі пра гэтую кнігу, і кнігі яго сапраўды прадаваліся даволі добра, наколькі я ведаю. Так што это было пару гадоў назад, так? Мне здаецца, было до 20-го году. О, бачыце, добра. А як выглядае з гэтым сітуацыя зараз? Бо ведаеце, вот, напрыклад, у мяне быў досвед, што нават адна блогерка да мяне, да выдавецтва спецыяльна звярнулася, што вот я тут пра кнігі пішу, давайте дамовімся, вы будете дасылаць там кнігі, а я буду іх чытаць, пісаць і гэтак далей. Ідэя добрая, але калі я паглядзеў на контент і паглядзеў, што ў блогеркі 130 подписчикаў,
Неяк я подумал, что зарано еще вот рассылать бесплатные экземпляры такому человеку. Я имел рацию, все-таки так. я Так, пожаднічаў. паколькі ну мне тыя кніжныя рынкі, якія я даследавала, якія мне бліжэй, гэта польскі, украінскі і расійскі, збольш, ну таму што там ёсць буйныя выдавецтвы, сапраўды гэта вялікія кніжныя рынкі, у іх ёсць ліміт, яны там супрацоўнічаюць з блогерам, там калі гэта больш дробнае выдавецтва, там ад 1000 падпісантаў, ад 5000, ад 10 000, то бок у іх ва ўсіх ёсць, ну на блогера са 138 падпісантамі яны б нават не паглядзелі. Наста, а вот калі б вы зараз такі рабілі спіс вот этих блогераў тиктоку беларускіх, якія вот напісалі б пра кнігі, і з гэтага быў бы нейкі плён для чытацкай аўдыторыі. Як вы думаеце, колькі б так чалавек бы ён уключаў бы? Ну пра тикток не ведаю, паколькі я тиктокам сама не карыстаюся. То бок я назіральнік. Я яго даследую, вывучаю, але я не гляджу нейкіх канкрэтных блогераў. Я больш па інстаграме, вось інстаграм моя парафія. І я магу скласці спіс блогераў інстаграмных, але ёсць такое пытанне цяпер, паколькі мы падзеленыя паміж тым светам беларускім і гэтым светам беларускім, многія кніжныя блогеры засталіся ў Беларусі. І яны не будуць рызыкаваць і расказваць пра кнігі выдавецтва Янушкевіч, якія выдаюцца за мяжой. Вось ёсць такая праблема. Але разам з тым ёсць вялікая колькасць блогераў, якія знаходзяцца, не толькі кніжных, якія знаходзяцца за мяжой, якія могуць расказваць пра гэтыя кнігі. То бок тут вось у нас наша сітуацыя, ну вы пыталіся пра тое, ці там можам мы так жа імкліва расці, як амерыканскі кніжны рынок, у іх няма нашых праблемаў, якія базавыя у нас не вырашаныя. І таму яны могуць сабе дазволіць такім чынам расці, а мы пакуль што не. Добра, а вот крышку так на 180 градусаў перавернем. А ўвогуле вот выдавецтвам варта мець аккаунт у тиктоку? Так, абсолютно. Выдавецтвам, кнігарням, ну можна нават аўтарам, але это ўжо як бы па жаданні аўтара, але выдавецтва як бы ва ўсіх соцсетках, паколькі адкуль людзі зараз здабываюць інфармацыю. Яны наўрад ці чытаюць газеты і шукаюць, а што там новага выйшла ў выдавецтве Янушкевіч. Яны заходзяць на старонку Інстаграм выдавецтва Янушкевіч і бачаць, якія там кнігі выйшлі. Больш маладое пакаленне шукае, магчыма, тикток выдавецтва Янушкевіч, хочучы знайсці там нейкія кнігі, якія выйшлі, і, магчыма, выдаўца Андрэя Янушкевіча, які пад нейкую вясёлую музыку танчыць з кнігай у руках. Вы намекаете, что треба закласти аккаунт? Это все. Танцевальный. Так. А можна здымаць больш сур'ёзны контент. Насамрэч ніхто не патрабуе танцаў, але тым не менш гэта спосаб данесення інфармацыі да людзей такім чынам праз сацыяльныя сеткі. Можа вы ведаеце, бо я не про это толькі зараз падумаў, якія беларускія выдавецтвы маюць аккаунты ў тиктоку? Мне здаецца, што ніякія. Збольшага, паколькі, я ж кажу, што вот на нашых шыротах тикток не так папулярны яшчэ пакуль што. Ён даволі папулярны ў Польшчы, напрыклад, і многія польскія выдавецтвы маюць тиктокі і ўсе астатнія соцсеткі. Мы збольшага карыстаемся ўсё ж такі інстаграмам, фейсбукам. Я стараюся сачыць за тым, што робіцца на сусветным кніжным рынку. І такая адна з апошніх навін апошніх месяцаў, якая мяне так не адпускае, што ва ўсім свеце, асабліва ў перадавых краінах захаду, і там Кітай, Японія, продажы кніг вельмі імкліва растуць менавіта праз тикток. Што не проста працуюць эта сістэма рэкамендацый, так, што абсяг аўдыторыі расце, што менавіта сам тикток пачаў прадаваць, і гэта проста колькасць кліентаў, колькасць кніжных продажаў проста расце.
Цікавы факт, што TikTok таксама зараз пачынае займацца выданнем кніг. Ужо ёсць пэўная колькасць кніг, якія яны выдалі, ну, акурат вось ва ўсіх гэтых пералічаных раней жанрах. То бок TikTok уступіў у вось гэтую сферу кнігавыдання і з'явіўся яшчэ адзін вось такі гулец на кніжным рынку, як TikTok. У іх ёсць, я не памятаю, як называецца кампанія, якую яны заснавалі, вось гэтая выдавецкая, але яны таксама займаюцца выданнем кніг вось літаральна апошнія некалькі гадоў. То есть яны пачалі канкураваць з Амазонам тым жа. Не, яны не распаўсюднік кніг, то бок Amazon гэта хутчэй маркетплейс, а TikTok заснаваў выдавецтва. Яны зразумелі, што праз іх пляцоўку можна прасоўваць кнігі, а чаму б не зарабляць яшчэ больш грошай, пачаць выдаваць кнігі, якія яны будуць прасоўваць на сваёй пляцоўцы, і гэтыя кнігі будуць прадавацца. Так што працуе гэта вось такім чынам. Карацей, зноў трэба даганяць, трэба вывучаць новае, таму што Не толькі даганяць, але ўсё ідзе наперад. просто можна далучыцца да гэтага нейкага сусветнага тренду. Я думаю, што вы ведаеце, ёсць такая сетка кнігарня ў Barnes & Noble, і вось гэта вялікая сетка кнігарняў, якая даволі моцна змяніла сваю працу з узнікненнем TikTok-у. Іхнія кнігарні, якіх даволі шмат, яны сталі такімі месцамі сустрэчы, дзе чытачы пасля таго ўжо, як скончыўся ковід і людзі змаглі пачаць сустракацца, яны пачалі ладзіць сустрэчы з букток аўтарамі, сустрэчы чытачоў, не, офлайн, у сваіх кнігарнях, ну прост. У іх ёсць спецыяльная паліца у сваіх крамах, дзе там TikTok рэкамендуе, букток рэкамендуе. Таксама яны сталі прасоўваць свае кнігі з дапамогай TikTok, вось менавіта ў сваіх кнігарнях. Яны робяць новыя хэштэгі. Напрыклад, калі ім трэба прадаць нейкія кнігі якіх-небудзь там у жанры эратычнай літаратуры, яны ствараюць новы хэштэг, там spicy talk, карацей, дадаюць любое слова вось да слова talk, і такім чынам прасоўваюць нейкія кнігі. У іх ёсць вось на сайце можна знайсці такія паліцы, можна у кнігарнях знайсці паліцы з літаратурай папулярнай у TikTok, то бок яны падтрымліваюць гэты тренд. Ну і гэта я назвала такую вялікую кнігарню, сетку, якую вы ведаеце, хутчэй за ўсё. І так робяць многія кнігарні па ўсім свеце. У іх вельмі часта вы можете зайсці і пабачыць паліцу хіт TikTok. Зразумела. Можа, будуць пытанні нейкія ў аўдыторыі? Скажыце, калі ласка, Настя, дзякуй вялікі, было ўсё вельмі цікава, пазнавальна, страшна. Просто жахліва, гэта нейкае пекла, да. Але як нагул уплывае штучны інтэлект на гэты букток, таму што мне падаецца, пры дапамозе штучнага інтэлекта такія любоўныя раманы можна штампаваць хоць кожны дзень, былі б магчымасці і гэтак далей. Як гэта ўплывае? Відэа таксама можна рабіць пры дапамозе штучнага інтэлекта, прыдумляць нейкіх аўтараў, аўтарак любоўных раманаў, як гэта ўплывае? Ну вось насамрэч не надта моцна ў плане стварэння контенту. То бок ёсць, мы рэгулярна там штодзённа сутыкаемся з навінамі, што на нейкім конкурсе перамог твор, а потым выявілася, што гэты твор напісаны штучным інтэлектам. Але як быццам бы у людзей у TikTok ёсць нейкі ўнутраны гэты радар, і яны адчуваюць няшчырасць. І сапраўды становяцца папулярнымі толькі тыя кнігі, якіх напісалі рэальныя людзі. Мы, конечно, не можам да канца там ведаць, што Колін Гувер піша свае кніжкі бясконцыя без дапамогі штучнага інтэлекту, але судзячы па якасці гэтых кніг, здаецца, сама піша. Магчыма, старыя добрыя так, можа быць, які-небудзь гострайтары, ўсё магчыма, але вось наконт штучнага інтэлекту у стварэнні контенту, паколькі TikTok — это цэлы свет, і вакол кніжак ствараюцца цэлыя светы, цэлыя фандомы. Людзі робяць татуіроўкі, звязаныя з гэтымі кнігамі. Людзі ствараюць нейкія фанарты, людзі робяць відэо. Вось вельмі часта якраз відэа і ілюстрацыі, бо калі ёсць нейкая фэнтэзі-кніга, да якой няма экранізацыі, а людзям хочацца ведаць, як выглядаюць іх любімыя персанажы. І яны ствараюць іх, у тым ліку з дапамогай штучнага інтэлекту. То бок ён дапамагае ім проста пашыраць гэтыя сусветы. У мяне пытанне два. Першае пытанне, ці ёсць прыклады літаратуры сур'ёзнай, якую удалося праз, ты назірала, як удалося, там, яна набыла папулярнасць, не вот это порно з драконамі, а нехта так вот, не знаю, Камю прачытаў, там, альбо, то бок, можа быць вот такі заход, сур'ёзнасць. А да Андрэя у мяне такое пытанне, вот, як здаецца, хто сёння у цэнтры беларускага гэтага кніжнага свету? Выдавец, аўтар, чытач,
Да? Калі вычленяць ядро, то хто на сёння гэтае ядро? Бо мне здаецца, што мы пра розныя у галактыцы пра розныя планеты гаворым. Дзякуй. Наконт сур'ёзнай літаратуры насамрэч ёсць прыклады, калі ну я ўжо казала пра Дастаеўскага, які раптам таксама завірусіўся ў тиктоку. Таксама ёсць прыклады, ну не зусім сур'ёзнай, але бліжэй да сур'ёзнай. Ёсць такая пісьменніца Мадлен Міллер, і яе самыя знакамітыя творы звязаныя з рэтэлінгам старажытных міфаў. Зараз наогул вельмі модны такі жанр рэтэлінгу, калі пісьменнікі пераасэнсоўваюць нейкія класічныя міфы, казкі. Вось вельмі папулярны жанр пераасэнсавання нейкіх гісторый пра папялушак, пра штосьці падобнае, пра там не ведаю чырвоны каптурок, вось пра ну такога кшталту. І Мадлен Міллер пачала пісаць такія белетрызаваныя сучасныя гісторыі. У яе ёсць песня, кніга The Song of Achilles, і гэта кніга так. І Церцея, так, вось. Але вось менавіта вось The Song of Achilles, яна стала супер папулярнай у тиктоку. Праз нейкі час яна выйшла, тиктока яшчэ не існавала, буктока. Яна стала папулярная там, і яна стала прадавацца мільённымі накладамі. І гэта кніга, якая сапраўды хіт. То бок вось такім чынам спажывальнікі кантэнту ў тиктоку прыходзяць, напрыклад, да міфалогіі і да нейкіх такіх твораў. Ну, то бок часам здараюцца прыклады, калі сапраўды вось нейкая больш сур'ёзная літаратура таксама выходзіць на першы план. І плюс наогул, чым важны тикток, тым, што вось ёсць такая статыстыка, 48% карыстальнікаў тиктоку сказалі пра тое, што пасля з'яўлення буктоку яны сталі сапраўды больш чытаць. То бок вось на мінулай сустрэчы якраз Ліля пыталася, Ліля няма ў зале, яна пыталася пра тое, вось ці можам мы неяк адсачыць, колькі людзей, пачаўшы чытаць нейкія такія несур'ёзныя творы, колькі з іх перайшлі на больш сур'ёзную літаратуру. То бок у нас ёсць вось першапачатковая задача прывесці чытачоў літаратуру. Гэта можна зрабіць, як робіцца ў выдавецтве Янушкевіч, выданнем Гарры Поттера па-беларуску. Людзі бачаць, што ёсць Гарры Поттер па-беларуску, у іх нешта такое ў галаве, лямпачка некая такая, ага, а можа па-беларуску яшчэ штосьці можна прачытаць. Потым яны бачаць Толкіна, потым такі, ёсць жа класіка, Рэмарк, Маркес і гэтак далей, а потым ім становіцца цікава, а што ёсць з беларускіх аўтараў. Такім чынам яны прыходзяць да чытання беларускай літаратуры. Не ўсе. І вось як бы на пытанне Лілі я тады адказала, што ну это немагчыма адсачыць. Але факт у тым, што людзі сапраўды пачынаюць больш чытаць. Ну, ведаеце, это такая старая гісторыя пра халодных, цёплых, гарачых кліентаў, задача кнігарні, задача выдаўца, задача прадаўца кніжак. Калі да цябе прыйшоў патэнцыйны кліент, важна не адпусціць. Важна зацікавіць. І калі ты зацікавіш, скажем так, паспяхова, 90%, што ён прыйдзе да цябе другі раз. Дык а хто галоўны? Вось. А калі адказваць на пытанне Марыны Казлоўскай, ну, ведаеце, я не думаю, што штосьці зменіцца ў нашым свеце, і літаратура, безумоўна, пачынаецца з аўтара. Але аўтар піша для чытача. Гэта як бы другі канец вот этой лінейкі, так? І аўтар, да і выдавец, вот это трэці як бы член гэтай супольнасці, гэтай трыады, ён зацікаўлены, каб кніжак выходзіла больш, каб было больш чытачоў. Вось. І месца чытача таксама важнае, бо чытач не будзе чытаць кнігі, якія яму не адпавядаюць, якія не адказваюць на нейкія балючыя, важныя для яго пытанні. Якая, што называецца, не в тэму, адарваная, ну, не ведаю, ад павесткі дня. Вось. І я проста, ну, я заўсёды кажу, што чытач, у рэшце рэшт, разбярэцца, добрая кніга ці не, таленавітая ці не. І ён заўсёды купляе добрыя кнігі. Не гледзячы там на рэкламы, бо я вельмі часта чую, ведаеце, вот, это ён уклаў шалёныя грошы ў рэкламу, таму гэтую кнігу купляюць. Першапачаткова можа быць такі эфект. Але вельмі хутка
все становится на свои места. То бок, калі книжка такая все-таки середнячковая, читацкая аудитория перестае на яе звяртаць увагу. Укидывать ты ў рекламу хоть самые-самые шалёныя грошы. Это асабліва добра відаць, ну, нават не на прыкладах беларускіх выдавецтваў, бо у нас то грошай на рэкламу мала. Это добра відаць на прыкладах сусветных грандаў, у якіх уже тых грошай хапае. А правалаў вельмі шмат. Дзякуй, у нас скончыўся час. Дзякуй. Дякуємо вялікі за цікаву розмову. Наста Карнацкая, Андрей Янушкевич. Калі ласка, запрашаю. Наступная наша імпрэза – гэта прэзентацыя кніжкі Алексея Правалоцкага і размова пра гэту кнігу з Марынай Казлоўскай. Калі ласка. Добрае пытанне. Добрый дзень. Добры нядзельны дзень усім, хто вырашыў правесці яго з намі. Жывучы ў Познані ці цягніком сюды патрапіўшы. І я шчыра вітаю сёння Алексея Правалоцкага, пра чыю кнігу мы будзем размаўляць, абмяркоўваць, чытаць трошкі. І калі раптам вы ўжо з гэтай кнігай знаёмыя альбо плануеце пазнаёміцца, то, я думаю, на апошніх хвілінках пытанні таксама будуць вітацца. У мяне тут вельмі нейкая дзіўная роля, бо я рэдактарка гэтай кнігі і, адпаведна, мела шчасце некалькі разоў гэты тэкст у розных настроях і у розных сваіх станах чытаць і ён для мяне паварочваўся абсалютна з рознага боку. І ў мяне цяпер ёсць магчымасць, напэўна, упершыню ў маім жыцці пагутарыць з жывым аўтарам, з чыім тэкстам я працавала. І хацелася б пачаць з вельмі цікавага пытання: а як вы, Алексей, пачалі пісаць? Я для сябе ведаю момант, калі я ухраснулася ў літаратуру. Я просто магу дзень назваць, калі гэтыя незваротныя нейкія рэчы са мной адбыліся, я ўсё ніяк не магу з гэтага выбрацца. Ці ёсць такі тумблер у вас, калі раптам хопа і другая кніга ляжыць у Ну, вас? напэўна, ёсць. Мяне добра чуваць, так? Напэўна, ёсць. Па-першае, прывітанне ўсім. Дзякуй, што прыйшлі. Напэўна, ёсць такі момант. Думаю, што гэта быў у падлеткавым узросце,
калі мне было 14 гадоў, я ўпершыню прачытаў Хемінгуэя. Гэта была аповесць «Веснавыя воды». Гэта не самы знакаміты твор Хемінгуэя, але ён неяк уразіў мяне ў той момант. Можа, гэта неяк, калі я не памыляюся, я сам лічу даволі пасрэдным творам, але у той момант ён трапіў мяне неяк, і я пачаў пісаць у той момант. І 14 гадоў я пісаў нейкія маленькія аповеды, нейкія замалёўкі, скетчы. І спачатку я пісаў па-расейску, потым па-англійску, і вось апошнія ўжо, можа, 4 гады я пішу па-беларуску. А больш-менш, ну так, прафесійна, калі можна так сказаць, я пачаў пісаць ужо у эміграцыі, у Адэсе, калі я з'ехаў у Адэсу, і атрымаў прапанову пісаць апавяданні для амерыканскай аплікацыі Journey. Ну, ведаеце, ёсць такія аплікацыі для людзей, якія любяць слухаць гісторыі перад сном. І яны напісалі да мяне і спыталі, там ты пішаш тэкст, і актор, акторка яны агучваюць. І я пачаў пісаць для іх апавяданні. Гэта было даволі цікава, гэта на амерыканскай аўдыторыі, то бок усе апавяданні былі напісаны па-англійску, і для мяне быў цікавы досвед такі. Тут былі пэўныя абмежаванні, таму што калі мне давалі інструкцыі, напрыклад, напішыце пра зорную ноч Ван Гога, напішыце пра штат Каларада, я нічога не ведаў пра штат Каларада, і я заходзіў у Вікіпедыю, неяк вывучаў трошкі інфармацыю пра штат Каларада, або напішыце пра дождж і старога чалавека з сабакам. І такія былі інструкцыі, і трэба было напісаць 3000 слоў за 5 дзён, напрыклад. Але былі пэўныя абмежаванні, таму што, напрыклад, нельга было пісаць пра ежу, пра алкаголь, пра секс, усе тыя рэчы, якія неяк стымулююць чалавека. І таму іх не вельмі цікавілі сюжэты, але ў пэўны момант я зразумеў, што я пачаў вось так убудоўваць вось гэтыя апавяданні, нейкія сюжэты. І мне было вельмі цікава гэта рабіць. А аднойчы я зразумеў, што я пачаў аддаваць сюжэты, якія мне самому падабаліся, вось невядома куды, людзям, якіх я не бачыў, ніколі не пабачыў, якія проста слухаюць гэта перад сном. І я спыніў тую дзейнасць. Але досвід быў цікавы, таму што ў мяне быў абмежаваны час, каб гэта зрабіць, і трэба было выдаваць тэксты амаль што кожны тыдзень. Але гэта было цікава. Это такі досвед пісьменніцкай школы, да? Вот так, вам, так. не ведаю, кніжка, апішыце кніжку. А вот з таго, што вы гаворыце, важна, хто трымае ў руках, хто тыя, чые тыя вочы, якія чытаюць тэкст, так? Больш-менш, так, я больш-менш хацеў бы ведаць, так. Можа, то бок там аўдыторыя была зусім невядомая мне, то бок гэта была зусім невядома, нават іншая краіна. Мне цікава было ствараць гэтыя тэксты, гэта самае галоўнае, напэўна. Але тым не менш было нейкае адчуванне, што неяк гэта ўсё ў пустэчу неяк ідзе. Напэўна, было нешта такое. А як вось у гэтым кантэксце, дзе былі нейкія рускія замалёўкі, пасля апавяданкі напісаныя па-англійску, як сюды трапляе беларускае? Все пачалося, напэўна, у эміграцыі. Тут таксама быў нейкі момант. Гэта было, калі купалаўцы паставілі п'есу па другой, напэўна, част «Сабак Еўропы» Бахарэвіча Гусі-Лебедзі. Так. І гэта было дзе-небудзь на поўначы Варшавы ў нейкім гандлёвым цэнтры, калі не памыляюся. І я памятаю, што я прыйшоў дадому і вырашыў напісаць для свайго блога. Мой блог цалкам англамоўны, то бок ён разлічаны на англамоўную аўдыторыю. Я там пішу пра музыку, пра кнігі, пра літаратуру, пра кіно. І я зразумеў, што мне хочацца напісаць пра вось гэтую п'есу, мне хацелася напісаць па-беларуску. І я напісаў па-беларуску, і мяне здзівіла то, як не толькі лёгка, але больш-менш лёгка, калі атрымалася, тым не менш. І я быў вельмі задаволены, што калі атрымалася. І з таго моманту я зразумеў, што, ведаць, эміграцыя, яна
стварае пэўную адлегласць. Яна стварае адлегласць не толькі ад цябе да радзімы, да дома, яна стварае адлегласць ад самога сябе. І ты можаш неяк крыху збоку паглядзець на самога сябе. І заўважаць нейкія рэчы, якіх не хапала. Я, напрыклад, калі я з'ехаў у Адэсу, першае, што я пачаў рабіць, гэта вывучаць французскую мову. Я не ведаю чаму. І потым я пачаў пісаць шмат вось гэтыя апавяданні для гэтай аплікацыі. І потым я зразумеў, што мне хочацца пісаць і пісаць. Ну, гэта пафасна будзе гучаць, але для беларусаў. Таму што ўсё жыццё я пісаў гэты блог для англамоўнай аўдыторыі. І мне захацелася пісаць па-беларуску. І калі б мне не атрымалася, я напэўна, спыніўся бы на гэтым. Але першая кніга «Жыццё ў 12 апавяданнях» я напісаў палову па-англійску, а потым пераклаў на беларускую мову. І гэта быў цікавы досвед перакладання. І я зразумеў, што мне падалося атрымліваецца. І таму я вырашыў працягваць гэта рабіць. Цікавы досвед такі аўтаперакладу. Наколькі атрымаліся адны і тыя ж тэксты? Гэта былі розныя, гэта былі две працы. Гэта была не адна праца. Гэта не то, як я браў абзац і перакладаў яго на беларускую мову. Я ствараў новы тэкст. А што бліжэйшае для вас? Беларуская мова. Я больш за тое самае цікавае, што калі я пачаў перакладаць на беларускую мову, я пачаў заўважаць, што я проста рэжу гэты тэкст. Я выкідваю некаторыя рэчы, я выкідваю цэлыя сказы, нават абзацы некаторыя я выкідваў. І то бок у мяне было адчуванне, што я ствараю нейкі новы тэкст, але ўсё роўна некая вось ён быў, аснова была гэтай той англійскі тэкст. Атрымліваецца такое існаванне ў розных светах, і эміграцыя гэта таксама нібыта існаванне ў розных светах. Найчасцей, напэўна, у першыя гады, і не міграцыя, мы гаворым пра выгнанне ўсё-такі, яно ўспрымаецца як такое адабранае жыццё. От у мяне было жыццё, яго закрэслілі, адабралі, я абнулілася і мушу пачынаць наноў. І прынамсі я пра свае адчуванні кажу, што першыя колькі гадоў я хадзіла і падлічвала гэтыя свае страты, што я страціла. Цяпер я бачу гэта як магчымасць. Як у вас з гэтым складваецца? Яно адабранае ці яно патэнцыйнае? Ці яно іншае? І адабранае, і патэнцыйнае. Ведаеце, я памятаю апошнія месяцы, калі я выкладаў у Ін'язе, я па-ранейшаму называю Ін'яз, цяжка неяк, я ведаю, што там неяк новая назва цяпер ёсць, але я памятаю вось той кастрычнік і верасень, калі я яшчэ працаваў у Ін'язе, я размаўляў са студэнтамі сваімі, і вось калі ёсць нешта добрае ў гэтай сітуацыі, бо нічога добрага там не было, канешне, але калі ёсць нешта добрае, то бок мы пабачылі людзей з некага іншага боку, мы зразумелі, хто чаго варты. І таксама, напэўна, была гэтая думка ў мяне, што цяпер, можа, у мяне я паспрабую зрабіць тое, што, можа, я ўсё жыццё хацеў зрабіць, бо 14 гадоў я сапраўды прачытаў той твор Хемінгуэя і пачаў пісаць. Не проста так, напэўна. І таму, так, гэта быў новы пачатак. І я зразумеў, што трэба паспрабаваць вывучаць французскую мову і пісаць па-беларуску. І так. У кнізе ёсць такая прадмова ад аўтара, і у гэтай прадмове у першым абзацы літаральна пра назву і не толькі вы пішаце пра тое, што эта кніга магла б называцца «Як я заўсёды буду эмігрантам». Я зачапілася за слова «заўсёды». А што гэта значыць «я заўсёды буду эмігрантам»? Як проста разумеецца? Так, 14 было ў гэтай кнізе, але гэтая фраза сама па сябе, яна звычайна пра мінулае. Як я нешта там зрабіў.
Але гэтым разам я зрабіў яе пра будучыню, таму што нічога не зменіцца, таму што я разумею, што вось яшчэ адна метафора ў кнізе гэта каталіцкі пашпарт, што ў мяне няма каталіцкага пашпарта. Такі пашпарт не існуе, але ў мяне ёсць адчуванне, што ў мяне яго няма. Вось гэта нейкая дзіўная рэч. І я разумею, што ў мяне ніколі яго не будзе. І вось гэта адчуванне, што можа не трэба нават намагацца паспрабаваць стаць палякам. Нават калі ты атрымаеш пашпарт, нават калі ты будзеш ведаць польскую мову на C2 і нешта такое, то нічога не зменіцца. І я зразумеў, што вось гэты стан, калі ты імігрант, гэты стан назаўсёды са мной, і проста трэба неяк прыняць гэта і не імкнуцца гэта змяніць, напэўна. Ці магчымае вяртанне? Я ўвесь час думаў пра вяртанне. У мяне былі розныя моманты ў жыцці. Я думаў, што немагчыма, я думаў, што магчыма. Мы з жонкай спрачаемся пра вяртанне, ці яно магчыма, яшчэ ці не. Я не ведаю. Мне падаецца, што мне б вельмі хацелася гэтага. Я заўсёды ўзгадваю словы Набокава, які жыў у Амерыцы, і калі было інтэрв'ю з нейкай журналісткай, і ён казаў дрэнныя рэчы, вядома ж, пра Сталіна, пра ўсё, што адбывалася у Савецкім Саюзе. Калі яна спытала ў яго, а ці вярнуліся б вы, ён сказаў, першым жа цягніком. І спачатку я думаю, што гэта нешта тут не так, нелагічна. Але калі ты імігрант, разумееш вельмі добра, што ён меў на ўвазе. То бок можна, і мы гэта ўсе робім, напэўна. Мы разумеем, якія рэчы адбываюцца ў Беларусі, але тым не менш жаданне вяртання, мне падаецца, што яно неяк стварае пэўны рух унутры. І мне не хацелася, каб гэта знікла жаданне. Пра рух. Можа быць, пачытаем апавяданька, з якога вось гэты рух канкрэтна пачаўся. Так. Першае апавяданне, якое напісаў я, дарэчы, мы потым паразмаўляем пра што гэта такое, аповеды, апавяданні, эсэ, нешта такое, але першае, што я напісаў, гэта варыяцыі Голдберга. Варыяцыі Голдберга гэта, напэўна, мой любімы класічны твор Баха, і з гэтага ўсё пачалося, таму што мы жылі ў Фільтрах, гэта такі раён на Старой Ахвоце ў Варшаве. Ну, зараз я пачытаю. Варыяцыі Голдберга. Лягчэй за ўсё было б сказаць, што з вокнаў гучыць Шопен. Але ж не, Шопена там няма. І, дарэчы, ніколі не будзе. Будзе Бах, Рахманінаў, нават Філіп Глас. А вось Шопена не будзе. Такое вось дзіва. Першае, што мы заўважаем, калі бачым тыя вокны на 3-м паверсе, гэта чорныя фіранкі, брудныя шыбы і старамодныя драўляныя рамы. Здаецца, рамонту тут не было з 20-х гадоў мінулага стагоддзя, з таго самага моманту, калі дом на вуліцы Універсітэцкай быў збудаваны. Фортка прычыненая, і мітуслівая чародка галубоў намагаецца праціснуцца ў маленькую адтуліну. Яны дзяўбуць, мацюкаюць адно аднаго ды штурхаюцца. Мабыць, недзе там іх чакае корм, ці тое, што яны, утрапёныя ды галодныя, гатовыя праняць за корм. Кроплі зерняў б'юць па жалезным падаконніку на 2-м паверсе, як выбух граду, як нервовы прыступ дажджу. Мы ведаем, што там за неветлівымі шыбамі жыве самотная жанчына. Ведаем, што ёсць сабака, які стогне і енчыць, калі хоча гуляць. Але мы ніколі не бачым яе, толькі чуем паступова, як надыход навальніцы, спачатку гамы, а потым сімфоніі. Здаецца, там, на 3-м паверсе, нічога не адбываецца, толькі змрочныя крокі да гукі фартэпіяна. Бываюць дні, калі можна пачуць варыяцыі Голдберга, але здараюцца вечаровыя канцэрты сучасных мінімалістаў, а потым зноў нічога, зноў цішыня. Вобразы, якія ўспыхваюць у галаве, падаюцца бессэнсоўнымі і бязладнымі. Напэўна, яны не адпавядаюць рэчаіснасці, бо нічым не падмацаваныя. Калі ў вокнах гарыць святло, што здараецца вельмі рэдка, сілуэт адсутнічае. Вобраз, дарэчы, настойліва наводзіць на думку пра вядзьмарак ды прывідаў. Калі аднойчы, каля жалезнай брамкі, мы бачым нейкую жанчыну з вялікім белым сабакам, нічога не праясняецца. Хутчэй наадварот,
яна амаль не вітаецца, яе ключы не звіняць і не брынкаюць. Яе чорнае паліто нагадвае пра нешта жахлівае і нават небяспечнае. І потым гэты вялікі белы сабака, няўжо ён можа енчыць так бездапаможна, як галодны шчанюк, як малое дзіця. Другі раз мы бачым яе ў парку каля дома. Яна крочыць удалечыні ў туманную раніцу, як здань, як прывід. Вакол яе мігціць воблака маўчання і мізантропіі. І нават наш сабака, гуллівы ў кожны момант свайго жыцця, не хоча набліжацца. Яна звычайная, абыякавая. Чамусьці мне цяжка ўявіць, што гэта яна з Бахам, з Рахманінавым. Настолькі цяжка, што аднойчы мы пачынаем думаць пра жанчыну сталага веку, што жыве на першым паверсе, але ж не. Жанчына на першым паверсе каля 90. Наўрад ці яна здолее імклівай мелодыі ферн-саліста. Яна ходзіць з вялікай цяжкасцю, у яе артрытныя рукі, густое і набраклае карэнне. І ўсё ж гэта яна. Цяпер жа мы ведаем дакладна. У тыя моманты, калі музыка змаўкае, яна праз колькі хвілін з'яўляецца на вуліцы у чорным паліто і з белым сабакам на небачным павадку. Або калі я дамалёваю нарэшце гэты вобраз з сабакам, які кладзе лапы на падаконнік і заўважае сваіх шчаслівых родзічаў, што ўжо гуляюць і яшчэ толькі ідуць у парк, або калі той сабака пачынае выць пад журботную мелодыю чарговай санаты, а яна, здаецца, нават не чуў яго у музычным экстазе, паўрэлігійным і апантаным. Так, яна не здань і не вядзьмарка, яна піяністка. Насамрэч, не так ужо цяжка жыць у сталіцы Польшчы ў адным доме з музыкам. Гэта наша другая кватэра ў Варшаве і наша другая піяністка. Папярэдняя была маладзейшая, жыла на першым паверсе і кожны тыдзень праводзіла сваіх амерыканскіх сяброў, з якімі слухала, даспявала джаз. І ўсё ж цікавіць мяне менавіта гэтае, іншае, самотнае, непрыступнае. Я думаю пра яе кватэру, пра чорныя кнігі ў шафах, чучалы птушак на сценах яе пакою, пра яе брудныя шыбы, якія выпраменьваюць самоту, пра цьмяныя лямпы і затхлы пах фартэпіяна і старой адзежы, пра хісткі зэдлік, на якім яна грае варыяцыі Голдберга. Маленькі і нязручны, ён нагадвае той, на якім сядзеў некалі Глен Гулд. Прынамсі, так мне падаецца. А яшчэ я думаю, што хацеў бы аднойчы пагутарыць з ёй. Але пра што б мы размаўлялі, я не ведаю, хіба што пра Шопена. Каб далёка, дзякуй вялікі, каб далёка не адыходзіцца, паспрабуем пра жанр. Это заўжды цікава, таму што кніжка выходзіць, аўтар наважваецца адпусціць яе у свет, і тут прыходзяць всякія, мы прыходзім і пачынаем прэпарировать гэтую кніжку, знаходзіць тое, чаго там не было, альбо аўтар пра гэта не здагадваўся, і пасля бачыш і палохаешся, што оказваецца. І рэдкая магчымасць запытацца, як гэта з аўтарскай пазіцыі. Да? Калі паглядзець на жанр, як акуляры, праз якія, як фокус, праз якія можна успрымаць тэксты, то для вас гэта што? Гэта фікшн, гэта нон-фікшн, аўтафікшн, гэта апавяданні ці эсэй, ці можа быць, як беларуская проза найкруцейшая ў пачатку 20-го стагоддзя пачыналася з такога жанру абразок. Так, калі я бачу, фіксую нешта, свае адчуванні, і мне ад гэтага кайфова. Хаця это все бессюжэтна. Які фокус у аўтара? Ну, па-першае, скажу, што я ведаю, што на старонцы Гутенберг гэта пазначана як эсэ, і мне не вельмі гэта падабае. Я не лічу, што гэта эсэ, канешне, але што гэта, ну, шчыра кажучы, для мяне гэта другаснае пытанне, і я ніколі не думаў пра гэта. Я думаю толькі аднойчы. Яно аднойчы было не другасным пытаннем для мяне, калі я адсылаў на конкурс і не ведаў, куды, на фікшн ці нон-фікшн. Я дагэтуль не ведаю, куды патрэбна было дасылаць усё гэта. Ну, конкурс, кніжка выйграла. Конкурс выйграла нон-фікшн. Гаворка пра конкурс рукапісаў шуфлятка. Нон-фікшн, так. Яно выйграла як нон-фікшн. Я разумею, што яна напісана па-мастацку. Мне вельмі прыемна было слухаць рэцэнзію гаспадара Сергея Дубаўца, які адзначыў нейкую паэтычнасць, напэўна, ў гэтым, метафоры некаторыя. Я ведаю, што напэўна, гэта быў такі мастацкі нон-фікшн, можна так сказаць. Это нешта новае ў літаратуразнаўстве. Я не ведаю, шчыра кажучы, я ніколі не думаў пра гэта. Але ўсё роўна, калі я вырашыў адправіць нон-фікшн, таму для мяне, напэўна, гэта была ўсё ж нон-фікшн, але я разумею, што часам гэта можа гучаць
як мастацкая літаратура, і там ёсць сюжэты. Для мяне вельмі важна, што там сапраўды ёсць сюжэты. Некаторыя, можа, пунктирныя сюжэты. Вось там ёсць такі аповед «Вайна», сюжэт амаль што ў назве. Так, што для мяне важна было, каб гэтыя сюжэты там былі. Ведаеце, я нават каб не важна было стварыць вот пэўную напружанасць, нерв нейкі ў гэтых апавяданнях. І часам я рабіў гэта праз сюжэт, таму гэта можа хутчэй набліжае да мастацкай літаратуры, таму цяжка мне сказаць, але А наколькі, Зоя, абнулімся, фікшн, нон-фікшн, неважна. Наколькі вам, як аўтару, хацелася б, каб чытач ставіў знак тоеснасці, роўнасці паміж апавядальнікам, які ёсць у гэтых, у 50 партрэтах, можа быць, это больш акурат трапная назва для гэтай кнігі. Знак тоеснасці паміж вамі і гэтым апавядальнікам. Вот калі іх прыпадабняюць, наколькі комфортна вам у гэтым? Даволі комфортна, але пры гэтым я люблю вось тыя... Я пытаўся людзей, якія чыталі гэтую кнігу, асацыяцыі, якія паўстаюць розных людзей. Для мяне яны вельмі таксама, гэта вельмі цэнна, гэта вельмі важна, што ў кожнага чалавека ёсць нейкія свае асацыяцыі. Вось нават у той згаданай мною рэцэнзіі пра Парагвай таксама ўзніклі ў чалавека нейкія асацыяцыі з Парагваем, якіх, конечно, не было ў тым, што я пісаў, але гэта цалкам нармальна, натуральна, і відавочна, што гэта праз мае вочы. Усё гэта праз мае вочы. 50 польскіх партрэтаў праз мае вочы, але хацелася б думаць, што той досвед, мой досвед, ён у чымсьці унікальны, у чымсьці не унікальны. І таму тыя асацыяцыі, якія паўстаюць розных людзей, яны для мяне таксама важныя. А якую, я не ведаю, як працуе пісьменніцкая галава, таму цікава запытацца. Ці было пытанне, якое вы ставілі перад сабой, калі стваралі гэтыя партрэты? То бок была нейкая ўнутраная праблема, якая вырашаецца праз пісанне? Ведаеце, я аднойчы прачытаў такое апавяданне, асабіста моё апавяданне «Сальватор» называецца. Таксама не вельмі вядомае апавяданне, але гэта проста партрэт нейкага, калі не памыляюся, рыбака, якога моем, магчыма, недзе бачыў у брытанскай калоніі недзе. І гэта проста 3 старонкі апісання жыцця гэтага рыбака, як ён рыбачыць, як ён, яго скура апісваецца там. І нічога не адбываецца. А напрыканцы моем піша: а вось я проста хацеў даведацца, ці было вам цікава прачытаць проста пра чалавека, без сюжэта, проста пра чалавека, звычайнага чалавека. І калі вы дачыталі да гэтага моманту, то напэўна гэта поспех. І напэўна недзе ў падсвядомасці мне хацелася зрабіць так, напісаць 50 партрэтаў звычайных людзей. І я думаю, ці змагу я зрабіць так, каб людзям было цікава чытаць пра гэта. І ведаеце, нават цяпер, калі я пішу нешта новае, я паказваю сябрам альбо знаёмым, крыху маладушна, напэўна, але заўсёды не пра палітыку, не пра глыбіню, нічога такога, не пра сэнсы. Я часта проста пытаю, а ці было проста цікава чытаць. І мне было важна, каб стварыць гэты 50 партрэтаў, але, як я ўжо казаў, каб там была нейкая ўнутраная напружанасць, нерв, каб гэта было цікава чытаць, каб гэтыя людзі неяк ажылі ў нейкі момант. Таму што яны мяне вельмі цікавілі. Мне цікавілись людзі. Ведаеце, я не ведаю, у тым свеце, дзе мы жывем, напэўна, крыху амаль што безгустоўна казаць, што там я люблю людзей ці нешта такое. Але я заўсёды верыў, што Джойс меў рацыю, калі аднойчы сказаў: I have never met a bore. Я ніколі не сустракаў нецікавага чалавека. І для мяне гэта вельмі важныя словы былі. Я дагэтуль веру, што няма нецікавых людзей, і мне вось моя задача была
пабачыць просто 50 розных людзей і знайсці нешта такое цікавае, каб растлумачыць іх самому сабе. Это вельмі цікавы падыход, бо хочацца ад людзей бегчы, бо як бы а тут вяртанне суб'ектнасці кожнаму сустрэчнаму па сутнасці. Так, і некаторых я бачыў некалькі не імгненняў, а аднойчы толькі. Напрыклад, там ёсць апавяданне «Поезд» праз Кракаў, я апісваю сям'ю, але я бачыў я толькі ў той момант, калі мы былі ў гэтым цягніку. Но атрымліваецца, што гэта гісторыя, якая назіраецца і дадумваецца, правда, як мы дадумваем. Некаторыя дэталі, так, некаторыя дэталі. Таму мне цяжка шукаць толькі нон-фікшн. Для мяне цягнік да Познані гэта кніжка, такая малая падарожная кніжка. Яна стартуе недзе на Магілёўскай, калі Алексей маленькі Так. і едзе ў Познань. Рух гэта адбываецца з апавядання ў апавяданне. Гэта рух у прасторы. З цягніка заканчваецца кніжка роварам. Гэта рух у часе ад маленькага Алексея, які чуе ад сяброўкі мамы Генрыхаўны пра існаванне нейкага Познаня да Познаня, у якім мы знаходзімся сёння. Так. І як вам гэты рух разумеецца? Эмігрант, які ніколі не стаіць на месцы, час, які імкне, вось гэты, як бы, калі цягнік урэшце апынаецца ў Познані сёння, ці ёсць гэта нейкім закрыццём гештальту, спыненнем? Вашы тэксты гэта пра спыненае імгненне. Так. Пра тое, што вакол мітусня, ты раптам вычэпліваеш твар прыгожы і так, я зараз пагляджу на цябе уважліва. Якую каву ты там п'еш, а якую газету чытаеш? А што гэта можа пра цябе сказаць? І ты спыняеш вот гэта імгненне часавае. Ну так мне гэта бачылася. Як яно з таго боку? Гэта не канец, таму што праз гадзіну у мяне цягнік на Варшаву, таму гэта няспынны нейкі рух. Ну і жыццё мігранта, гэта заўсёды, ведаеце, нейкі рух, легалізацыі, ўсё астатняе, кожны гэта ведае, гэта. Таму, напэўна, я да апошняга не ведаў, як назваць кнігу, але вырашыў цягнік да Познані. Па-першае, я вельмі люблю цягнікі, цяга да цягнікоў. І я іх вельмі люблю. Ведаеце, я заўсёды шукаў пісьменніка, які б падзяляў са мной гэту любоў. Знайшоў, дарэчы, некалькі месяцаў таму такога польскага пісьменніка Стефан Грабінскі, якой называюць такі польскі Лавкрафт, польскі Эдгар По. І ён вельмі любіў цягнікі. У яго амаль што некалькі апавяданняў ёсць. Нават зборнік яго апавяданняў называецца «Дэман руху». І называюць цягнік «Дэман руху». І вось гэты рух, ён праходзіць праз кнігу. Гэты цягнік з'яўляецца ў першым апавяданні, потым там ёсць апавяданне «Вежы Познані», і там таксама ёсць гэты цягнік, і ён жа таксама ёсць у ровары напрыканцы. То бок мне цікава было стварыць вот гэты рух, які праходзіць праз усю гэтую кнігу, таму што паўтаруся, што я лічу, што жыццё імігранта гэта такі вось рух пэўны бясконцы. А вот таго маленькага Лёшу, якому расказвалі пра тое, што была амаль у Нямецчыне была, у Познані. Калі Лёша першы раз апынуўся ў Познані, і гэты міфалагічны свет стаў рэальным, якое было пачуццё? Па-першае, я, шчыра кажучы, не таму, што я тут. Я лічу, што Познань самы прыгожы горад у Польшчы. У мяне... Я кажу таму, што увесь гэты год у меня ёсць праект, я хочу напісаць кнігу пра свае падарожжы. Я кожны месяц езджу ў розныя польскія гарады. Мальборг, Закапаны, Торунь, усе гэтыя гарады, Бельска-Бялы, Катавіцы. І у красавіку быў Познань, і я просто захапленне гэтага горада, мне ўсё падабаецца тут, я не ведаю, я калі б не жыў у Варшаве, я б жыў у Познані. І таму гэта перакрыванне, што ўсё астатняе, таму што мне вельмі падабаецца гэты горад. А я попрошу прачытаць мой любімы партрэт. Угаварыла Лёшу пачытаць яго. 6 цвікоў. 6 цвікоў. 6 цвікоў. І апошняе пытанька.
Мне вельмі прыемна, што кожны раз, калі я пытаюся ў людзей пра любімыя творы, у кожнага яны розныя. Гэта вельмі прыемна, дарэчы. 6 цвікоў. Першым заўважыць яе мы мільён разоў праходзім каля яе утульнага пакойчыка на вуліцы Нямцевіча паміж медыцынскім цэнтрам і рэстаранам «Львоўскі столік». У гэтым няма нічога дзіўнага, яе дзверы маленькія, незаўважныя. У пакойчыку амаль няма святла, а шыльда настолькі старамодная, што безнадзейна губляецца на фоне чарговай варшаўскай камяніцы. І тым не менш, аднойчы я выхопліваю яе ў цемры маленькую крыніцу святла і згорбленую жаночую постаць. Гэта нейкая майстэрня. І нарэшце я заўважаю шыльду над прычыненымі дзвярыма. Шавец. То бок ніякай назвы, ніякага моднага англійскага слова. Не так шмат пабачыць праз вузкую дзвярную шчыліну, але сцены майстэрні аблепленыя абуткам. Знутры прамяніць цяпло, і мне хочацца, каб мой абутак хутчэй сапсаваўся. Жанчына сядзіць за сталом, і адразу ж уяўляю другі пакойчык побач з гэтым, дзе працуе майстар-шавец, магчыма, яе муж, можа, нехта іншы. Так ці інакш, месца гэтае працую, напэўна, ўжо больш за 100 гадоў. І калі я б здымаў стары фільм пра пачатак мінулага стагоддзя, фільмаў, дарэчы, на старой ахоце здымаецца даволі шмат, то адразу ж скіраваў бы камеру на шыльду з кароткім словам «шавец». Шэфц, шавец. Польская і беларуская мовы на гэтым слове сыходзяцца, і ўсё пачынае набываць сэнс. Мы раз-пораз спыняемся каля дзвярэй майстэрні ў пошуках новых дэталяў. Калі настае час мяняць набойкі, мы адразу ж вырашаем не шукаць іншых назваў і модных англійскіх слоў, а хутчэй ісці на вуліцу Нямцевіча. Я не ведаю, чаго чакаць, і толькі няўпэўнена адчыняю дзверы і ўглядаюся ў яе цьмяны сілуэт. Ёй каля 80, і спачатку яна не заўважае мяне і нават не чуе. Яна працягвае нешта рабіць, з цяжкасцю углядаючыся ў цемру свайго працоўнага стала. І раптам я разумею, што ніякага іншага пакоя няма. Няма ані мужа, ані старога калегі, што ёсць толькі яна. І менавіта яна тут адзіны працаўнік, гаспадыня, майстар, адзіная жанчына-шавец, якую сустракаў у сваім жыцці. Я падыходжу да яе на ламанай польскай мове, тлумачу праблему. Яна дрэнна чуе, просіць паўтарыць. Замест гэтага я дастаю з торбы некалькі пар абутку і працягваю ёй. Паказваю стан падэшвы. Нарэшце яна разумее праблему, пачынае галасіць. Як можна было давесці абутак да такога жудаснага стану? Потым крыху супакойваецца, кажа, што ўсё яшчэ можна выправіць. 40 злотых, кажа яна. Між тым я заўважаю пах гэтага месца, моцны пах скуры і клею, якім набрынялы кожны сантыметр майстэрні. Яна тым часам дастае абрывак аркуша і кволым і незразумелым почеркам піша цану. Гэта неверагодная цана, цана з нейкага сівога мінулага. Пытаецца маё імя, але робіць у ім некалькі памылак. Я не спрачаюся, бо які сэнс спрачацца пра беларускае імя ў невялікай польскай майстэрні. Забірае абутак і грошы і просіць прыходзіць пасля святаў. Я дзякую і выходжу на вуліцу, дзе мяне чамусьці не збівае з ног конская павозка з паспяватым фурманам або выпадковы кій з пасрэбранай булавешкай. Я вяртаюся да яе пасля святаў. Яна радасна пазнае мяне. Цікава, ці шмат яе кліентаў. Абутак на сценах выглядае як старыя трафеі. Называе імя не маё, а тое, якое пачула тыдзень таму. Кажа, што абутак гатовы і дэманструе вынікі сваёй працы. Хваліць якасць ботаў і наогул выглядае вельмі задаволенай. Затым пераварочвае абутак, паказвае падэшвы, і я ў чарговы раз апынаюся ў мінулым. Так, сапраўды, набойкі прыбітыя вялізнымі цвікамі, звычайнымі срабрыстымі цвікамі з вялікімі круглымі капялюшыкамі, якія безладна тырчаць па перыметры чорных набоек. На кожнай пары абутку па 6 дужых цвікоў. Яна з чаканнем глядзіць на мяне, і я выціскаю сябе словы падзякі. Ніхто ж не пабачыць, думаю я. І насамрэч, цвікі трывалыя, забітыя як след, моцнай рукой. Яны дагэтуль захоўваюцца ў падэшвах абутку, і ніхто іх не бачыць. Але, напэўна, чуе, бо калі я іду ў гэтых чаравіках па варшаўскім асфальце, гук такі, нібы гэта зусім не сучасны асфальт, а брукаванка першай паловы 20-го стагоддзя. Гісторыя гэтая атрымала працяг праз 2 ці 3 тыдні, калі набойка сцерлася і пачала адвальвацца. Мясцовы шавец з іншага боку плошчы Нарутовіча, да якога я прыйшоў, едліва паглядзеў на цвікі і на падэшвы, цяжка ўздыхнуў і сумна задыміў цыгарэтай мне ў вочы. Ну вось і зноў. Гэта яна? Апошняе пытанька, час заканчивается, але можна аўтара пасля ў кулуарах. Одна секунду. Пытанне такое.
Гэта кніга медытатыўная, вельмі сузіральная, пра узіранне ў гэты чужы свет. А што ўдалося праз гэтае узіранне зразумець пра наш свет, пра сябе? Ці быў нейкі інсайт, ці было нейкае адкрыццё? Так, напэўна, ведаеце, звяртаючыся да метафары пра каталіцкі пашпарт, якога у мяне ніколі не будзе, з'явілася адчуванне, што ў мяне ж ніколі не было праваслаўнага пашпарта. Ведаеце, можа, гэта нейкі крок да таго, каб неяк суіснаваць і зразумець, што я магу быць часткай гэтага света таксама. Алексей Правалоцкі, цягнік на Познань. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі, што прыйшлі і купляйце кніжкі. Дзякуй вялікі Марыне, таму што беларуская мова там прыгожая таксама гэта яе заслуга. Дзякуй.
Гэта непрафесійная гутарка пра літаратуру і пра густы. Літаратура вольнага часу ці прафесійная ўсё ж такі. Літаратура вольнага часу. Артём Шуканов і Андрей Бондаренко распавядуць пра тыя кнігі, з якімі яны працуюць. Калі ласка. Добрый день. Добрый день. Мы сегодня вырашылі паразмаўляць пра несур'ёзнае, як гэта лічыцца ў літаратуре, пра жанравую літаратуру. Ну, вольного часу, то я прочитал литература вольного часу. У меня такая двойная семантика одразу. Гэта акрэсленне, акрэсленне, гэта вольны час, у якім мы живем там. Ён не вольны, але живем. Гэта акрэсленне паўстала недавно з лёгкай рукі Александра Карнауха, які напісаў «Холодныя землі». І ён меў на ўвазе, што гэта ему не спадабалася акрэсленне забаўляльная літаратура, што гэта не заўсёды забава, а літаратура, з якой мы праводзім вольны час. Вольны час, значыцца, чытаем тое, што нам падабаецца, а не тое, што трэба па працы, альбо там згодна з нейкімі ідэямі. І проста для забавы, для прыемнага, для прыемнасці. Баўлення часу. Так, для баўлення часу. Дарэчы, мне як не муляе, вось гэта забаўляльная літаратура. Забаўляльная і ёсць яна, чаму там можа прикрывацца эфемізмамі нейкімі. Или мне скажу, што моя кніга забаўляльная, скажу, ну так, окей, так, яна забаўляльная. Добра, вось. І тады хочацца паразмаўляць пра забаўляльную літаратуру менавіта ў беларускай літаратуры, па-беларуску і перш за ўсё напісаную беларускімі аўтарамі. Бо у мяне такое адчуванне, што гэтай літаратуры на данный момант вельмі моцна не стае. То есть яе, то значыць, яе вельмі мала напісана ў параўнанню з тым, колькі напісана сур'ёзнай літаратуры. І я скажу пра такую рэч. У нас у нашым сядзібе выдавецтва Гутенберг у Кракаве праходзіць два кніжных клуба. Адзін рускамоўны, адзін беларускамоўны. Беларускамоўны кніжны клуб чытае толькі беларускія творы, нават не пераклады па-беларуску, а толькі напісаныя беларускімі аўтарамі. У іх ёсць такое, яны ўзялі такі прынцып, адзін твор яны чытаюць, ну, яны чытаюць 10 раз на месяц, збіраюцца, месяц на кніжку. Адзін твор яны чытаюць класічны нейкі, а другі сучасны. І ўвесь час, калі яны выбіраюць новы твор, слышны галасы толькі не пра пакуты. Таму што на паверку беларуская літаратура аказваецца пра пакуты, то бок пра тое, пра розны тып пакутаў і такой сапраўды лёгкай, сапраўды такой, якая бы прыносіла асалоду не садыстычнага, не мазахісцкага плану, вось даволі мала. Яны ўвесь час, асабліва з сучаснай літаратурай, яны ўвесь час у ім такая праблема, што ж выбраць пачытаць. І увогуле жанравая літаратура, мне падаецца, у беларускай літаратурнай тусоўцы лічыцца такім трохі пасынкам жанрам, такім сур'ёзнаму чалавеку не варта гэтым займацца, а запатрабаванне у чытачоў вельмі вялікае. І таму, калі апошнімі часамі стала з'яўляцца ўсё больш твораў такіх, якія нас бавяць, не змушаюць задумвацца над вялікімі сусветнымі праблемамі, над праблемамі беларускай ідэнтычнасці, беларускага народу і нашай будучыні, нашага гістарычнага шляху. Гэта ўсё вельмі важныя пытанні, але нам хочацца таксама і пабавіцца, і выдохнуць трохі, і паглядзець па баках, вакол сябе, што адбываецца у свеце, што адбываецца ў другіх культурах, як мы гэта пераасэнсоўваем, як мы гэта прымаем, што варта пераняць, што не варта. І таму я вельмі задаволены, што апошнімі часамі, не гледзячы на тое, што беларусы перажываюць не самыя лёгкія часы зараз,
з'яўляюцца такія рэчы, якімі прыемна займацца і прыемна даваць ім такі квіток у свет. І вось адна з такіх рэчаў з'явілася, напэўна, мы яшчэ паразмаўляем, ці гэта першае, ці не першае. Это роман Артёма Шуканова «Пентаквантар». Гэта, як мы яго пазіцыянуем, гэта першы беларускі посткіберпанк роман. Што такое посткіберпанк? Распавядзі, калі ласка. І чаму ён пост адносна кіберпанку? І што такое кіберпанк тады? Это цяжкая справа, конечно, растлумачыць это все з самых 80-х, калі толькі жанр зарадзіўся. Для мяне... Хто быў бацькамі гэтага жанру? Я так лічу, што Гібсон. То бок Гібсон, у маім меркаванні, ён адчыніў тэму і зачыніў яе. Пасля Гібсона кіберпанк можна не пісаць, толькі чытаць. А Філіп Дзік? Філіп так, ён таксама, але ён, мне здаецца, не так поўна раскрыў і закрыў. Ён раскрыў. І раскрыў, забыў закрыць. Гэта такое меркаванне, ведаеце, таксама не экспертнае, таму... Так, але ад фаната жанру гэта важна. То фанатам, такі фанат. І посткіберпанк — это тое, што, пасля, можна сказаць, што нават храналагічна пасля, бо гэта ўжо 90-е і далей. А ў двух словах, што такое кіберпанк? Пра што гэты стыль, пра што гэтыя творы, што з'яўляецца асноўнай ідэяй? Ёсць такая добрая формула кіберпанку — это high-tech, no life. То бок тэхналогіі развіліся, а жыццё чалавечае ад гэтага лепш не стала. У двух словах так можна сказаць. High-tech, no life. High-tech, low life. То бок low. А тады посткіберпанк гэта? Ужо трошачкі размылася гэта формула. Там і тэк можа быць не такі хай, і лайф не такі лоу. То бок можа быць, там усё не так кепска з чалавечым жыццём. Час ад часу посткіберпанк, ён аптымістычны, ён такі баявы, мы там трымаем удар жыцця і ўсё там выправляем сітуацыю. Змагаемся як можам. Змагаемся як можам. А ў кіберпанку там, напэўна, можа быць, уже і не можам час ад часу змагацца. Там зло перамагае часцей, мне здаецца, чым у посткіберпанку. Гэта такая статыстыка таксама. Не падбіваў у Excel, прабачце. Непрафесійна. Так. А ў цябе аптымістычны ці песімістычны посткіберпанк? У мяне кніга сугуба аптымістычная, там нават не памёр ніхто ў мяне ніводнага разу. І канцоўка такая нармальная, здаецца, там не выбух знішчыў планету, а наадварот там нешта стварылася. Вось трошачкі нешта такое. Там планета знішчыла выбух, і людзі знішчылі выбух. То бок там такое... Чытайце, там цікавенька. І што я пра гэта яшчэ могу сказаць? Пра посткіберпанк і кіберпанк. Пост, ён з'явіўся пазней, ён трошкі іншы, ён працягвае вось гэту лінію, але не ў тым трошачкі ключы. А каб зразумець, быў такі галівудскі фільм з Томом Крузам «Асобнае зданне». А я не глядзеў. Не глядзеў? Гэта цікава, цяжка ў мяне. Кіберпанк ці посткіберпанк? Я вось не ведаю. У меня з кіно такія адносіны, што я гляджу толькі тупое кіно, а кнігі стараюся чытаць толькі разумныя. То бок у мяне так. І на гэтым такі мікс тупого кіно і разумных кніг пастаў «Пентаквантар». Я не ведаю, што там больш тупого ці разумнага. Мне здаецца, там трошачкі... Наша галоўная рэдактарка Валентина Андреева, калі працавала з тэкстам, яна была ў страшным захапленні. Яна сказала, што гэта проста дзе гэтыя таленты ходзяць, калі так вось дэбютны роман у чалавека і такі добры. Яна фанатка фантастыкі, і яна страшна была задаволеная, што Артём прыйшоў да нас з гэтым романам, і мы як мага хутчэй яго выдалі. Хто на што вучыўся? На рагафак БНТУ. Добра. Будзем ведаць, дзе шукаць аўтараў посткіберпанку. Там самае месца такое. Я хацеў бы сказаць, што апроч нашых, таго, што ў нас з'явілася апошнімі часамі, мне вельмі спадабалася з лёгкай рукі чалавека, які тут прысутнічаць побач Андрэя Хадановіча, яго на YouTube-канале. Я пра гэта ўбачыў, прачытаў. Я лічу, што адна з лепшых забаўляльных кніг апошніх гадоў гэта Каміла Тень, яе две кнігі пра серыі дэтэктываў пра Зінаіду Юр'евну, напісаныя на трасянцы. Гэта такі мінскі дэтэктыў, дзе галоўная гераіня, кандуктарка, кантралёрка
кантралёрка ў грамадскім транспарце ў мінску, яна такі дэтэктыў-аматар. Як гэта напісана, гэта просто такая асалода. Я лічу, што страшная несправядлівасць, што наколькі я ведаю, яшчэ ніводнай прэміі гэтыя творы не атрымалі, а я лічу, што гэта амаль што лепшае, што беларусамі было напісана за апошнія гады, таму што не можа не 500, но за 5 так дакладна. За 5 я скажу дакладна, таму што так ухапіць вось гэтую ментальнасць беларускую, гэтую гаворку, гэтае ўспрыманне рэчаіснасці, тое, што мы вельмі часта чуем у грамадскім транспарце, чуем там, не ведаю, там у крамах, там яшчэ дзесьці на вуліцы. Вось чаму ў навушніках не трэба ездзіць. Па-першае, гэта небяспечна, па-другое, ты не чуеш людзей і потым не нахапаеш вось гэтых вось момантаў, якія складуцца потым у твой шэдэўр. Гэта мне, можа, я не ведаю, можа, гэта такое параўнанне прыцягнутае трохі за вушы, але мне вельмі нагадала ранняга Міхалка гэта ўсё. Гэта вось такая перапрацоўка гэтай гарадской ментальнасці, яна проста, гэта трасянка, просто геніальна, ўсім вельмі раю. Я не ведаю, колькі я Янушкевічу прадаў гэтых кніг, бо я стаю заўсёды побач і размахиваю руками і кажу: берыце, берыце, берыце. Усім рэкламуем і ў сябе таксама ўсім прапануем і на ўсіх выставах, бо гэта таму спадару Андрэю вельмі дзякую за гэта. А што датычыцца нашага даробку ў гэтай справе, то вось апроч Пентаквантара у нас Пентаквантар, дарэчы, скажем так, топ-3 апошніх месяцаў у нас выглядае так. На першым месцы Філіпенка «Слон». Гэта зразумела, чалавек сусветна вядомы, прынамсі еўрапейска вельмі вядомы. Гэта ўжо, як кажуць, залічка працуе на яго ўжо. Але на наступных месцах, на другім і на трэцім, зараз гэта Пентаквантар і «Халодныя землі». Пакуль не выйшаў Пентаквантар, на другім месцы былі «Халодныя землі». Саша. Можа, яшчэ Чайлд будзе. Можа быць і Чайлд. Так, пра Чайлда мы яшчэ асобна трохі скажам, а на пачатку пра беларускіх аўтараў. А Александр Карнаух напісаў такі містычны трылер, вельмі беларускі. І там сюжэт круціцца вакол беларускіх балотаў. І калі я, напрыклад, на розных кірмашах, на розных імпрэзах людзі падыходзяць і глядзяць такім трохі згубленым позіркам на шэрагі кніг, і я кладу на гэта руку і кажу: берыце новы сучасны беларускі трылер пра балоты. І все кажуць: давайте. Нават не пытаюцца пра што, пра сюжэт. Чакалі. Гэта так, сапраўды, і Караткевіч, і Меліш, і хто там яшчэ, і на Ростанях, так, Дрыгва, так, усе значныя пісьменнікі адзначыліся. Глыбокая тэма такая балота. Тэма глыбокая. І топка. Так, і не адпускае. Так. Тэма ў топе, так, топ-тэма. І ўсе вельмі добра адзываюцца пра гэты твор. Ён такі змрочны, павольны, трохі там скандынаўскі вайб такі. У ім там пачынаецца восенню, канчаецца зімой, ўсё там цемно, холодна, снег, дождь, жабы выюць на балоце. Все, што мы любім. Але сапраўды вельмі арыгінальны такі цікавы сюжэт, трохі створаны міф, якога можа і не было, але мне вельмі падабаецца, што там сапраўды ствараецца міф гэтай ельні, гэтых балотаў, можа прыдумваюцца старыя легенды, якіх не было. Але гэта вельмі добра, таму што наша міфалогія, наша народная традыцыя, она так была выпалена савецкімі часамі, што, можа, варта нават прыдумаць штосьці, чаго не было,
каб папросту падтрымаць гэтую аборваную нітку народных паданняў, нейкай традыцыі. Вось. А потым ніхто ўжо і не ўзгадае, чи было там яно на самай справе, чи не. Вось. Але твой твор, ён не беларускі. Не, там про Беларусь вельмі мала, але ёсць. Але Вось, трошкі там А як бы эпізодычна. хто чытаў, напрыклад, не беларус, ён бы пачуў, адчуў бы, што гэта беларусам напісаны твор, чи не? Як Я ты думаю, лічыш? что не. Не? Мне То бок так ён здаецца, такі- что не. Там нема той специфікі такой карнаухаўскай вось той там. Не, зразумела, але як ты лічыш, штосьці адбілася ад тваёй беларускасці ў гэтым Я творы? лічу так. Мне наогул чытачы, якія мяне добра ведаюць, там былі калегі, все такое казалі, што кніга вельмі такая асабістая. Я свячуся ў ёй, як бы моя асоба свеціцца ва ўсёй кнізе, гэта не пазнавалі. Ну гэта Артём, так. Ну Артём, як бы па факце ён беларус, так. То бок нейкая беларуска. А калегі ў цябе не беларусы ў сэнсе, так? Калегі не беларусы. Не, калегі таксама беларусы. Таксама беларусы. Вось. То бок можа яны не счытваюць просто гэту спецыфіку, тому што яны ў ёй заўсёды, ім цяжка будзе як бы аддзяліць яе ад асноўнага сюжэту. Вось трэба запытаць кагосьці, хто не беларус, хто яе чытаў. Такіх пакуль што напэўна няма, тому што кніга па-беларуску, ёсць праблемы пэўныя з гэтым. Трэба хутка перакладаць. Вось Валентина казала, што трэба нам на трасянку. Это цікава. Это будзе бомба, просто кіберпанк на трасянцы, трасцапанк, назовем гэта так. Будзе фурор. Уже наступны, праз адну буду пісаць трасцапанк які-нибудь. Трасцафанк, там придумаем, там можна намуціць, конечно. А у тебя там танцы, так? У тебя там лінді-хоп, здаецца, так? Не, тут не лінді-хоп, але я займаўся лінді-хопам у свой час, ліку пакуль пісаў. І таму танцы, там такі адбітак далі свой. Там як бы не тое, што сюжэт заснаваны на танцах, а ось галоўныя, так, пабочныя галоўныя персанажы, то бок самі гэты штучныя інтэлекты такія глобальныя, яны заснаваны на танцах, іх асобы як бы увабралі ў сабе танцавальныя рысы адметныя. Вось, у меня такая ідэя прыйшла, это відавочна з-за таго, што я сам танцамі займаўся. А ты не ведаеш такі цыкл польскага пісьменніка Андрэя Пілюпюка «Вока і Леня»? Не, там прысутнічае іншапланетянін чи іншапланетянка, карацей нейкая іншапланетная істота, якая калі распавядае пра сваю планету і пра сваю цывілізацыю, яна кажа, што вам вельмі цяжка будзе зразумець, але найбліжшае, што вы можаце зразумець з таго, што я скажу, што наша цывілізацыя пабудавана на танцах. Як для вас гэта будзе найбольш такое, найбольш зразумелае будзе, калі я скажу вось так. Мае такі трохі ёсць сэнс у гэтым, тому што у меня, напрыклад, там я да танца зайшоў з таго боку, што я з імі займаўся. Другое, што я айцішнік, як бы танец, так харэаграфія. Вось харэаграфія ў айцішных тэрмінах гэта ўзаемадзеянне паміж сабой праграмных сістэм, кампаненту праграмных сістэм. Яны выражаюцца ў такіх тэрмінах харэаграфій. Вось. І як бы вось там кіберпанк, гэтыя штучныя асобы, то бок штучны інтэлект і харэаграфічная сутнасць, яна як бы вось там тры такіх аспекты розных. Вось. То бок танец гэта камунікацыі, тое, што там іншапланетнік, які прылецеў, кажа, мы там зразумееце, калі зразумееце танец, мае сэнс, бо танец это фундаментальна, гэта перадача інфармацыі. Таксама ўсім Добра. А якія? Ага. Тэму закранулі танцаў, так. Традыцыйна я калісьці трошачкі займаўся беларускімі танцамі, зусім мала. Вось, але потым пайшоў амерыканскі лінді-хоп і такі ўжо больш глобальны. Ён уже не амерыканскі, мне здаецца, ён уже так па ўсім свеце. Так, ён расцёгся па ўсім свеце. Расцягнулі. Так, у Мінску вельмі такая дынамічная тусоўка лінді-хопаўская. Две нават. Так, агулам. Як мінімум. Не дзелячы. Зразумела. Я хочу яшчэ сказаць пару словаў пра тое, мы з Артёмам перад гэтай беседай яшчэ размаўлялі пра тое, што вельмі цікава, я яго спытаў, ці чытае ён
беларускіх аўтараў для забавы, для добрага вольнага часу. Ён кажа: не, я читаю, я вельмі люблю фантастыку, ну, беларускіх аўтараў няма, таму я читаю. Не то няма, там Гапеева можна было пачытаць, але мне з ним цяжкія адносіны, на них пачаў чытаць, он так прыгнела мяне, што я цяжка стало. І таму ты читаеш заходняе. А што ты лічыш, напрыклад, варта было бы перакласці на беларускую, з чым пазнаёміць беларускага чытача у тым жанры, які табе бліжэй? Я першы адразу скажу, што я лічу, што гіперыёны трэба перакладаць. Дэна Сіманса, гіперыёны, вось, хто не чытаў іх, то, ну, напэўна, калі яны будзе па-беларуску, будзе вельмі круто, таму што такая кніга, я не знаю, супер круто, там мне натхненне просто на ўсё жыццё. А што сам? Перакласці. А я не перакладчык, я што? Я пісьменнік, я нават не чытаю, я толькі пішу ўсё. Чукче не читатель, Чукче писатель. А, ну так я могу. Ну, это поэта, я так. Свою паэтычную кар'еру скончыў у дзяцінстве. Вось у спадара Андрэя ёсць, ён актыўна праводзіць школу перакладчыкаў, так што можаш запісацца да... Так, можаш запісацца. Бо час я пайшоў, але зараз у мяне праект у працы, я не магу, мне трэба чытаць тое, што для яго трэба. Дэн Сіманс, так кажаш? Так, Дэна Сіманс і Гіперыён. Гіперыён, падзенне Гіперыёна, Эндыміён і ўсход Эндыміёна. Там 4 кнігі ў яго. Ну, можна толькі першы. А гэта якіх часоў твор? А каб я памятаў, нейкі, там, можа, гадоў 30 таму напісаны. Ага, не такое, не вельмі новае, да? Ну, там класна. Там сапраўды проста годна таго, щоб перакласці на ўсе мовы. Можа, я фанат проста не ведаю. Стругацкі, а значыць, не перакладзены нам? А вось тут такое пытанне заўсёды. Ці варта перакладаць рускамоўную літаратуру на беларускую мову? Я ведаю, што беларускамоўную літаратуру на рускую трэба перакладаць. Ну, гэта так. Ці прымусіць іх чытаць па-беларуску. Яны могуць, насамрэч. Я паспрабаваў, яно працуе, но недоўга так. Стамляюцца. Таму што мне падаецца, што тое, што існуе на расійскай мове, то гэта так ці іначай, гэта адпрацаваны ўжо матэрыял. Так, беларусы да гэтага маюць доступ вельмі хутка, і на гэта працуе цэлая індустрыя расійскай рекламы, і ўсё, гэта даходзіць да нас. А вот тое, што, напрыклад... Такі аспект, што Янушкевіч, напрыклад, я кажа, яно павінна быць па-беларуску, нейкая такая місія ў яго набраць фонд гэтай беларускамоўнай літаратуры, у тым ліку перакладаў. Можа быць, гэта мае эканамічны нейкі сэнс. Можа, яна прадасца нармальна, таму чаму б не рабіць. Але, пэўны скепсіс ёсць, і сапраўды ён абгрунтаваны, я думаю. Мне падаецца, што варта перакладаць тое, да чаго нашы беларусы адразу не маюць такога доступу. Напрыклад, тая ж самая польская літаратура. Зараз вельмі шмат беларусаў. Не, з нас так, але мы ж не ўсе беларусы. Вельмі шмат беларусаў у Беларусі. І дзіўная справа, я, напрыклад, польскай культурай цікаўлюся ўжо гадоў больш за 20, калі яшчэ гэта не было трэндам. І я ведаю, што у Беларусі, пакуль гэта беларусаў не змусілі, мала хто ведаў польскую мову, мала хто ведаў польскую культуру, амаль нічога. А гэта вельмі моцныя рэчы. І, напрыклад, палякі вельмі моцна інтэграваныя ў міравую культуру таксама. І яны вельмі добра чуюць усе трэнды, там і культурныя, і літаратурныя, навуковыя, там і ў гэтым всім удзельнічаюць. І польскіх аўтараў вельмі варта, мне падаецца, знаць. Так, Яцек Дукай піша, там «Старасць аксалотля», ці які ў яго ёсць класны, там кажуць, кіберпанк. Я пачаў чытаць, пакуль што адклаў, так, таму што справы свае ёсць. Там сапраўды... Дукай нават Галівуд яго там
ўжо там ну, это старасці аксалотля яны ж зрабілі скрозь снег, здаецца, называецца серыял ці фільм, я не памятаю, ну Я не глядзеў там фільмы. вось так. Ну ён акурат такі ён беларусам можа спадабацца, ён такі змрочны дукай там все як мы любім. Ну, я пачаў чытаць кнігу, а там яна пачынаецца з таго, што ўсе людзі памёрлі. Все паміраюць, так. Клас. Ну, так. А там пачатак такі, так, разумееце, як трэба выкруціцца, каб усе людзі памёрлі, і ўсё, пачалася Был хлопак, кніга. co wszystko robił na opak, так. Наадварот вырашыў так зрабіць. Вось. Але, дарэчы, вось вельмі раю, хто чытае па-польску і хто любіць такую непагамаваную, нічым не стрыманую фантастыку і ў спалучэнні з гісторыяй і там, ну, з гістарычнай літаратурай там такое, то вось гэта Анджей Піліпюк «Ока і Леня», там 7 раманаў. Яны, дарэчы, ёсць вельмі файных аўдыоварыянтах таксама, альбо пачытаць, альбо паслухаць, гэта проста вось, ну, вельмі цікавая рэч. І хоць я, напрыклад, фантастыку не люблю, але ну так гэта не мой жанр, які я буду чытаць. Это да, а чого ви собраліся? Што? Фантастыку не люблю, тут прыцягнуў Артёму расказваць. Дарэчы, пакуль я ўспомню яшчэ адна кніга, якую на беларускую мову класна было перакласці, гэта Крыптономікон, таксама з фантастыкі, але там хутчэй гістарычны раман пра крыптографаў, то бок там камп'ютер-сайенс вось такі ў гістарычным рамане, і адзіны ў свеце гістарычны раман, адзін, які я ведаю, дзе ёсць кусок кавалачак кода на перле, просто такі праграмны код там. Ну, кніга просто дах сносіць, так, конечно. Напэўна, найлепшае, што я адразу ўсім рэкамендую. А хто аўтар? Ніл Стівенсон. Ага. Настолькі я фанат Ніла Стівенса, што у меня сына зовут Ніл. Ось. Ну, там Стівенсон, Гілевіч і Гейман. Ну, вось три пісьменнікі: Ніл Гілевіч, Ніл Стівенсон і Ніл Гейман. Вось три. Стівенсон з майго боку, Гейман з жончынага боку і бабушка з дзедушкай. Гілевіч як агульнанацыянальнае такое, каб ведаў, адкуль з'явіўся. Супер, это вельмі добра. Я пра свае густы скажу. Я, напрыклад, ну, я вельмі шмат чытаў так званай сур'ёзнай літаратуры свой час, а потым з пэўным такім ужо ўзростам мне стала ну, неяк цяжка чытаць сур'ёзную літаратуру, і я пераключыўся амаль выключна на дэтэктывы і трылеры. І я так вельмі мне шкада, што беларусы пішуць вельмі мала дэтэктываў і трылераў. Вось, і таму я так вельмі зрадаваўся, калі Саша Карнаух напісаў. Дарэчы, ён ужо працуе над другой часткай, над працягам. Вось, так што, можа, там праз непоўны год. Дзіўна, ў Беларусі такая вялікая колькасць сілавікоў, якія трошачкі дадышны гэтай тэмы, што ніхто з іх не напісаў вось дэтэктыў хіба. Яны заняты, ім няма калі. Працы хапае. Я, прабачце, не чытаў Чэргенцана, трэба заняцца, конечно. Але ўсе яго ведаюць. Вось як гэта так можна? Ніхто не чытаў, усе ведаюць. Ну, дарэчы, хто самы народны аўтар беларускі, каго ўсе любяць страшна, так? Хто? Ну, Владимир Караткевич, правильно? Больш народнага аўтара, напэўна, няма. А за што Караткевіча больш за ўсё любяць? Ну, напэўна, не за каласы пад серпом тваім, так? Тым больш... Не, за іх таксама, ну, але, напэўна, і там не за Хрыстоса, якога там мала хто ўвогуле чытаў. А любяць яго за Чорны замак Альшанскі, дзікае паляванне, так. Так што... Нібыта традыцыя заданая, так, ёсць вельмі добры прыклад, які ўсім беларусам падабаецца. А сёння амаль ніхто пра гэта... Ужо 2 дэтэктывы ёсць, можна заўсёды можна звернуцца да класікі і пачытаць, калі сумна стане. Таму я вельмі рады, што Саша Карнаух напісаў такі. І, дарэчы, мне падабаецца «Халодныя землі» тым, што ў іх абсалютна свой такі вайб. Яны такія цягучыя, яны такія павольныя, і яны вельмі адпавядаюць характару аўтара. Ты кажаш, што усе твае знаёмыя, якія там
тебе ведаюць, яны чытаюць і кажуць, а ну гэта ж так, это Артём, так. Вось, Может, это непозбежно для дебютантов, потому что ты просто еще не эксперт, там, Дарэчы, пісаць не пра мы з сябе. табой казалі, што калі табе падабаецца тое, пра што ты пішаш, то гэта падабаецца і ўсім, ну большасці чытачоў, бо што энергія... По меньшей мере, есть шанс, что Ну сподобаецца. так, Может, што энергія, яна, можна сказаць, перамагае майстэрства. То бок, нават калі табе трохі не хапае майстэрства, але ты вельмі зараджаны тым, што ты пішаш, калі табе падабаецца тэма, калі ты хочаш гэта зрабіць, то гэта ўсё ж такі перадаецца праз радкі. Еще повышается вероятность, что скончишь, не закинешь. Калі цікаво, чытачу, ну так. Хоць дапішаш, можа. Я ўвогуле, канешне, заўсёды вельмі захапляюся людзьмі, якія дапісалі кнігу. Ну, вось я нават калі мне кніга не падабаецца, я ўсё роўна імі захапляюся, таму што я як чалавек, які прабаваў, але не скончыў. Я разумею, насколькі гэта моцна взять і напісаць кнігу. Мне асабіста цяжка было, але мне настолькі загнаўся, што ўжо не скончыць было немагчыма, просто уже з галавы невозможно было. Дарэчы, што мне падабаецца, што беларускія кнігі жанравыя, яны даволі тоўстыя. То бок не па 150-200 сторонак. Я нават здзівіўся, што праз пэўны час я глядзеў на беларускую сучасную літаратуру, і книжки были такие, 150 сторонок, 200 сторонок, некоторые там 110 сторонок. И мне казалось, сдавалось так, такая, у тебя есть история, почему не написать больше? Ну, конечно, я разумею, что это такая с пункту гледжання читача, так? Коли тебе что-то подобается, тебе хочется, как книжка не скончалась. Она была довже, их не хочется развитываться с героями. И тут, что добро, что тут книжка, ось аж 2 томи у нас Пентаквантар понаписал. І Саша Карнаух так само тут амаль 500 сторонок. Гэта вельмі прыемна. Ты нікуды не спешишь, сюжет развивается поволі, ты за ім сачыш, тебе цікава, ты откладываешь и ведаешь, что вернешься, еще почитаешь, атрымаешь. Так, як серіал такі, так, это, конечно. Мне редакторы хотели порезать, не смогли ничего зрабіць з гэтым. А куды? Там нічога не выкінеш. Ну так, ты на 2 часткі не змог разбіць. Так усё забыто, што нічога нават не парэжаш там. Дарэчы, хочу папярэдзіць, што у нас зараз рыхтуецца да выхаду. Напэўна, выйдзе ў лютым, таму што навагоднія калядныя святы гэта такі час для выхаду кнігі не вельмі добры, на пачатак года таксама, таму у нас кніга ўжо гатовая, але выйдзе там, засталася там ужо вокладка, гэта па маёй частцы, бо я як бы арт-дырэктар у выдавецтве. І на пачатку, можа, в сярэдзіне лютага выйдзе яшчэ адзін фантастычны раман. Называецца ён «Норадреналін», таксама дэбютны аўтар, а там гэта першая частка з цэлых 5 кніг. То будзе выходзіць 5 кніг, гэта такі постапакаліпсіс, таксама ён інтэрнацыянальны, як у Артёма, не беларускі. Калі ідэя ў аўтара ўзнікла, мы яго намагаліся скланіць да таго, каб гэта было на беларускай рэчаіснасці пабудаванае, але ён сказаў: не, я чалавек свету, і таму вось у мяне будзе такі вымышлены сусвет, але вельмі такі разбудаваны сюжэт. Там будзе 5 частак, кожная частка будзе лагічна скончвацца і будзе кліфхенгер на наступную. І вось першая выходзіць у лютым. Дарэчы, Валер Гапеев дапамагаў у сэнсе рэдактуры і працаваў, дапамагаў аўтару маладому яшчэ, які ніколі не выдаваў яшчэ кніжку, памагаў арганізаваць і сюжэты, і розныя рэчы. Таксама атрымалася вельмі добрая кніжка, і заклікаю ўсіх чакаць. Саму першыню чую, там sci-fi ці што там будзе які? Так, гэта будзе постапакаліпсіс, так, там будзе сусвет, якім гвалт і гвалтоўныя
інстинкты чалавека пастаўлены под контроль праз такі сталы замер норадреналіна у чалавека. Людзі носяць адпаведныя там кантрольныя чуйнікі такія, і гэты ўзровень норадреналіна кантралюецца ўвесь час, але існуюць лицензии на гвалт, лицензии на забойство. Можно там, кожный человек мае право скарыстацца со свайго ўсплеску норадреналіну, каб там вырашыць нейкія свае пытанні і скінуць сваю агрэсію. Вось. Ну і там вельмі дзіўна арганізаваны свет, то бок такое, ну, я як не спецыяліст фантастыкі, я такога нідзе не бачыў. Аніме ёсць псіхапаспорт. Вот нечто такое, мне здаецца. Напэўна, я думаю, што наўрад ці гэта такое, што ў чым ніякая частка чалавечай культуры не адбілася. Напэўна, на чымсьці ён гэта пабудаваў, на нейкіх ідэях, але агульна сюжэт арыгінальны, і там яшчэ шмат пасхалак схавана там у тэксце. Ну, карацей, чалавек пабудаваў сусвет і ў ім жыве. Гэта, канешне, і піша, і гэта, канешне, выклікае захапленне. То бок варта пачытаць. То бок я чытаў, мне вельмі падабалася. Калі выходзіць? У лютым. Так, ужо тэкст ужо гатовы, шыхтаванне ўжо гатовае, толькі пасля перадзамовы дорага браць, па перадзамове бярыце, там іх кошты ніжэй. Хутка будзе перадзамова, так, то бок і будзе ўжо хутка выйти. Ну і ён уже піша далей, то бок першае, потым, ну, можа не так хутка, но але там, я думаю, што раз на паўгады будзе выхадзіць новая частка, пакуль все 5 не выйдуць, вось так. Так што ну не на 5, толькі на 1. Так што я б не падпісваў такое, а потым спішешся і ўсё, а контракт падпісаны і каўбась. Мне падаецца, мы не будзем яго змушаць, то бок творчы чалавек павінен быць вольны. Вось так што я б назваў яшчэ шмат добрых раманаў, якія скончаны, так што я ўсё ж такі заскончаны, я такі чалавек прыземлённы. Я б, напэўна, са Францам Каўка і не выпіваць бы не стаў. На кавку толькі так. Недоўга. Скажу яшчэ пра пераклад, пра тое, што мы выпусцілі. Гэтая кніга так зелёная, Лі Чайлда «Цёмная справа». Мы так пераклалі гэты тытул, па-ангельску называецца «The Affair». Ну, і па сэнсе там, афера, але афера гэта так трохі гучыць недакладна. Але там сапраўды і афера, і цёмная справа, і ўсё разам, так што спыніліся мы на гэтым варыянце. Калі б на трасянцы было, б сказал, дзялішкі назваў. Нейкі замут. Гэта моя асабістая любоў. Лі Чайлд, аўтар, адзін з лепшых амерыканскіх аўтараў, але з брытанскімі каранямі, таму, напэўна, адзін з лепшых. Бо амерыканскія дэтэктывы мне страшна не падабаюцца, яны вельмі схематычныя і прымітыўныя. А Лі Чайлд быў у свой час сцэнарыстам на брытанскім тэлебачанні, і калі яго звольнілі там, як ведаеце, брытанскае тэлебачанне амаль усё дзяржаўнае, і там былі нейкія скарачэнні штатаў у іх, і яго звольнілі, і ён вырашыў пачаць кар'еру пісьменніка і стварыў такога персанажа, якога завуць Джек Річар. Чалавека, які былы вайсковы паліцэйскі, то бок мілітары паліс, гэта як жандармерыя, можна назваць так, які, значыцца, звальняецца пасля 13 гадоў службы ў войску, і як чалавек
які мае такі характар, які не можа нідзе застацца на даўжэйшы час, і ён такі ў душы вандроўнік, і ён пачынае вандраваць аўтастопам па штатах, і паколькі ў яго абвостранае пачуцце справядлівасці, ён увесь час знаходзіць сабе праблемы, упісваецца за розных слабых, якіх крыўдзяць нейкія злыя людзі, ну і заўсёды ім дапамагае, а потым з'язджае такі ў захад, як такі класічны вестерн. Герой прыязджае ў маленькі горад, часцей за ўсё гэта амерыканская нейкая правінцыя, такая глуш. Там ён бачыць, што дзеецца нейкая несправядлівасць, ён уступае ў схватку з гэтай несправядлівасцю, паконвае злых людзей, звальняе добрых людзей. Канешне, па ходзе справы у яго яшчэ здараецца раман з найлепшай жанчынай у гэтым горадзе, самай прыгожай. І потым ён, паканаўшы гэтае зло і абсалютна бескарысна, не ўзяўшы ніякай заплаты за гэта, з'язджае далей па сваіх справах вандраваць. Гучыць гэта неяк так трохі прымітыўна, але гэта такое сучаснае ўвасабленне вестерна, напісана вельмі добра, вельмі цікавы такі стрыманы стыль, і увогуле у гэтага персанажа патроху улюбляешься. Так. Я закахаўся з першага рамана. Гэта не першы раман серыі, там іх усяго ўжо 30, здаецца, ён напісаў. Штогод з 97-го года выдае па рамане, і заўсёды гэта вельмі такія сацыяльныя тэмы амерыканскія, якія зараз на топе ў амерыканскім грамадстве. А гэты раман, гэта, можна сказаць, прыквел першай часткі. Храналагічна гэта першая справа з таго цыкла, які Джек Річар, у якіх будзе дзейнічаць. Я думаю, на гэтым мы ўжо скончым, таму што час нас падганяе. Я быў вельмі рады прадставіць вам Артёма Шуканова, а таксама яго кнігу Александра Карнауха і несур'ёзны кірунак у беларускай літаратуры. Дякую. Двумя руками уже попляскали, так что 2 томы тут яны. Вялікі дзякуй, Артём. Дякую всім, хто прыйшоў і нас слухаў.
Я думаю, што тут дзверы заўсёды адчынены ў этой аўдыторыі, вельмі зручна. Дзякуем фестывалю прадмовы за магчымасць паразмаўляць пра цікавую, файную, актуальную і новую беларускую літаратуру. Вось. І мы тут сёння з нагоды таго, што у паэткі Юлі Цімафеевай, ведаю, это якая ўжо твоя 5-я, 6-я, 7-я з паловай кніга? Гэта па ліку 5-я. 5-я, паэтычная. Паэтычная кніжка. Але... Ёсць яшчэ такі мінскі дзённік, які прадаецца ў выдавецтве Скарына, тут апошні асобнік. Да, адным словам, Юля Цімафеева ўжо напісала 5-ю па ліку паэтычную кнігу «Кровазварот». І, у прынцыпе, вось, напэўна, першае, што я хацеў пацікавіцца ў аўдыторыі, наогул, ці ёсць тут людзі, якія ўжо чыталі гэтую кніжку, проста каб разумець. Зразумела. То бок многія тут у кантэксце разумеюць, а выдавец руку не падняў. Ну, даволі цікавая. Ну, это спецыфіка беларускай выдавецкай дзейнасці. Зразумела, кніжак багата, все не прачытаеш. Вось. Я жартую, безумоўна жартую. Вось. Адным словам, сапраўды нейкія рэчы ўсё ж такі агульныя, я думаю, мы прамовім пра гэтую кніжку, Юля распавясі, што да чаго і чаму, як правільна чытаць гэтую кнігу, ці ёсць у яе нейкі правільны ключ, ці гэта ўсё выбірае сам чытач, ці што б хацела ты, каб чытач убачыў у гэтай кнізе. Але паколькі многія пачыталі гэтую кнігу, то я думаю, што ў канцы мы трошкі больш пакінем часу на тое, каб вы маглі запытацца і паразмаўляць. І я адразу хачу насамрэч з такога уласна з гэтага пытання і пачаць, Юля. Вось як ты прыйшла менавіта да гэтай кнігі «Кровазварот»? Калі так каротка, пра што былі твае папярэднія кнігі? Ну, той, хто сачыў за тваёй творчасцю, там ведае, што, не ведаю, цялеснасць адна з тэмаў, з якой ты працавала. Ну, увогуле такі, скажам, феміністычны вайб тваёй літаратурнай творчасці і гэтак далей. Ці ёсць гэта ў «Кровазвароце», ці «Кровазварот» гэта нейкая іншая кніга? Вось проста тут і цяпер скажы, прызнайся нам, гэта новая Юля Цімафеева, гэта працяг старой, што гэта? Прывітанне ўсім, дзякуй вялікі, што вы завіталі на нашу прэзентацыю. Хачу таксама сказаць, што Улад Лянкевіч быў рэдактарам гэтай кнігі, таму частка адказнасці за тое, што ў ёй ёсць і чаго ў ёй няма, таксама ляжыць на ім. Таму што Уладзь раіў мне выкінуць некаторыя вершы, так што яна, можа быць, процентаў на 10 яна схуднела, гэтая кніжка пасля той рэдактуры. Я проста шаную чытачоў, і вельмі ашчадна да іх стаўлюся. Не, я думаю, што кніжка ад гэтага толькі выйграла. Дзякуй. Не, гэта была зусім не цэнзура, гэта была ўсё-такі рэдактура. Уладзь мне моцна дапамог, падказаў у плане словаў нейкіх, але і на ўзроўні кампазіцыі таксама. І Альгерд Бахарэвіч таксама прысутны тут. Ягонае слова было таксама важным. Што тычыцца твайго пытання, як я прыйшла да гэтай кнігі? Першая моя кніга паэтычная выйшла ў 2014 годзе, кніга памылак, затым была кніга «Цырк» праз 2 гады. Пасля быў «Род», які выйшаў вось якраз такі у Андрэя Янушкевіча. Кніга выйшла за 7 жніўня, 7 жніўня, по-моему, 2020 года, то бок фактычна за 2 дні да выбараў. І ну, такі ў яе быў лёс не зайздросны, таму што гэта быў таксама ковідны час, мы шмат не прэзентавалі. Напэўна, у гэтай кнігі была адзіная прэзентацыя падчас прадмовы. За гэтай кнігай пайшлі «Воўчыя ягады», якія выйшлі ў выдавецтве «Вясна». Таксама вось на стэндзе Сергея Шупы можна кнігу знайсці. Пасля быў мінскі дзённік. Пасля была вось гэтая кніга «Мінск ді штат іх фемісы», Мінск горад, якога мне не стае. Вось, аказваецца, Уладзя, напрыклад, не ведаў пра яе існаванне, хаця, падаецца, мы сябруем і сочыць, Фейсбук мой, напэўна, чытае, але так чытаў. Вось, кніга выйшла ў... Багата інфармацыі там, я ўжо лайкаю часам, ну, сама разумееш. Раз на месяц. Окей. Кніга выйшла ў 2022 годзе.
у выдавецтве Эдицион Фрёлих, дзе выйшла і сёлетняя кніга, якую я учора на прадмове ўжо прэзентавала, рэжу гісторыю сабой цашнайде ді гешихте. Вось. Гэта кніга пра Менск. Менск 2000, там змешчаныя мае фотаздымкі Менску з 2016 по 2022 год, а таксама вершы пра гэты горад, які я любіла і, напэўна, яшчэ люблю, і такія таксама рэфлексіі пра яго, якія я напісала па-ангельску, але яны былі перакладзеныя пазней з англійскай на нямецкую, а я сама іх пераклала на беларускую мову. Кніга таксама, вось гэты адзін экземпляр ёсць на стэндзе выдавецтва Скарыны. Вось, што тычыцца тэмаў, так, канешне, цялеснасць, але гэта не адзіная тэма, яна тут ёсць у гэтай кнізе. Мяне таксама заўжды цікавіла тэма мовы. Я думаю, што гэта такое балючае ці прынамсі адчувальнае пытанне для нас. Я думаю, што ўсе пісьменнікі беларускія робяць выбар, на якой мове пісаць. Нават калі яны пішуць, як яны кажуць на роднай мове, нават калі яны працягваюць пісаць па-руску, гэта ўсё роўна выбар, таму што, безумоўна, яны ў курсе таго, што існуе беларус. У цябе ёсць твой мікрафон. Што ёсць альтэрнатыўныя варыянты. Як бы рабіць выгляд, што мы не ведаем пра гэта, цяжка. Так, я з табой згодная. Таксама вось ужо ў воўчых ягадах я пішу пра сям'ю. Тут ёсць вершы прысвечаныя дзядулю, бабулю, маім продкам. Таксама тут, па-мойму, 1908, у кнізе «Род» таксама ёсць ужо верш 86, які таксама перайшоў гэту кнігу. Воўчыя ягады складаюцца з вершаў, абраны, скажем так, вершаў з 3 папярэдніх кніг, але таксама з новых вершаў, напісаных у 2020-2021, нават, напэўна, 22 годах. Вось, то бок гэтыя ўсе тэмы, у прынцыпе, яны мяне хвалявалі, але, напэўна, новая тэма, якая з'явілася тут, гэта тэма выгнання, гэта тэма асэнсавання сябе ў выгнанні, у эміграцыі, як каму падабаецца. Гэта нейкая змена, адчуванне змена ў сваёй ідэнтычнасці. І у гэтай кнізе яны ўсе гэтыя тэмы пераплятаюцца. Гэта і тэма роду, таму што кніга пачынаецца у 1923 годзе у горадзе Нойштадт-ан-дер-Донау, гэта Нямецчына, Баварыя, дзе я пішу. І ў гэтым горадзе быў у Другую сусветную вайну, то бок праз 20 гадоў, там быў на прыгонных працах мой дзед. На прымусовых. Альгерд мне... Дзякую, Альгерд, гэта ягоная таксама роля, папраўляць, каб я не казала прыгонная, казала прымусовая. Вось. Вельмі трапная заўвага. На прымусовых працах, так. Мой дзед Алёсь, яму было тады 16 гадоў. І вось я сплятала ўсё гэта. Ты разумееш, я недавно перачытвала гэту кнігу, таму што рыхтавалася да імпрэзы, пра якую, можа быць, раскажу крыху пазней. І момант сплятання, тут вельмі шмат нітак. Я тут пастаянна такія нейкія ніткі, пляту у кожным вершы, могілкі і ніткі, аказваецца. Так што гэта ёсць важнай тэмай. І, магчыма, гэта таксама такое, ведаеш, падсумаванне вось гэтай менавіта родавай тэмы. Мне падаецца, што я ўжо спадзяюся, што я паставіла кропку ў гэтай тэме, і больш я не хацела б, напэўна, пакуль да яе вяртацца, таму што гэта... Калі я пісала, разумееш, я не толькі размаўляла з маімі бацькамі, я не толькі чытала шмат нон-фікшн кніжак, гістарычных кніжак, нейкіх дакументаў. Дакументы таксама ў гэтай кнізе ёсць, то бок я іх таксама скарыстоўваю, але таксама я адчувала нейкія прывіды. Мае дзяды ўжо памерлі абодва, так сталася, што мае абодва дзеда памерлі ў адзін дзень, у 2007 годзе. Разумееш, з розніцай у некалькі гадзін. Яны жылі ў розных месцах. Бабуль маіх таксама няма бабулі Шуры, якая таксама тут згадваецца. Вось. І гэтыя, яны былі быццам бы прывідамі, быццам бы яны прыходзілі да мяне, вось як у вершы Костачка вось тут, разумееш? Мае дзяды і бабулі таксама. Я спадзяюся, што я як бы выканала свой абавязак перад імі, і яны больш не будуць мяне наведваць. То бок, я правильно разумею, што вось гэты кровазварот, я не ведаю, радавод нейкі свой, гэта нейкая
твой абавязак перад тваімі, ну, па сутнасці продкамі, ты адчувала, што ты мусіш гэта зрабіць, што, не ведаю, ты прыйшла да такога ўзросту, калі, не ведаю, твая перспектыва як творцы трошачкі змясцілася ад самога сябе, бо паэзія, это, ну, безумоўна, мы все ведаем, што гэта вельмі часта вельмі занураная і сканцэнтраваная на сабе, як на асобе, на сваім сабе, як лірычным героі рэч. І ты адчувала гэты абавязак апавесці не толькі пра сябе, а шырэй. І у мяне тады такое... Можна я адкаментую? Насамрэч, як бы мяне тут вельмі шмат, две траціны гэтай кнігі прысвечаны мне, так што, ведаеш, не зусім усё, ну, так? Я пра гэта хацеў і сказаць, што як бы ты старалася, але, безумоўна, паколькі паэтычнае я ўсё роўна перамагае, але ўсё роўна вось гэтае даніну... То бок, гэта кніга абавязак, вот мне просто цяпер стала цікава, таму што раней... Я ніколі раней так не казала. Ніколі... Я сёння першы раз так скажу. То бок, гэта сапраўды, што гэта вось увогуле вось гэта ідэя прыватнай гісторыі, і чаму ты вырашыла, не ведаю, не напісаць для сябе дзённік, не напісаць, не ведаю, распавесці, не ведаю, мужу свайму нейкія гэтыя рэчы. Ты думаеш, яму не распавядаць? Чаму ты, не, зразумела, чаму ты вырашыла, што як бы, дзе ты знайшла, я бы так сказаў, у сабе сілы, і што цябе, магчыма, натхніла для таго, каб вось гэтую... Ну, вот гэты нон-фікшн гісторыю, да, як бы рэальную гісторыю людзей ператварыць на паэзію. І, ну, магчыма, да, чым ты натхнялася і ўвогуле адкуль гэта ідэя? Слухай, ну, цікавае, конечно, пытанне, чамусь у мяне ўзнікаюць нейкія зусім раней, я пра гэта не думала. Справа ў тым, што, як бы я пісала ўжо про свой род, да, але вось ты пачаў мне пытацца, я подумала, што магчыма гэта не толькі таму, што ў пэўны момант мы ўсе прыходзім да пытання, адкуль я паходжу, які мой род. Прыкладна у 30-40 гадоў людзі пачынаюць задумвацца, раскапваць, а ў нашай краіне гэта все не так проста, з закрытымі архівамі і гэтак далей. Але яшчэ, напэўна, адна прычына у тым, што я паходжу з вёскі, і калі я гэтага саромілася, разумееш? І, напрыклад, калі мне было 15, са сваёй вясковай школы я паступіла ў Гомельскі абласны ліцэй. Моя родная мова, я таксама так люблю расказваць, гэта трасянка, так? І я, напрыклад, сваімі бацькамі гаварыла на трасянцы. Калі я прыехала ў гэты Гомель, дзе ўсё мусіць быць па-руску, школа ўжо, безумоўна, не беларуская, як у мяне была вясковая, а школа рускамоўная, все гавораць па-руску, і мне трэба было навучыцца гаварыць добра па-руску. І я змагла гэта, разумееш? Я гаварыла так класна па-руску, што без акцента, што ніхто не верыў, што я з вёскі, да? І калі, напрыклад, прыязджала моя мама і спрабавала са мной гаварыць так, як мы прывыклі дома, так? Мне было страшна сорамна таксама, да? Таму што гэта 15 гадоў, мы усе ведаем, што такое быць падлеткамі, мы ўсе гэта прайшлі, да? У нас кожнага былі нейкія свае сорамы. Вось. І, магчыма, гэта таксама такі спосаб гэты сорам, які, безумоўна, я ўжо перадолела, да? З гэтага зрабіць таксама кнігу. Вось гэта, да, вось я такая, я адтуль паходжу. Так. Слухай, Юля, ну, можа быць, ты тады пачытаеш акурат, вось, можа быць, мы тэмамі пойдзем, а не раздзеламі, калі вот ёсць штосьці з акурат вясковай тэмай, не ведаю, як ты, у цябе, можа, закладзена, як ты ў краму хадзіла, адзін з моих любімых вершаў. Так, тебе падабаецца? Ну, конечно. Ну, давай. Добра, як я хадзіла ў краму. Вясковыя дзеці наогул мусяць вельмі рана сталець, і усе мусяць уже, напэўна, гадоў 5 хадзіць у краму самі, у гадоў 7 даіць карову. Я толькі 12 пачала. Вось, так. У горадзе мы маленькімі таксама бегалі ў прадуктовыя. Все добра. Добра, гэта кожны верш, тыя, хто чыталі, ведаюць, кожны верш мае назву, якая складаецца з імені, з месца і з года. Гэты верш Юля, вёска К, БССР, 1989. По-моему, я яго ніводнага разу не чытала ў голас. Стракатай чарадой, чарга гудзеля крамы. Кінуўшы гаспадарку ў дома, як хатнія птушкі, перагукаюцца кабеты. Смяюцца іх белыя хусткі, бяззубыя раты глытаюць сонца. На самаробных торбах няроўна бягуць шыўкі, варушацца ў сетках рыбы, гаманцоў. Чарга не рухаецца. Чарга чакае хлеба. У панядзелак, сераду і пятніцу. Чакаю я,
косынцы, повязанной криво. Здрасте, кто последний? Я за вами. 3 хлеба, 2 батона. Як мантру паўтараю, сціскаючы манету пяцярні. І Ленін мяне цалуе у лінію жыцця. Пальцы прадаўшчыцы, залачоныя чмялі лётаюць над шчотамі, ляпаюць косткі уяўных лічбаў. Боханы і батоны разбіраюць, як цёплых дзяцей па дамах. Ці хопіць усім? Я, не лічачы, скідваю рэшту страху у торбу. За дзвярыма чарга абмялела, шоргаюць па жвіры мае сандалі. Ну, можем тады, да? Да. Дякую. Дякую. Яшчэ пачытаем. Можа быць, пра вясковае лета ці як зелля. Мы перамяшаемся у крыху пазнейшы перыяд, тое самае месца, тая самая гераіня, 2001 год. Вясковае лета, дзея як зелля. Я п'ю па чарзе, 2 месяцы спёкі зялёнага рыльца. На языку садкасць трасянкі і ліловая слодыч чарніц. Іду ў лаўку, згінаюся на гародзе, прысядаю ад стомы, выцягваюся ўгару, вешаючы на шворку свежавымытую бялізну, кладуся на ложак пад гарачае прасцірадла з дранцвення. Сню любімы горад пад раніцу, але ўдзень зноў не веру ў яго існаванне. Вось яно, сапраўднае жыццё, вызначанае абрысамі 8 вуліц на мазолістых далонях сяла. Кожнаму руху свая праца. У нерухавасці адпачынак. А я знаходжу дарогу, якая не мае імені, не мае вачэй, не мае голасу, каб мяне выдаць. Нібы па праспекце, з незалежнасцю крочу, уздымаючы кедамі пыл, да лесу і назад. Прасёлкавая дарога, моя адзіная тутэйшая сяброўка. Дякую. Яшчэ, можа быць, нешта трэцяе таксама можа быць вясковае. Ты думаеш? Ну, просто у нас сапраўды цікавая атрымліваецца прэзентацыя, таму што, хто не ведае, кніга ўвогуле дзеліцца як бы на такія 3 глобальныя раздзелы, і больш-менш гэта сапраўды паэтычнае апісанне жыцця роду Юлі, і у нечым такая храналагічная ў нечым кніга, як бы ад мінулага ў цяпер. Безумоўна, там, паколькі гэта паэзія, то все гэта нелінейна, натуральна, але нейкая такая лінія прасочваецца, і мне падалося цікавым паглядзець, як гэтая кніга працуе, напрыклад, на ўзроўні тэмы, то бок мы можам як бы разгортваць старонкі не ў паслядоўнасці і бачыць, як гэта працуе на ўзроўні тэкста. Слухай, ну тады я магу прачытаць пра сябе, а магу прачытаць пра вёску, якая тычыцца маіх родных, напрыклад. Давай пачытаю верш пра сваю бабулю. Юля, рэпішча БССР, 1937. «Памагай, Божа», я ціха сказала, калі нашу хату на бярвенне раскідвалі, абтрапалася па баках пашарэлая скура. Дзякуй, дрэва, што і па смерці ты жыць умееш. Што застанецца ад дома, цёмная рана зямлі, якая на лета зацягнецца пустазёлам. Сустракай, Божа, я ціха сказала, калі мы абозам рушылі, коўдры і падушкі на возе, шворкамі перажагнаўшы. Грукалі ў звязках сярпы і косы, ляскалі недзе на дне цвікі ў жалезнай скрынцы. Колы рыпалі, коні пырхалі, яблыні ў садзе маўчалі. Што застанецца ад дома, цёмны шнар успаміну, дзецям сваім яго пакажу. Вось тут мы радзіліся, вось тут мы жылі, вось тут былі наша хутар і поле. Вось распусцілася яблыня, наша, да калектывізацыі. У спадчыну я перадам вам слова, рэпішча. Вось мне таксама. Дзякую.
Может быть, не Табе будем перадалі, не, калі ёсць жаданне, заўсёды можна, я думаю, все добра. Так, Табе гэта- перадалі гэтае слово ў Так, ты спадчыну. разумееш, як гэта быў хутар, то бок насамрэч на Брагіншчыне было вельмі шмат хутароў на момант 37-го года, і вось гэтая калектывізацыя пайшла вельмі хутка вот менавіта ў 37-м годзе, і людзей з хутароў пачалі, ну, каго ссылалі, а каго проста прымушалі ехаць у вёскі, і гэтае рэпішча, вось гэтае слово, оно толькі засталося. Больше яго там таксама яно згадваецца, напрыклад, тут згадваецца сястра майго іншага дзеда Шура, тыя, хто чытаў, канешне, ведаюць. Яна таксама была на прымусовых працах у Нямецчыне. Вось, але яна не вярнулася ў Савецкі Саюз, яна з'ехала спачатку ў Брытанію, а пасля ў Канаду і пісала лісты. Гэтыя лісты захаваліся, я іх таксама захоўваю. І яна ў 85 годзе яна прыехала ў Спярыжжа, гэтую вёску, адкуль мае продкі, і яе завезлі на гэтае рэпішча. То бок яна папрасіла, каб яе завезлі туды, дзе ўжо не было нічога. Не было, таму што яны взялі ўсе фундаменты, яны ўсё гэта перавезлі, там не засталося нічога, але гэта было важна. Просто як бы кавалак беларускай прыроды, у якім ужо толькі дрэвы і поле. Зразумела. Слухай, вось пакуль ты чытала як бы верш напісаны ад імя тваёй бабулі ў 37-м годзе, якую завуць Юля, таксама як і цябе, у мяне такое пытанне паўстала. Вось у прынцыпе зразумела, ты як паэтка, бо другая палова кнігі там і шмат тэкстаў напісаны ад цябе як ад лірычнай гераіні, і гэта гісторыя зразумелая, і яна ясна, як гэта робіцца тым, хто чытае літаратуру. А вось як ты пераўвасаблялася, я не ведаю, як ты станавілася гэтай бабуляй у 37-м годзе, што дапамагала, не ведаю. Ну вот ты згадала, што, напрыклад, гэты лісты цёткі, да, то есть што яшчэ табе дапамагала прамовіць як бы за іх гэтую гісторыю? Ну, гэта таксама, я спрабавала зрабіць гэта неяк так акуратна, і ў прадмове я пішу, што гэта, як бы, это толькі прататыпы, так, безумоўна, але я размаўляла з сваімі бацькамі, размаўляла са сваімі цёткамі, записывала гэта ўсё, записывала ўжо пасля таго, як з'ехала, яны все ў Беларусі, вось, і таксама чытала дакументы, і вось моя бабуля Юля якраз такі казала, гэта былі ейныя словы, яна так любіла казаць: сустракай Божа і памажы Божа. Так, давай тему менять. Тут такое... Давай я почитаю, может быть, верш, потому что тут, у прынцыпе, таксама і пра літаратуру гэтая кніга, і адзін з вершаў, фактычна, у кожнай часткі, іх 3, называюцца «Яны, яна, я». У кожнай часткі ёсць такі, як пралог, ці як это па-беларуску, да? Вось, і да другой часткі, мне падаецца, яна таксама расказвае крыху, ён такі метапаэтычны, скажем так, ён мне крыху ускрывае метад, может быть, крыху. Сплятаю сваю гісторыю за шмоцця, з рызя, з лахманоў, з няроўных латак памяці, з валасоў чорных, русых, сівых, з немаўлячага пуху дзядуль і бабуль апошняга ўздыху, з гузікаў, з нітак, з бліскучых паперак з-пад салодкага канфекта. Карамелька ўдараецца аб штучную сківіцу і аплывае асалодай. З агню на смалістай лучыне, з моху, з пчалінага воску, з малачаю, з высахлай скарынкі поля, дзе ён рос, з парасткаў бульбы ў разбэрсаным покрыве капца, з крапівы, з лебяды, з пшаніцы і проса, задаволенага курынага квахтання, з паху сена і лісця парэчак, з агурочнай цеплыні, з гарбузовай шчодрасці, з белых семак, насушаных на каляды, з рассыпанай азбукі зорак, з попелу, шэрані, з ржы, з малочных зубоў кахання ў мазолістых далонях любові, з палінялай сіні крыжоў, з крыжавікоў, з ружовых яблыкаў, яблыкаў, з чарнелых у кашах, з кашмараў, з перарывістых інтэрнэтных размоў, блытаных і чуллівых. Чуеш мяне? І я цябе чую. З фотаздымкаў, з фотаздымкаў, з фотаздымкаў, з удзячнасці, з крыўды, з даравання і болю, з адказаў, даўно пахаваных у зямлю, з пытанняў, народжаных запозна. З маўчання, з маўчання, з маўчання, з мрояў і з кніг. Вось такі верш, і... Дзякую.
І, Ну, і ти все цяпер зразумела. Ні. І твоє пытанне было, як я пераасаблялася. Да. Ну вось пра тое я і казала, разумееш, пра вось гэтыя духі, прывіды, ёсць такое ангельскае слово haunted, да? То бок нейкая апантанасць нейкімі духамі ці што, так? Як бы я неяк спрабавала паглядзець на свет іхнімі вачыма сваіх родных, да. Але не все, дарэчы, не все вершы, якія прысвечаныя у першай частцы, якія прысвечаныя маёй сям'і і яенай гісторыі да 86-го года, там, может быть, мы вернемся да гэтага, так? Я напісала ад першай асобы. Некаторыя я все-таки пісала ад трэцяй асобы, я не магу патлумачыць, чаму, ну, так вершы пішуцца. Вельмі добры адказ, мне падабаецца. Я задаволен. Мне здаецца, што найлепшае тлумачэнне. Так вершы пішуцца. Я думаю, што гэта вот, ведаеш, можна як бы да, універсальны адказ, файна. Файна. Слухай, ну насамрэч ты закранула, і сапраўды я хацеў такую рэч запытаць. А цябе вось гэтыя пераследовали духи, это нейкім чынам, як ты сама адчуваеш, это звязана з тым, што ты сама пакінула Беларусь, як бы гэта адбылося пасля эміграцыі, ці яны з табой хадзілі і па Беларусі, як бы і пайшлі з табой і з Беларусі і блукаюць. Я думаю, што пайшлі з Беларусі, як ты кажаш. Таму што вершы вось тут і дзядулю, і бабулі, костачка і гэтак далей, іншыя вершы, дзе мае дзяды і бабулі фігуруюць, так, яны ўжо былі, і напэўна гэта вось проста, магчыма, ўзрост, а можа быць тое, што я таксама з'ехала з гораду, тут ёсць верш пра тое, што заўсёды быць чужой, так, і проста калі ты ўжо адкульсьці з'ехала, то все, ты будзеш паўсюль чужой. І ты не... То бок, ты, па сутнасці, эмігрантка пасля 9 класа, ну, так, канцэптуальна. Ты разумееш, так, я у 15 гадоў зрабілася, можна сказаць, эмігрант. Нават не ў 15, в нейкай ступені. Вось у 86-м годзе мая сям'я была, гэта вёска з Пярыжа, пра якую пішу, гэта яна знаходзілася у Брагінскім раёне, і гэта 30-кіламетровая зона адсялення. То бок 30 кілометраў ад радыус ад Чарнобыльскай атомнай станцыі. Я жыла моя сям'я на момант 86-го года жыла яшчэ бліжэй, гэта былі піркі, гэта была 15-кіламетровая зона. Вось, гэта все было адселена, на мапах можна знайсці, то бок у Google Maps яшчэ ёсць абазначэнне, то бок, але натуральна там нічога няма, і все мы былі выселеныя адтуль з пірак са Спярыжа ў 86-м годзе. Натуральна, не проста у красавіку, а у маі. Мае бацькі, праўда, ўжо ведалі. Ну, думаю, што тут хто маладзейшы, хто не маладзейшы, але крыху ведаюць, што не было інфармацыі пра тое, што здарылася, адразу, безумоўна, савецкія ўлады маўчалі пра гэта, хавалі гэта ад насельніцтва для таго, каб правесці парад 1 траўня, ці проста мітынгі 1 траўня, да, 10 9 траўня. Ну, у нас, в основном, по-моему, на Брагіншчыне 1-го, да, яны да 1-го трывалі. Але з гэтай вёскі з Пярыжа быў таксама Васіль Ігнаценка, якога тых, хто чыталі кнігі Светланы Алексіевіч, ведаюць. У чарнобыльскай малітве ёсць Людміла, жонка Васіля Ігнаценкі. Вось яна там займае цэнтральную як бы роль, як сказаць, пазіцыю у кнізе Алексіевіч, і расказвае пра сваё каханне з Васілём. І вось гэты Васіль нарадзіўся менавіта ў нашай вёсцы. Жылі яны ўжо тады на той момант у Прыпяці, па-мойму, але мусілі прыехаць 26 красавіка садзіць бульбу. І яны не прыехалі, таму што яго як бы выклікалі, і пра гэта Людміла расказала родным па тэлефоне. І нам як бы таксама расказалі, і мама чамусь, то бок мы вось у гэты дзень 27 красавіка мы з'язджалі з вёскі з Пярыжа ў свае піркі, то бок яшчэ бліжэй туды, вось, і стаялі на прыпынку, і на нас пайшоў вось гэты радыактыўны дождж, нічога не было, і чамусь, я не ведаю чаму, мама вырашыла, што нас трэба памыць. То бок яна нас памыла і прыбрала ўсё гэту адзенне, у якім мы стаялі пад гэтым радыактыўным аджом. Нічога не ведаючы, проста штосьці падазраючы. Вось проста, ведаеш, такія таксама дэталі. Па сутнасці, тваё выгнанне, значыцца, і тваёй сям'і пачынаецца
Твоё асабістае, напэўна, з 86-го года, так? Так, ну, можа быць, это так прыгожа гаварыць, безумоўна, мне было 4 гады, штосьці я памятаю менавіта гэты момант, як мы стаялі на прыпынку, я сябе вельмі з ранняга ўзросту я сябе памятаю, гэта таксама. Таму так, то бок дзіцячыя ўспаміны таксама частка вось гэтай кнігі, калі я там пішу, напрыклад, як я развітваюся на могілках са сваёй бабуляй Юляй, то як бы гэта 85-й год, мне было 3 гады. Я як бы што-сё, нейкія вобразы, безумоўна. А штосьці, можа быць, гэта прыдуманыя ўспаміны. Тут таксама, ведаеш, мне падаецца, адно з пытанняў таксама пра гэтую кнігу, якія успаміны сапраўдныя, якія прыдуманыя, таму што мы вельмі часта прыдумляем успаміны і памяць нас падманвае. Ну, такое тады пытанне зараз. Все ж таки кніга ўжо пісалася, калі ты была на эміграцыі, і таму як бы і апошняя частка ўласна прысвечаная шмат у чым таму, як Юля тут і цяпер, а значыцца ў 23-м годзе, я так разумею, пераважна, так? Трэцяя частка, да? Ну, 23-й, так. Кніга выйшла сёлета, 23-24. 23-24. І як бы вось гэтая перспектыва цябе адсюль, можа быць, штосьці пра тваю эміграцыю, пра твой досвед, наколькі ён убудоўваецца вось гэтую гісторыю сям'і? І, можа быць, праілюструй таксама нейкім... Ну, наколькі ўбудоўваецца? Я ўбудавала. І гэта як бы была моя мэта. То бок, такім чынам я спрабавала неяк... Забыла, все словы цяпер у ўсіх мовах круцяцца. Даць рады. Спрабавала даць рады і неяк асэнсаваць той досвед, які я атрымала, але не толькі, разумееш, досвед фізічны, да, нейкі, але і досвед эмацыйны таксама, таму што я думаю, што шмат хто праходзіць праз нейкія крызісы, і гэта не адзін крызіс. У першы год ты сябе адчуваеш так, там хочаш штосьці рабіць, да, там. У другі год накрывае дэпрэсія, у трэці яшчэ больш, пасля штосьці там адно вока расплюшчу, другое заплюшчанае у чужой роднай, як у кнізе вось тут, да? І ты як бы жывеш адначасова ў некалькіх месцах. Напрыклад, мы з Альгердам цяпер жывем у Берліне, і я сябе лаўлю на думцы, што я не разумею, што я жыву ў Берліне. Я не адчуваю сябе ў гэтым моманце, гэта размытасць, разумееш, хаця мы ўжо амаль 11 месяцаў жывем там. Таму неяк даць рады вось гэтаму адчуванню, неяк асэнсаваць, неяк самой сябе патлумачыць і неяк паспрабаваць выбудаваць гэтую ідэнтычнасць і знайсці зноў цэласнасць. Таму што я думаю, што мы, адна таксама з прычын, адна з праблемаў, мы вельмі раздробленыя. Мы не раздроблены не толькі грамадства, апазіцыя, але нашы асобы таксама ў нейкай ступені раздрабняюцца, мы рассыпаемся, там кавалачак застаўся, там кавалачак, тут і гэтак далей. І гэта такая спроба нейкай сабраць сябе ў гэтай кнізе, да? І ўпісаць гэты мой досвед выгнання у нагул у досвед сям'і, таму што ну, я ўжо 100 разоў сказала, гэта вясковая гісторыя, так? І нам падаецца, што вяскоўцы сядзелі заўжды на сваім месцы, прыгонныя гэты, куды яны пададуцца, каля сваіх гародаў, хатаў і гэтак далей. Але аказваецца, што вялікая гісторыя кідала не толькі нас, не толькі беларусаў 2020 года, але і раней, разумееш, і проста сказаць, што да, вось такая на гісторыі, впісаць сябе ў гэтай, стаць цэласнай таксама. Гэта была моя мэта. Адказала твоё пытанне? Не забылася. Так, якое было пытанне? Дзякуй, Юля. Можа быць, таксама прачытаеш некалькі тэкстаў акурат з апошняй часткі з эміграцыйнага перыяду. Ну, давай, просто так, што я там бачу? Ці не? Ну, давай. Мы з Альгердам з'ехалі ў 2020 годзе ў аўстрыйскі Грац. Вось адтуль верш, Юля, Грац, Аўстрыя, 2022. І, у прынцыпе, вершы ў гэтай частцы, ты кажаш, там, 23-24, у прынцыпе, напісаліся з 20-го года пачынаю, ну, напэўна, з 21-22 года. Яны ўваходзілі таксама, некаторыя з іх уваходзілі ў іншыя мае кніжкі, але я іх ставіла сюды, таму што яны вельмі добра пасавалі. Жыву, як на залітай сонцам паштоўцы. Рудая дахоўка камяніц, брукаваныя вулачкі старога места, вялікія вокны, якія, магчыма, некалі высоўвалася рука, вітаючы вызваліцеля.
А сярод горада гара, рака, спакой і ў куточку лібе грюсы. Я дасылала падобны ў турму, расквеціць шэрань няволі прыгожаю карцінкай. Не цесна на паштоўцы, але за яе межамі вайна і разбурэнне, агонь і грукат, пакуль далёкі. І на маім акне перад вачыма паштоўка іншая. На ёй заходзіць сонца над іншым горадам. Тралейбус туркусовы памахвае рагамі на прыпынку тым, хто не здолеў стаць ягоным пасажырам. Напружанні барвовая труба, аранжавы асфальт і надпіс «Купалінка». Гэта паштоўка з турмы, каб я не забывала, адкуль. Вось гэта паштоўка, якую мне даслаў мой брат Петро Марченко з турмы, калі ён быў палізняволеным у Беларусі. Давай яшчэ што-небудзь. Мы з Альгердам часта бярем удзел у розных літаратурных фестывалях, дыскусіях і так далей. І учора мы пра гэта гаварылі, пра ідэнтычнасць і пра нейкія ярлыкі, які на нас хочуць навешваць. Але і мусім гаварыць пра гэта таксама на замежных мовах. Юля Залатурн, Швейцарыя, 2023. На сцэне змяншайся, спрашчайся, залазь у цесную ракавінку чужой мовы, чужога ўяўлення пра цябе. Высовай рожкі адказаў асцярожна. Свой дзікі арэал акрэслівай без лішніх падрабязнасцей. Усе скаргі хавай глыбока ва ўласным целе, каб не напужаць і не стаміць часова важных да іншароднага. Ты зможаш выпрастацца да чалавечай формы праз гадзіну і зноў зрабіцца нецікавай. Дзякуй. Так, што нам яшчэ? О, давайте. Пра нямецкую мову я ўчора не чытала. Чытала. Пра нямецкую мову я чытала падчас ночы паэзіі. Не будзем тады, да? З Альгердам мінулы год, з 2023 па 2024 год, мы жылі у Гамбургу. І так, мы жылі ў Гамбургу, і ведаеш, я ўсё шукала нейкія прызнакі Менску там, да? А гэта такі заходні нямецкі горад, дзе ўсходняй Еўропы фактычна проста не існуе для іх. Гэта горад арыентаваны в асноўным на ЗША, і я шукала што-небудзь такое звязанае з Беларусю, з Менскам і так далей, і я гэта знайшла. Хто шукае, той заўсёды знойдзе. Ну, ты зараз пачуеш, дзе я гэта знайшла. Людзі, Гамбург, Мінск, Германія, Беларусь, 2023-1941. Дай хоць намёк на яго. Прашу гэты горад. Такі заходні, такі паўночны, такі, да мяне, халодны. І ён паказвае мне татуіроўкі на латунных тварах камянёў спатыкнення. Ermordet in Minsk. Людвіг, Марта, Герда, Элен Вайс. Гладкі квадрат сям'і трымаецца разам за вуліцу, дзе мы цяпер жывём. Гердзе было 14, калі ў 36-м яна з'ехала в Амерыку і, не стрываўшы разлукі, вярнулася. Ermordet in Minsk. Эган Якобсон здымаў пакой у доме, дзе я вучуся гаварыць па-нямецку. Sie sind für den ordnungsgemäßen Zustand ihrer Wohnung und das Erscheinen ihrer Angehörigen bei der Meldestelle verantwortlich. Ermordet in Minsk. Луіс, Эдна, Сюзанна Бэр. Ваши імёны чытаю, калі апусціўшы вочы, брыду у клініку Wonderful Smile. Валізу або заплечнік, вагой до 50 кілаграмаў, пару рабочага абутку, 2 пары шкарпетак, 2 кашулі, 2 пары нацелева, камплект працоўнага адзення, пару камплектаў пасцелі, міску, конаўку, лыжку. Кожнаму з іх дазвалялі ўзяць. У лістападзе 1941 года на Ганноверскі вакзал. Ключ ад замкнутай кватэры належала здаць у найбліжэйшы пастарунак і сесці ў цягнік да мінскага гета. То бок тут я спрабую таксама знайсці нейкія знакі ў тым горадзе, дзе я жыла.
Вось, не знаю, чытаем далей ці пагаворым, што нас Не, там з часам? паговорым. Насамрэч, я думаю, што зараз некалькі рэчаў пра, можа быць, далейшы лёс гэтай кнігі, што яе чакае, на што ты спадзяешся, вось, і проста нельга не заўважыць, што ты, тым больш ты жывучы цяпер у Нямецчыне, і наогул, як сама згадвала ўжо, удзельнічаеш у літаратурных фестывалях, відавочна цябе перакладаюць, кнігі білінгвы выходзяць у цябе, так, вось апошнія, напрыклад, гэтыя, так. І якія перспектывы з гэтай кнігай, і як ты думаеш, у цэлым, такая шмат у чым вельмі беларуская гісторыя, зразумела, вельмі прыватная гісторыя, не ведаю, дзяўчынкі і жанчыны з Беларусі. Наколькі яна можа быць цікавай акурат у перакладзе еўрапейцам, да? Наколькі гэта кніга впісваецца в еўрапейскі контекст. Да, безумоўна, я ўжо ведаю тут погляды, значит, а хто ж, калі не мы еўрапейцы, зразумела, ну маецца на увазе, скажем так, заходнюю Еўропу, допустим, возьмем гэта так. Назовем. Але усміхаюся не толькі таму, што ты, так, адна прычына по гэтаму слово еўрапейцы, так, але практычна слова ў слова такое самае пытанне мне ўчора задала Марына Шода пра вось гэтую кніжку, так, і можа быць я скарыстаюся тым адказам, а пра еўрапейцаў ты ўжо сам паправіўся, так, беларусы гэта еўрапейцы, не трэба тут нічога прыбядняцца, наша не толькі тэрыторыя, але наша гісторыя, наша культура гэта частка еўрапейскай гісторыі і культуры. І гэта таксама адзін з пастулатаў, я не ведаю, адна з ісцінаў, якую мы з Альгердам пастаянна даносім да заходняй публікі. Што тычыцца нашага... Вам трэба яшчэ і беларуса павучыць. Тут такіх, як я, невукаў, от такіх от ужо. Вучым, як ты бачыш. І ведаеш, і ўчора я таксама расказвала пра тое, што для Нямецчыны, напрыклад, калі мы гаворым пра яе, але не толькі для Нямецчыны, для шмат якіх заходнееўрапейскіх краін гэты досвед іміграцыі, досвед выгнання зусім не новы. Не новы у больш далёкай гісторыі і ў нядаўняй таксама. Калі мы з Альгердам удзельнічаем у дыскусіях або фестывалях, мы таксама часта трапляем у кампанію іншых такіх самых выгнанцаў, напрыклад, з Афганістана, Сірыі, з Ірана, you name it. Да? Людзі з падобным, можа быць, нават там страшнейшыя умовы, разумееш, чым беларусы, і часам нам крыху так сорамна, што там жанчына з Афганістана... То бок вы не занадта пабітыя, да, нейкія, так, занадта цэлыя, да, не без ног, не без рук. Вот але мы, конечно, не меряемся сваімі пакутамі, я думаю, што гэта не трэба, але у Нямецчыне нават ёсць частка, разумееш, у Нямецчыне ёсць такі для нас крыху дзіўная школьная сістэма, калі хтосьці ідзе ў школу, хтосьці ідзе ў гімназію. Да? І, напрыклад, у гімназіях у іх прысутнічае, наколькі разумею, у курсе літаратуры такі раздзел, як літаратура выгнання і літаратура экзілю, і яны вывучаюць як уласную літаратуру пра гэта, напрыклад, Гайне, так? Але так і нейкіх выгнанцаў у Нямецчыну, якія пішуць, напрыклад, па-нямецку. Гэта і туркі, не то, што ну, нагул іміграцыі таксама, да? Досвед страты сваёй радзімы, або пераезд, або змена мовы, і так далей. То бок гэтыя тэмы для Нямецчыны, напрыклад, абсалютна не новыя. Гэта досыць такая стандартная тэма, на якую шмат хто піша, і, можа быць, і тут беларусы таксама свой голас устаўляюць, што мы ж хочам людзьмі звацца. Ну, можа быць, як бы ў гэтым, я не знаю. Зразумела, то бок ты працуеш у рэчышчы, як... Не то, што я працую, і разумееш, для мяне, нет, я працую, конечно. Это натуральна. Так, але для мяне гэта, конечно, не кан'юнктура, таму што я думаю, шмат хто з нас, хто спрабуе пісаць, мы не можам, ну, в сэнсе, гэта тое, што мы цяпер перажываем, гэта тое, што нам баліць, тое, што нас хвалюе, тое, што уплывае на наш стан і на наша жыццё непасрэдна. Таму, як бы, гэта не ёсць нейкая кан'юнктура, калі ты ні пра што іншае не можаш думаць. Але яно таксама тэматычна, яно трапляе і зразумела, і цяпер тэма уцекачоў, сірыйскіх уцекачоў, або афганскіх уцекачоў, або іншых, яна як бы гучыць і
і украінскія таксама, украінцы, якія пакінулі сваю краіну, таксама расказваюць пра свой досвед. І да, то бок это не ёсць чымсьці такім унікальным. То бок я не расказваю штосьці, ах, якія мы бедныя, несчастныя, а вы такія все тут зажраўшыеся, а мы такія без... Не, ну, в сэнсе... Пачакай, в гэтым я тебе не вінаваць. Добра, я зразумеў. Ну і з гэтай кнігай, я не ведаю, у нас Так, ёсць пра гісторыю, шанец, да, як бы працягнуць што далей, што далей з гэтай кнігай. Ну, калі вы будзеце раптам у Берліне 21 лістапада у Панда-платформа мы з Вольгай Падгайскай, крутой кампазітаркай, арганісткай, мы прадставім такое перфарматыўнае чытанне «Кровазварота», не цалкам, таму што кніжка вялікая досыць, аб'ёмная, можа быць, пару дзесяткаў вершаў мы з ёй пачытаем. Вольга стварыла музыку таксама. Вось, але кніга хутка выйдзе па-нямецку у выдавецтве «Эдысіён фототапета», дзе я выдавала таксама і мінскі дзённікі, выходзілі дзве мае іншыя паэтычныя кнігі па-нямецку. Вось, да канца года мусіць з'явіцца ў перакладзе Ціны Вюншман. Так, вось такі пакуль лёс, што там далей, не ведаю. Добра, дзякуй. Я думаю, таксама, вот у нас ёсць 10 хвілінак, можа быць, ёсць пытанні да Юлі па кнізе, не па кнізе, па жыцці. Дзякуй. У меня ёсць так пытанне менавіта датычнае, можа быць, вашага уяўлення пра паэзію, якая вам падабаецца паэзія, якія, можа быць, перад сабой вы ставіце патрабаванне да вашай паэзіі, каб яна вам падабалася, як гэта эвалюцыянавала і прывяло вас вось да гэтай кнігі, ці задаволены вы ёй, напрыклад. І наступная кніга, можа быць, якой мае быць, каб вам самой было цікава над ёй працаваць. Ну вось такого зместу пытання. Дзякуй за пытанне. Я пачала... Мне падаецца, вот я цяпер пачала думаць, што мне падаецца, што варта чытаць тыя кнігі, якія вучаць нас чытаць. То бок паэтычных кніг гэта асабліва тычыцца. Можа быць, нон-фікшн не ў такой ступені, але калі паэтычная кніга не вучыць цябе чытаць, тады, напэўна, яна не вартая гэтага. Вось, напэўна, такі вот, я зусім недавно сфармулявала для сябе такі крытэр. Можа быць, гэта лічыцца, што гэта занадта эксперыментальна. Можа, гэта хтосьці называе эксперыментальнай паэзіяй, гэтак далей, але вось гэта для мяне на дадзены момант важна. І я чытаю беларускую паэзію, але таксама чытаю паэзію практычна ўсіх тых мовах, якія мне даступныя. З нядаўна прачытанага, напрыклад, мяне вельмі ўразіла. Я буду чытаць невялікую лекцыю для адной школкі, для маладых як бы аўтарак, скажем так, які ж не выдалі кнігі з Беларусі і Украіны. І я для іх прыдумала такую тэму расказаць пра кнігі жанчын-паэтак, ну, это фемінісцкая такая штука, пра аўтарак з усяго свету, якія пішуць на складаныя цяжкія тэмы. І вось з тых, якія мяне ўразілі нядаўна, гэта, напрыклад, Дон Мічой. Гэта паэтка амерыканская, але яна мае паўднёва-карэйскія карані, і яна у сваёй кнізе, яна піша па-ангельску яе, хаця родная мова яе была карэйская, але сям'я пераехала ў ЗША, калі яна была такая даволі маладая. Вось, і яна пераасэнсоўвае гвалт, праз які прайшла паўночная Карэя ў 60-е гады. То бок нават не паўночная, прабачце, паўднёвая Карэя, менавіта паўднёвая Карэя, не паўночная. І вось яна піша пра памежжа паўночнай і паўднёвай Карэі і пра то, як там просто забівалі, выразалі людзей. Пра то, што падазравалі, што яны супрацоўнічалі з камуністамі. І пра то, як прыйшлі амерыканскія ўлады і гэтак далей. І вось яна піша пра гэта паэтычную кніжку. Таксама, можа быць, у Беларусі сказаюць, што это никакая не паэзія, што это такое. Ну, мала то, конечно, там рыфмы там зусім няма, але яна выкарыстоўвае дакументы, яна выкарыстоўвае вершы, яна піша нейкія маналогі сіротаў, якія выжылі, калі людзей расстрэльвалі і закапвалі ў ямах, то бок таксама нам досыць знаёмы сюжэт. Вось, вельмі цяжкая кніга, але для мяне таксама вельмі паэтычная. Таксама кніга Кім Хей Сун,
гэта зноў-такі паўднёва-карэйская аўтарка, якая напісала сваю кнігу па-карэйску, і кніга і Дон Мічо яе пераклала на ангельскую і атрымала за яе, яны атрымалі Грифін прайз, тую ж прэмію, што атрымала Вальжына Морт за сваю кнігу. Вось. І яна, напрыклад, таксама Кім Хей Сун, перакладзена на нямецкую, таксама зараз атрымала прэмію. Вось, я чытала кнігу па-ангельску. І называецца кніга «Аўтабіяграфія смерці». І яна, то бок, працуе таксама з паўднёва-карэйскай гісторыяй і расказвае, то бок, нават не расказвае, там ужо ўсё нашмат, гэта нашмат, як бы, у нашым разуменні больш паэтычная кніга, але якая складаецца з некалькі, па-моему, 41 частка, 41 голас гэтай смерці, і гэта 41 дзень, за які паводле паўднёва-карэйскіх уяўленняў душа пакідае цела, напрыклад. То бок яна працуе, так яна таксама спрабуе паразумецца са сваімі мёртвымі. Вось гэта, напрыклад, дзве кнігі, якія я прачытала, яны вучаць мяне чытаць. І вось гэта крытэр. Што тычыцца гэтай кнігі, я не да канца ёй задаволеная, ясная рэч. Рэдактар не дапрацаваў, ты зразумела. Не рэдактар, але агулам мне цікава проста працягваць штосьці, вось працаваць з такой, можа быць, формай. То бок больш канцэптуальныя рэчы, як я бачу, ты адгукаешся на гэтыя кнігі нядаўна прачытаныя, і, в прынцыпе, больш канцэптуальны падыход да зборніка паэтычнага табе блізкі і працягвае быць блізкім. Я правильно разумею? Так. Зразумела. Тут мала часу засталося, але, думаю, яшчэ пытанне можа быць. Калі ласка, хто яшчэ мае пытанне? У меня троху тэхнічнае пытанне. Ці ведаеце вы вёску Конанаўшчына? А які гэта раён? Напэўна, Брагінскі. Напэўна, ад нас была крышачку далекавата. Не, напэўна. У нас там крыху Ільічы, там, што там яшчэ? Што-то там такое. Так, не, я, на жаль, не ведаю. Вы адтуль, так? У меня адтуль тата, і мне было цікава, мне заўжды цікава і важна пачуць вось гэта слова Брагін. Бо маю таксама ўспаміны адтуль, рэдка нас туды вазілі менавіта з прычыны радыацыі і дзякую. Не, прабачце, на жаль, можа быць крышачку іншы бок. Ці будуць яшчэ пытанні? Значит, 4 хвіліны з табою. Слухай, трэба заўсёды даць людям. Может быть, я тады крышку хацела яшчэ пракаментаваць адну рэч. Пракаментуй. Мы не Давай, расказалі. на развітанне. Для тых, хто не чытаў, можа быць. Тут ёсць у канцы гэтай кнігі ёсць некалькі вершаў, якія, ў прынцыпе, вяртаюцца, напрыклад, Нойштадт Андердонаў. Гэта кніга сканчаецца вершам пра Нойштадт Андердонаў. Сканчаецца горадам, якім яна пачыналася. Таксама тут ёсць Зюдеррада, напрыклад. Гэта месцы, дзе былі мой дзед і бабуля Шура, таксама сестра майго іншага дзеда, дзе яны былі на гэтых прымусовых працах. І мы туды з Альгердам з'ездзілі. То бок, акрамя проста нейкай працы з дакументамі, мы таксама туды з'ездзілі, паглядзелі, як яно ёсць. Ну вы ж не папрацавалі там? Не, мы не працавалі. Яшчэ Ютербох. Яшчэ Ютербох, такі невялікі гарадок каля Берліна, у якім мой бацька служыў у арміі савецкай, напрыклад. Так, і гэта вельмі страшны горад, мы яшчэ туды паехалі ў лістападзе, ці, напэўна, гэта была вясна, можа быць, які-небудзь, штосьці не было, ні сонца, было холадна, і вельмі такое гнятлівае ўражанне, таму што там засталіся адны пустыя казармы, дамы, дзе жылі афіцэры, і так далей, і гэта... Ну, не все, что все расцягнули. Да. Рабочий что-нибудь, да. Ну, то бок, і рэальныя фізічныя вандроўкі таксама ёсць часткай гэтай кнігі. Гэта кніга пра дарогу ад дому доўгую. Дзякуй вялікі, Юля. Дзякуй вам. Дзякуй фестывалю «Прадмова». Кнігу можна купіць, «Кровазварот» на
стэндзе, не стэндзе, як на стале выдавецтва Янушкевіч, кнігу «Воўчыя ягады», на стале выдавецтва «Вясна», мінскі дзённік на стале выдавецтва «Скарына» і вось гэтую кнігу, фотакнігу пра Менск таксама ў Скарыны. Зараз я іх вярну. Калі у вас ужо ёсць асобнікі, купляем другі ў падарунак сваім сябрам і знаёмым, безумоўна. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Юлія Тимофеева, Влад Лянкевич, яшчэ раз падзякуем. Сябры, калі ласка, не разыходзьцеся праз
Дякую вялікі. Я паспела першую взяць телефон і тым функцію модератора. Я буду в основном задаваць пытанні, з разумным выборам, хістаць галавой, пазнаваць пэўныя штукі, а калі без то нам складана... Опыт Сократа, то там на сустрач пытанні вещь. Можна ж адказаць пытаннем на пытанне. І так да бясконцасці. Гэтую рэгрэсію мы дзіўным з Паўлам у тым плане, што мы прэзентуем, якія тут на прадмове ўжо распрададзены. Гэта нас, канешне, пазбаўляе, ведаеш, гэтай прыклай прыкі, як расказаць, каб людзі пабеглі адразу купіць кнігі, мы вольныя, Павел. Гэта філасофія, як мы любім. Абсолютно. Але ёсць такі нюанс, які, конечно, важна абгаварыць, што мы маем дачыненне да выхаду. На жаль, мы іх не пісалі. Пачуваць там, конечно, з гэтай навукі, але мы яшчэ і не маемся ніякага дачынення. Шчасце, тут класікі, а мы яшчэ... Гэта значыць, што ніякага дачынення да пісання гэтых кніг. Але у сувязі, што няма пераклада, няма асноўнага, то мы ўпісалі правесці гэтую імпрэзу, стварыць нарэшце цесным, як на сімволуме, да, такім пра філасофію. Віна не хапае ізюма. Да, тому што арганізатары не дапрацавалі. У зваротнай трэба абавязкова пазнаць пункт. Калі трішачку сур'ёзна, я прапаную з першай кнігі гэтай серыі, альбом можа даваць не так хутка, огул, сцісла, што гэта за серыя чалавечай душі,
якія тэксты туды пускаюцца, што выйшла, можа у цябе ёсць нейкая лідарская інфармацыя, што плануецца, што на адраджэння ўжо там вось яно яшчэ з друкарні вам прывезлі. Новая кніжка будзе на варшаўскай мове. Все побачимо, але може штосьці яшчэ ёсць, калі ласка. Ну так, з аднаго боку мы сапраўды ніякага непасрэднага да гэтай серыі, і гэта нам быць цалкам аб'ектыўнымі, без да таго, што гэта за як яна адбываецца. Хочу нагадаць, што з'явілася ўжо даўно, што нават ужо усе памятаюць, але гэтая серыя была запачаткавана яшчэ ў 90-е гады, і яе першыя выданні выдаваліся яшчэ калі у Менску існаваў такі паснапамятны фонд Сороса. То бок уже і чытачы самі паспелі стаць класікамі. Ну так, гэта такія легенды рускай гісторыі, вы не ўсе гэта памятаеце. Спачатку гэтая серыя абмяркоўвалася і запланавалася як адным з асноўных перакладчыкаў гэтага праекта, так і выдаўцом, якім пачынаў гэта ўсё, Зміцер Колас, як спроба стварыць беларускі філасофскі канон. Справа ў тым, што ў Беларусі заўсёды, ну, як зразумела, у каланіяльнай прасторы все сур'ёзныя філасафічныя тэксты мусілі прыходзіць толькі праз рускія пераклады. Ніякіх сур'ёзных перакладаў праз беларускую мову не існавала. Там смеху варты пару перакладаў Карла Маркса, якія зрабілі там 30-е гады на беларускую мову. Гэта хутчэй такія зноўкі былі пераклады з расійскай, то есть другасныя пераклады. Ну і павінны былі ў нейкі момант там вось адлюстраваць эту інтэрнацыянальнасць, што вот у нас ёсць класікі марксізма і па-казахску, і па-беларуску, і карацей вось все народы СССР дружна чытаюць марксізм і ленінізм. Вось, а натуральна, калі казаць не тое, што пра нейкія новыя кніжкі філасофскія, а нават самую такую суворую філасофскую класіку па-беларуску, яе папросту нельга было ўявіць, таму што ніхто гэтым ніколі сістэматычна не займаўся. І кагосьці магло б праз гэта ўжо апусціцца рукі, але не ў беларусаў. І вось, пабачыўшы перад сабой такую грандыёзную задачу, яны проста закасалі рукавы, і ёсць задача, трэба вырашаць. І пачалі з перакладу некаторых базавых тэкстаў. Ну вось тут якраз вы бачыце такую панараму таго, што ўжо было выдадзена вось на самым версе тое, што выдавалася яшчэ ў тыя гады. Зараз ёсць перавыданне, але першыя выданні выходзілі яшчэ ў 90-е. Вось пачыналася гэта, напрыклад, з такога вядомага твора, як «Уладар» Нікала Макіавелі. Таксама, бачыце, там былі і старагрэцкія філосафы, і больш, скажем так, і сярэднявечныя філосафы. І пасля дадаліся нямецкая класіка і Дэкарт. То есть, такія кнігі, якія для філасофскай школы, да, для філасофскай падрыхтоўкі, базавыя проста. Да, іх там мусіць ведаць кожны філосаф, як, не ведаю, там інжынер мусіць ведаць сапрамат. Да, без гэтага няма чаго рабіць у прафесіі, што называецца. Таму гэтая серыя ўжо сама па сабе такая вартая павагі проста праз узрост, колькі яна існуе і колькі яна робіцца. Але хачу падкрэсліць, што вялікі даробак да гэтай серыі мы бачым менавіта ў апошнія гады. Апошнія 5 гадоў, як аказаліся, вельмі плённыя для філасофскіх перакладаў.
І вось шмат навінак з'явілася і працягвае з'яўляцца вось літаральна дні на сотні. Ну, правильно, сова Міневры прилетая у прыцемках, таму самы час для філасофскіх перакладаў. Тут не паспрачаешся. Само існаванне гэтай серыі столькі гадоў высілкамі вельмі невялікага кола людзей ўжо так сталася значнай падзеяй. Гэта ўжо свая ніша, і сапраўды гэта фармаванне філасофскага канону, але раз-пораз гучалі розныя думкі наконт напаўнення гэтага канону. Ну, бо заўсёды ўзнікае пытанне, чаму былі выбраныя менавіта гэтыя кнігі, а не гэтыя. Ну і калі мы нават паглядзім насамрэч на вось гэтыя пералікі, то тут у любога чалавека там нават не з філасофскай адукацыю могуць узнікнуць пытанні. Чаму менавіта гэты дыялог Платона, напрыклад, узяты? Дзе дзяржава, да? Дзе там законы, дзе апалогія Сакрата, дзе наше ўсё? Гэта пытанне, натуральна, трэба задаваць там не біосам, нават не перакладчыкам, таму што ў адны рукі цяжкавата гэта ўсё перакладаць, вядома, але можа ты некалькі словаў скажаш, можа ты ведаеш, праўда, па якіх крытэрах адбіраюцца тэксты ў гэтую серыю, асабліва калі гэта не як у Паўлюка Багрыма адзін вершык, да, там поўны збор сачыненняў многоуважаемого Георга нашего Вільгельма Фрыдрыха Гегеля, ці яшчэ каго-небудзь. Ну, так здарылася, што я сапраўды трохі ведаю пра тое, як адбіраюцца кнігі, і маю камунікацыю з людзьмі, хто гэтым займаецца, і таму трошкі пра гэта ведаю. Глядзіце, сам па сабе вось гэты спіс, ён не прэтэндуе на нейкую аб'ектыўнасць, да, вось што там перакладаць. Пытаеце, там, чаму няма дзяржавы Платона? Па-першае, яна не дзяржава. Хоць там нашы украінскія калегі таксама перакладалі як дзяржава, але гэта не дзяржава. Найбольш адэкватны пераклад гэта рэспубліка, як бы пры ўсіх хібах гэтага слова. Палякі пакідаюць рэспубліка, наколькі я памятаю, не? Ну так, гэта лацінскі пераклад рэспубліка, да, і так пераклалі рымляне ў свой час, і ў гэтым сэнсе яны мелі большую рацыю, чым тыя, хто перакладаюць за state, напрыклад. Таму што там все ж таки не столькі пра дзяржаву у сэнсе вось гэтага гоббсавага левіафана, які дамінуе над грамадствам, стварае нейкую вось гэтую істоту, якой трэба пакланяцца, якой трэба прысягаць, дзеля якой трэба ісці паміраць, ну і гэтак далей. А хутчэй пра антычнае разуменне вось гэтай грамадскай дамовы, калі народ як бы збіраецца, стварае вось гэтую супольную форму жыцця, арганічную форму жыцця, прыродную форму жыцця, і яе як бы развівае ў імкненне да агульнага дабра, да агульнай справядлівасці, як вызначаў Арыстотель. Вось, але не пра гэта гаворка, агулам, як выбіраюцца тэксты. Па-першае, тэксты выбіраюцца на суб'ектыўны, але тым не менш, на мой погляд, добры густ перакладчыка. То есть ён сам вызначае, які тэкст яго чапляе, да, вось, чтобы адкуль ён адчувае выклік, да, вось, ну, напрыклад, бачыць, што не хапае там нямецкіх гэтых класічных філосафаў. Ён пачынае іх перакладаць. Там Шеллінг, Гегель з'яўляюцца сярод гэтых аўтараў. Кант, да, вось, самыя такія вядомыя нямецкія класікі. Потым там але не класічныя творы. Але не самыя базавыя класічныя творы. Гэта ўжо наступнае, што я хацеў сказаць. Акрамя таго, што аўтар чапляе той ці іншы там аўтар і ягоная творчая спадчына, сам фармат, у якім паўстала серыя, пачынае трохі дыктаваць адбор тэкстаў. Калі вы паглядзіце, самі гэтыя кніжкі невялікія. Яны такога дастаткова маленькага фармата,
мягкай вокладцы і звычайна там каля сотні, ну, туды-сюды вагаецца колькасць сторонак. Гэта азначае, што Это такі TikTok фармат? ну, можна, конечно, вымяраць з моднымі сучаснымі тэндэнцыямі, але трэба сказаць, што не ўсе філосафы не заўжды пісалі вось гэтыя тоўстыя таміны, якімі любяць пагражаць студэнтам розных там універсітэтаў, што вось вам гэта ўсё давядзецца прачытаць. Не, філосафы яны па-рознаму як бы пісалі розныя тэксты. І адпаведна у кожнага філосафа, нават у самага такого там пісучага тыпу там Гегеля ці Маркса, да, вось, которые маглі такімі тамінамі выдаваць свае думкі, заўсёды знойдуцца тэксты больш-менш фарматныя, то есть больш-менш невялікія па колькасці сторонак, але якія маюць тым не менш нейкую канцэнтрацыю думкі, якія робяць гэтыя тэксты пазнавальнымі і ну такімі, ведаеце, як калі вы прыйдзеце ў галерэю жывапісу, там можа быць цэлы пакой нейкага мастака, і там будуць нейкія там шэдэвры, якія там 6 на 3 метры, вакол іх можна хадзіць цэлы дзень, а ёсць такія невялічкія замалёўкі, дзе толькі там ось трэба падысці і нахіліцца, каб пабачыць, а што там хацеў выказаць мастак. І часам гэтыя замалёўкі як бы не саступаюць вось гэтым вялікім карцінам, каб вось пасякнуцца гэтай энергетыкай ці там гэтым вось адчуваннем свету, які хоча прадэманстраваць мастак. І тое ж самае з філосафамі. То есть і можна, канешне, наракаць, што там не пераклалі тую ж рэспубліку Платона ці не пераклалі фенаменалогію духа, аб якую звычайна все ламаюць зубы, хоць і ведаюць, але рэдкі той сокал, які даляцеў да сярэдзіны фенаменалогіі духа, ці хаця б да яе першай траціны. Вось, і таму адбор адбываецца так, што перакладчык адбірае цяпер ужо больш тэксты, якія фарматныя. То есть вось тэксты вядомых знакавых філосафаў, але якія вось пасуюць пад гэты фармат умоўна 100 плюс-мінус сторонак. Вось, якія можна перакласці і праз якія можна ўжо стварыць уражанне пра філасофскую там, пазіцыю, філасофскія погляды нейкага аўтара. І адпаведна гэта цягне за сабою і разнастайнасць аўтараў. Ну, калі мы паглядзім, ну, Платон, я лічу, наогул звышпрыдатны для маркетынгу аўтар, невялікія дыялогі ідэальна пасуюць, можна кляпаць кніжкі просто тоннамі, да, вельмі хутка. І кожную за такое імя. Але тут, наколькі я памятаю, там у серыі адзін дыялог толькі. Таму што, зноў-такі, зроблена на разнастайнасць. Ну так, там адзін дыялог Філіп, але у Платона лепшы лёс у беларускай культуры, чым у астатніх, бо у свой час такі эмігранцкі перакладчык Ян Пятроўскі, ён пераклаў досыць шмат Платона, там і дзяржаву ён таксама перакладаў у тым ліку. У яго, можа, не самыя ідэальныя пераклады, вось там з пункту гледжання можа быць там перакладчыцкай агульнай культуры і не заўсёды, можа быць, гэта быў пераклад з арыгіналаў, а не з падрадкоўнікаў. Вось, але тым не менш ён пакінуў пасля сабе вось такі там 4 таміны перакладаў. І ў гэтым сэнсе Платон ну, такі яшчэ больш-менш з беларускім гучаннем філосаф. Вось, іншым філосафам куды менш пашанцавала. Таму тут перакладчык мог мець такую раскошу, перакласці адзін дыялог і сказаць, ну, вось пакуль з Платонам можна паставіць кропачку. Ну, цудоўна. Затое ты ж зразумеў мой заход. Любыя філосафы мусяць пачынаць ад грэцкай філасофіі як-небудзь. То і я вось тут да Платона дачапілася, а цяпер мы можам перайсці нарэшце да тых кніг, якія выйшлі адносна нядаўна, ну, прынамсі, якія вось тут анансаваныя, хаця, ў прынцыпе, тут і Бохвіца таго ж можна было залучаць у гэтую ж галерэю. А мы і залучым, я вон нават картинку поставіў. Так что все нормально. Давай пачнем тады з Бергсона. Я
па шчырасці скажу, што вось гэтая падборка гэта адзін з маіх універсітэцкіх жахаў, таму што Вітгенштайн, мякка кажучы, не самы просты філосаф для папулярызацыі, для таго, Так зараз парадоксаў пачнём з Бергсона, але Вітгенштайн. Ты бачыш, гэта вот просто надо мной вісіць цень Вітгенштайна. Вось з гэтых трох адансаваных, да, Інгарден, Бергсон і Вітгенштайн, мне здаецца, Бергсон самы такі прыдатны для проста чытання, непрафесійнага чытання. Ну, Нобелеўскі лаўрэат па літаратуры, між іншым. То есть уявіце сабе філосафа, які атрымаў прэмію па літаратуры. Ну, Сартр, Камю. Ну, вось Сартр, Камю, але яны сапраўды больш там, можа быць, трапляюць у жанр такой белетрыстыкі пры ўсіх, пры іншых. А Бергсон атрымаў Нобелеўку, калі это яшчэ не стала мейнстрымам, што называецца. Гэта быў там... Вось не разабраліся, памылкова ўручылі, забраць нельга. Да, глыбокі там, здаецца, 1912 год, ну, недзе такое яшчэ там, па-моему, Першая сусветная не пачалася. Але ўжо на той момант Бергсон быў такі філосаф, які умеў пісаць філасофскія тэксты так, што ім зачытваліся, ну, вот просто як зараз нейкімі там бульварнымі раманамі. То есть ён так умеў выкладаць гэтыя думкі, што нават якая-небудзь ягоная канцэпцыя творчай эвалюцыі, якая павінна была там распавесці вось тое, як філасофія жыцця, творчыя імпульсы прасякаюць космас і робяць сінергію ўсяму чалавечаму свету і як бы універсуму, яны чыталіся, як быццам гэта там якая мадам Бавары. І вось тут просто, што цікава, выбрана не самая яго, можа быць, вядомая кніжка, не самая вядомая работа, але адна з такіх вельмі характэрных пра смех. Вось у нейкі перыяд філосафам стала вельмі цікава, быў такі чэлендж модны філасофскі, разабрацца, адкуль бярэцца смех, што это наогул такое. Гэта вось штосьці такое універсальнае, прыроднае, ці гэта вось тыпова чалавечая з'ява, якой больш ні ў кога няма, там, ні ў жывёл, ні ў Бога, ні ў анёлаў, ні ў іншапланетнікаў, да? І вось Бергсон якраз быў адным з тым, хто адказаў на гэты чэлендж і паспрабаваў напісаць сваю версію адказу на пытанне, што такое смех і якое ён мае значэнне для чалавечай культуры. Атрымалася вельмі такая інтымная кніга пра чалавецтва, пра нас, пра нашы вось гэтыя ўнутраныя розныя падставовыя рэчы, якія робяць з нас, як не дзіўна, людзей. І смех тут вось з'яўляецца адной з падставовых, да, не выпадковых нейкіх, а падставовых рэчаў, без якіх чалавека ўявіць цяжка. І таму вось гэтая кніжка, яна шмат у чым, гэта такая філасофская рэфлексія над тэмай, што такое чалавек, тэма, якая, на думку Сакрата, з'яўляецца самай асноўнай для філасофіі, адказаць, што такое чалавек. Не ведаю, тебе даводзілася чытаць наогул гэтую кніжку у Бергсона? Я думала, наогул Бергсона гэта, шчыра сказаўшы, не самая раскручаная постаць у філасофіі. Ён, безумоўна, узгадваецца там ва універсітэцкім курсе, але вельмі на нашых шыротах, давай зробім такую агаворку, што ў нашых шыротах яго не вельмі любілі, таму што, ну што это вот там такое нейкае... Плыне жыцця і дастаткова. Філасофія жыцця, нейкі там Ніцше фашыст, да, там все эти романтычныя, сентиментальныя штукі, что-то яны там... Ну там ён звычайна ідзе ў пераліку і іншыя. Да, все камунізм там будуюць, а тут людзі невядома пра што пішуць. Таму, да, у нашых шыротах Бергсона не вельмі перакладалі, перакладаць яго асабліва сталі ўжо дзесьці у часы перабудовы, по-моему, недзе там, да гэтага это не быў самы такі папулярны, да, для
перакладу. Штосьці да рэвалюцыі, праўда, перакладалася. Ну, ён досыць цікава, дарэчы, уваходзіў у нашу інтэлектуальную традыцыю, хутчэй нават праз гісторыкаў, таму што ён адзін з ягонай працы адна з крыніцаў школы аналаў. І адпаведна, вось такім хутчэй бакавым пабочным шляхам ён у больш шырокі інтэлектуальны дыскурс, чым там філасофія, спецкурс па філасофіі першай паловы 20-го стагоддзя. Ну і калі я кажу наш, да, это трэба зноў-такі рабіць агаворку, што наш гэта значыць маскоўска-піцерскі варыянт, які даходзіў нейкімі хвалямі па вадзе, да, вось беларускіх і іншых правінцый гэтай вялікай імперыі. Натуральна, што цікавасць такая да Бергсона, агулам да філасофіі жыцця, гэта быў якраз пачатак 20-го стагоддзя. Тады гэта вельмі ішло всім вось па нерве проста. Вось все чыталі і пазнавалі як бы блізкія для сабе сюжэты. Потым, пасля таго, як цывілізацыя наша еўрапейская пагрузілася ў там шэраг войнаў, рэвалюцый і всего, ўжо стала як бы трошкі не да гэтага, як бы іншыя пачаліся клопаты, але вось на пачатку 20-го стагоддзя гэта вось выглядала як нейкае там адкрыццё. Вось, напрыклад, касмічная сіла творчасці, што вось творчасць людзей гэта тая сіла, якая можа там змяняць сусветы, што называецца. Адсюль можа нейкія там пачаткі вось всіх гэтых пасля гэтых нават навукова-фантастычных сюжэтаў, калі вось прагрэс чалавецтва звязваецца менавіта з нейкімі такімі ростам творчасці. Ну і яшчэ вельмі цікава, што зноў-такі ў нашай традыцыі вельмі часта французскія філосафы прэзентаваныя так званым экзістэнцыялізмам, і у асноўным акцэнт робіцца на такіх экзістэнцыялах, як там смерць, адчай, трывога і гэтак далей. І ў гэтым плане Бергсон такі, ну не тое, каб дае іншую візію, яны нават там па часе не так перасякаюцца, а просто нам дае магчымасць паглядзець на гэтыя экзістэнцыялы трошкі з іншага боку. Ну так, альбо такі вось экзістэнцыялізм, альбо такі рацыяналізм дэкартаўскі, калі вось мыслю, значыць, існую. А натуральна, што Бергсон гэта сапраўды такое увасабленне філасофіі жыцця. Вось філосаф, які любіць жыццё і гатовы пра яго сапраўды пісаць розныя цікавыя такія філасофскія разважанні, якія не проста банальныя там канстатацыі жыццё добрае, да, смерць кепская. Да, вось, а менавіта разважаць над такімі невідавочнымі бакамі існавання, жыцця, што такое, і гэта, можна сказаць, такі светлы бок экзістэнцыялізму, да, вось, без вось гэтай трагічнай позы і пакутаў выбара і смерці, перад якімі нас ужо ставяць ліхалецці 20-го стагоддзя. Ну да, то бок не пра параненых партызанаў, якія позуюць па балатах. Я думаю, што у той час, які нам вылучаны, пра Бергсона мы і пра гэтую можам кніжку ісці далей. Ідзем далей. Што ў цябе там далей? Далей вось якраз Бохвіц у мяне атрымаўся. Вось гэта я проста паслухаю з цікавасцю, таму што я, напрыклад, нічога і ніколі пра гэтага чалавека не чула, толькі на віленскай прэзентацыі тое-сёе дазналася. Хто гэта, чаму ён патрапіў у гэтую серыю і што можа быць цікавым, калі мы чытаем гэтую кніжку? Ну, вось, як я ўжо казаў, трапіў ён праз суб'ектыўныя перавагі перакладчыка. І Фердынанд Бохвіц гэта такая частка, ну, можна лічыць амаль супольнай нашай такой інтэлектуальнай гісторыі, таму што, ну, гэта пераклад з польскай мовы, наколькі я помню, ці з лаціны, бо не помню, на якой мове пісаў гэты менавіта аўтар. Але што тут магло прывабіць, акрамя таго, што гэта яшчэ адно такое, можа, не надта вядомае, але для нашага рэгіёна знакавае філасофскае імя.
Таму што гэта у пэўнай ступені ўклалася ў тую логіку, якую апошнюю час пайшла вось гэтая серыя. Вы бачыце, там назва, да? Асновы думак і пачуццяў. То есть вось гэта такое балансаванне паміж рацыяналізмам і сенсуалізмам, можна так сказаць, да? Вось паміж сэрцам і розумам, у якім знаходзілася філасофія перадусім у 19 стагоддзі. То есть вось з аднаго боку такі бяздушны ў нейкай ступені, але проста пераконваючы сваім маштабам Гегель з яго вось гэтай абсалютнай логікай гісторыі, з гэтым абсалютным духам, які развіваецца і не пакідае цябе ніякай магчымасці адскочыць кудысьці ў бок ад гэтай махіны гістарычнага працэсу. І дзе ўсё разумнае сапраўднае, а ўсё сапраўднае разумнае. А з іншага боку, які-небудзь Кierkegaard, да, з ягонымі вось гэтымі скачкамі веры, з гэтым вось экзістэнцыйным адчаем, з тым, што як бы нейкая эмоцыя пераважае розум, і там жэст Авраама, які хоча забіць свайго сына, ён мае не меншае значэнне там для, ну скажем так, для жыцця і смерці чалавека, чым все гэтыя хітрыкі глобальнага розуму. Вось паміж гэтымі двумя рэчамі знаходзіцца філасофская думка, філасофскі роздум 19 стагоддзя. Як можна знайсці паміж імі баланс? Што в нас менавіта ад гэтай там лагічнай машыны, ад нейкага чыста рацыянальнай істоты, а што ў нас ад істоты, якая пачувае і праз гэтае пачуцце атрымлівае зусім іншае разуменне гэтага свету. Разуменне, якое, можа быць, часам дае не менш глыбокае асэнсаванне сябе і асэнсаванне гэтага свету, чым самая такая паслядоўная і халодная логіка. Таму вось тут двайны профіль для беларускага чытача. Па-першае, такое новае, малавядомае імя з нашай фактычна супольнай інтэлектуальнай гісторыі, бо ў тыя часы яго чытаць маглі нашыя продкі гэтага аўтара. Ён, в прынцыпе, хоць і, ну, можна сказаць, знаходзіўся ў інтэлектуальнай правінцыі Европы, але для свайго рэгіёна быў такім досыць і папулярным, можна нават сказаць, аўтарам. З іншага боку, гэта уваходжанне ў філасофскія спрэчкі 19 стагоддзя, вось у той вір інтэлектуальных дыскусій, які, в прынцыпе, не абышоў і нашу зямлю, і фактычна з'яўляецца такім цікавым тутэйшым адказам на вось гэтыя глобальныя філасофскія спрэчкі. Я ўпэўненая, што гэту кніжку напаткае той жа лёс, што і кнігу Андрэя Воляна у свой час. Я памятаю, калі тая выходзіла, то таксама быў такі розгалас, знайшлі нейкага, хоць прыцягнутага за вушы псеўдабеларускага аўтара, уключылі яго ў такую геніяльную серыю. Мы ўсе разумеем, што гэта па нацыянальнай квоце дабіралі, карацей кажучы, але час дакладней паказаў, што гэта зусім не так, што гэта вартая кніга, і яна ўжо сталася сапраўды вось тым канонам. Ну, калі мы кажам пра складанне філасофскага канону, то тут, безумоўна, вельмі важна і вось гэтыя карані нацыянальнай думкі, як яно выбудоўваецца, як яно перагукаецца з агульнасусветнай думкай. І ў гэтым плане, канешне, гэтая кніга Бохвіца — гэта сапраўдная і знаходка, і адкрыццё, і такі вельмі моцны унёсак у, уласна, не толькі у філасофскі канон па-беларуску, але і нацыянальны філасофскі канон. Ну і калі казаць пра Воляна, там і яшчэ трохі іншая гісторыя, якая якраз звязаная з тым,
станам інтэлектуальнай каланіяльнасці, у якой знаходзіцца беларуская гісторыя. У нас сапраўды такое адчуванне, якое відавочна індактрынаванае, што ну што там беларусы маглі агулам зрабіць за всю сваю гісторыю, да? Вось все самае добрае шло там з усходу, вся там асвета, а беларусы там в сваіх вёсках толькі лыка дралі ды лапці вязалі. Больш там нічога добрага не было. У той час, як насамрэч, калі глядзець на гісторыю, то працэс ішоў якраз наадварот. Гэта Іван і Фёдоровы прыязджалі з нашых земляў у Маскву, каб там кнігадрук пачынаць. І гэта Феафан Пракапович, які вучыў маскоўскіх цароў і стварыў асновы расійскай граматыкі. Вось, але тут не пра гэта, а пра тое, што часам нам падаецца, што нашы мысляры сапраўды былі ў такой ужо інтэлектуальнай правінцыі, што ну, акрамя мясцовых ваўкоў сапраўды ніхто іх кнігі нават і не бачыў. А я хочу нагадаць, што ў тыя часы, калі асабліва яшчэ і лацінская мова была такой універсальнай мовай інтэлектуалаў Еўропы, вось не было такіх дыстанцый, не было вось такіх межаў. І можна ўзгадаць, напрыклад, як той же Сымон Будны, да, ён быў вядомым палемістам, якога чыталі як там у Германіі, так і ва Францыі. То есть ягоныя вось гэтыя трактаты, разважанні пра, напрыклад, гэтую трыяду, да, троіцу, фактычна яны там перавыдаваліся дзесьці там в Швейцарыі. Яго лісты да гэтага Цвінглі і да яшчэ аднаго з вядомых гэтых рэфарматаў, ужо не помню прозвішча, яны фактычна былі такой палемікай інтэлектуалаў сваёй эпохі. Таму у гэтым сэнсе тут няма чаго казаць, што вось гэтыя нейкія сапраўды маргінальныя фігуры, якіх выцягнулі па нацыянальным прынцыпе, гэта ну, такія інтэлектуалы, вядомыя глобальныя інтэлектуалы свайго часу. Таму тут няма чаго саромецца нават. Дзякуй за гэтае адступленне. Праўда, у нас ужо атрымліваецца, ведаеш, такое ад старога талаша да казея малыша. Зараз дойдзем. Таму наступае, я спадзяюся, цудоўна, да. Гэта кульмінацыя нашай сённяшняй размовы і амаль кульмінацыя нашых з табой стасункаў, таму што ў цябе ёсць 3 хвіліны, каб патлумачыць мне і астатнім, чаму гэта адначасова жах любога студэнта, чаму гэта культавая кніжка 20-го стагоддзя і чаму на яе спасылаюцца ну, абсалютна ўсе. Ну, кароткі адказ таму што. А далей глядзіце падпункты. В прынцыпе, як слушна заўважаюць, кніжку Вітгенштайна «Логіка філасофскі трактат» можна прачытаць за 5 хвілін. Для гэтага дастаткова прачытаць пункт 1, пункт 2, пункт 3, 4, 5, 6, і на гэтым кніжка заканчваецца. І гэтыя пункты ну, прыблізна па адным сказе. Але ёсць нюансы. Бо фактычна вся кніжка і гэта і ёсць нюансы альбо каментары да каментароў, якія робіць Вітгенштейн да кожнага пункта. І гэтым ён з аднаго боку паказвае, што філасофія займаецца вельмі простымі і базавымі рэчамі. Але з іншага боку, у кожнай гэтай простай базавай рэчы ёсць столькі складанай вось гэтай раскручанай падаплёкі. Карацей, гіперссылкі прыдумаў яшчэ да таго, як гэта стала модным. Ну, можна сказаць і так. То есть гэта такі, можа быць, не самы звыклы спосаб чытання, але у яго можна ўцягнуцца, калі вы чытаеце тэзіс нейкі філасофскі, потым філосаф як вот такой сакратычнай манеры дакапваецца да нейкіх словаў з гэтага тэзіса, якія вам здаюцца самавідавочна, насамрэч не. Да? І пачынае іх тлумачыць. А пачаўшы тлумачыць гэтыя словы, ён вымушаны тлумачыць наступныя. І ў гэтым сэнсе вось такая ствараецца, ведаеце, такі хроніка ці вось як этот хазарскі слоўнік Упавіча, вось такая
палітра, якая пачынаецца з нейкіх, здаецца, невялікіх зачэпак, момантаў, але па сутнасці гэта энцыклапедыя, якая змяшчае ў сабе весь свет у мініатуры. Я ахвярую яшчэ хвілінкай, таму што мы не можам, калі кажам пра Вітгенштайна, не сказаць вось гэты пра адзін з галоўных месседжаў, гэта натуральна пра мову. І тут таксама наш кантэкст, чаму для нас гэта важна. Ну, гэты трактат якраз найменш пра мову, бо тут ён мову яшчэ разглядае як такую больш лагічную канструкцыю, больш цікавыя яго больш познія гэтай філасофскія даследавання. Але тут цікава тое, што Вітгенштайн задае альтэрнатыўны, як бы, вось, мала, можа быць, у нас папулярны спосаб філасофскага мыслення, характэрны для англасаксонскай традыцыі. Вось гэты аналітычны, больш такі пазітывісцкі падыход да філасофіі, дзе сапраўды можна асноўныя ідэі выкладаць у такой вось лагічнай, вельмі паслядоўнай, вельмі такой часам зануднай эрудыцкай манеры. І гэта ніяк вы не прачытаеце як белетрыстыку, гэта ніякі не Камю, не Сартр. Прэмію Нобеля па літаратуры. Па літаратуры там не выйграць, можа па матэматыкі яшчэ можна неяк туды уплямжацца, але не па літаратуры. Але гэта цалкам іншы падыход да напісання філасофскіх тэкстаў, і гэта як найменей той артефакт культуры, які трэба патрымаць в руках, а лепш пачытаць і не толькі тыя 6 тэзаў асноўных, але і каментары да іх. Ну і апошняя наша кніжка. Апошняя, так, у спісе, але не апошняя па значнасці. Можа, ты тады пра яе раскажаш, пра пераклады Інгардена? Ну, у цябе лепш атрымліваецца. Добра, будзем лічыць, што гэта быў добры перакід мяча. Значыць, апошняя кніга гэта таксама нетыповы Інгарден. Ну, пачнем з таго, што Інгарден, у прынцыпе, не самая тыповая фігура. Ну, толькі не для Польшы. У Польшы ёсць свой культ рамана Інгардена. Гэта самы вядомы польскі філосаф-фенаменолог. Ён наўпрост вучань Гусарля. Вельмі знаны не толькі ў Польшы, але, в прынцыпе, яго ведаюць все даследчыкі фенаменалогіі. І ён развіваў свой вельмі цікавы праект філасофскі, фенаменалагічны, але вось гэтая праца, яна такая вельмі, ну, не па-філасофску практычная, да, бо тут Інгарден спрабуе паставіцца да майстэрства перакладу, прычым, ну, перакладу як мастацкага, так і там навуковага, і паглядзець, што там сутнасна павінна быць у гэтым перакладзе, каб ён лічыўся перакладам. То есть гэта вось такі філасофскі погляд на тое, фенаменалагічны погляд на тое, а што такое пераклад насамрэч. Бо часам мы думаем, што гэта таксама банальная штука. Ну што пераклад? Вось адна мова перакінуў на іншую мову і все. Ну, чат GPT. Ну, чат GPT, ці Google Translate. Я это все разумею, але вось такого кшталту пераклад гэта механічная гісторыя, якая, канешне, можа нас задаволіць часта выключна ў такіх утылітарных мэтах. Калі нам трэба хутка перакласці штосьці там да, в краму зайсці, паказаць спіс прадуктаў, напрыклад. Калі нам зробяць такі штучны інтэлектуальны пераклад якой-нибудь мастацкай прозы, я не думаю, што вы атрымаеце вялікае задавальненне ад чытання гэтага прадукта. Просто таму, што пераклад гэта не толькі пра літаральны перанос значэнняў з адной мовы на іншую. Не просто там літаральнае нейкае пераказванне думкі. Да? Пераклад гэта, ну, па сутнасці, таксама нейкая такая жывая істота, з якой трэба працаваць, якую трэба выгадваць. І ў гэтым сэнсе для чытача пераклад гэта сапраўды штосьці такі цуд, які творыцца у супрацы аўтарам і ягоным перакладчыкам, які павінен прывесці нас у стан, ну,
як бы так адчуванне таго, што пераклад як меней не горшы за той тэкст, які яго натхніў. І вось якраз Інгарден спрабуе зразумець вось гэтую сутнасць пераклада, і гэта, я думаю, тэкст, які вельмі важны і вельмі практычна значны не проста для аматараў філасофіі, а для тых, хто сур'ёзна займаецца перакладамі. Ну, яго, в прынцыпе, можна ўважаць за такі падручнік. Ну, не подручник, давайте не будем там, да, это не навучальны дапаможнік, да, гэта не вось інструкцыя, як трэба пісаць пераклады. Гэта сапраўды філасофскі тэкст, але ён будзе вас вучыць таму, каб вы разумелі сутнасць таго, чым вы займаецесь, калі перакладаеце. Я і хацела сказаць, падручнік тэорыі перакладу. Ну, можна сказаць і так, але такім на вельмі высокім філасофскім узроўні. Гэта сапраўды пра сутнасці, пра сэнсы, а не пра практычныя хітрыкі, як там скарыстацца той ці іншай праграмай ці тым ці іншым інструментам, каб палегчыць сабе перакладчыцкае жыццё. Ну і давайте, у нас уже час, я так разумею, выйшаў, таму напрыканцы я проста анансую, да, праспойлерю, а што ж там далей чакаецца, і вось тое, што мы спадзеемся пабачыць у бліжэйшы час. Вось гэтая кніжка, таксама все ведаюць пра вядомы арганон Арыстотеля, меншая частка ведае, што гэта наогул такое, што туды ўваходзіць, што гэта не нейкая адна кніжка, а насамрэч так называлі 5 зусім асобна напісаных трактатаў, і вось з гэтых 5 трактатаў было выбрана некалькі, менавіта катэгорыі Арыстотеля, вельмі такі для яго праграмны твор, і герменеўтыка тут перакладзена, але гэта вось пра разумення, перегерменеяс, трактат, які часам можна лічыць трактатам пра мову, часам таксама трактатам пра пераклады, ну а часам такім разважаннем агулам пра мову. Але спадзяюся, мы пра гэта яшчэ пагаворым, не толькі мы, а стваральнікі ўсяго гэтага адсюда пагавораць потым. Галоўнае не забыцца пра іх запытацца карцінка. Карцінка, тут это шляхі спаздання ці што там на падваконні. Ну так, гэта вот відаць все катэгорыі арыстотэльскай філасофіі, бачыце, на там... Да, краніца — это важны момант філасофіі. І, дарэчы, звяртаю увагу яшчэ адзін момант. Бачыце, усе гэтыя цудоўныя ілюстрацыі, гэта вось таксама фірменны знак серыі, ёсць такі цудоўны беларускі графік, ілюстратар, які зараз жыве ў Швейцарыі і вось які дае свае вось гэтыя працы выкарыстоўваць для таго, каб ілюстраваць гэтыя выдатныя кніжкі. Дзякуй, Павел. Наш час цалкам вычарпаны. Прыемна было з табой паразмаўляць у такой ролі. Наш маленькі букток пра філасофскія кнігі заканчваецца, таму прыемна вам чытання. Гэтыя кніжкі даступныя, іх можна замаўляць на сайтах выдавецтва.
сустрэчу. Так? Можна? Окей. Давай. Ну і наша сёння у гэтым памяшканні заключная імпрэза гэта размова з выдаўцом Ігорам Івановым і драматургам Мікітам Ілінчыкам. Спектакль, паводле твора якога вы маглі наведаць яшчэ ў пятніцу і пад такой досыць правакатыўна-маркетынгавай назвай, як вельмі, як быць папулярным, калі табе няма яшчэ і 30. Тут не ўсе, канешне, праходзяць узроставы цэнз, але і тыя, каму крыху за 30, таксама цікавяцца, як жа быць папулярным. Так. Вялікі дзякуй. Вялікі дзякуй за запрашэнне, за магчымасць паразмаўляць. Вялікі дзякуй Мікіту за тое, што пагадзіўся. Ідэя гэтай размовы нарадзілася ў выніку шматлікіх размоваў, якія мы мелі з Мікітам у розных сітуацыях. І у мяне было вельмі моцнае адчуванне, што сярод нас, у беларускай супольнасці тут у Польшчы, ёсць вельмі моцны творца і паспяховы творца, чые спектаклі ідуць на самых розных сцэнах, у розных гарадах у Польшчы, на малых і вялікіх сцэнах, хто атрымлівае самыя розныя водгукі, рэакцыі, а нейкім чынам гэта ўсё не вельмі прабіваецца ў наш беларускі дыскурс. І Мікіту трэба выцягнуць у наш беларускі дыскурс. Але у той жа час у мяне было такое адчуванне, што ў мяне шмат пытанняў да самога Мікіты пра тое, як можна так хутка штосьці рабіць. І вот мы паразмаўляем, я не думаю, што ў нас будзе коуч session тут. Я не думаю, што Мікіта будзе нас вучыць, як быць паспяховым, але мне б хацелася крышачку зрабіць даследаванне ягонага ўнутранага света, але праз гэта паглядзець на тэатр і на беларускі тэатр і увогуле на тэатр як такі, на стварэнне чагосьці культурнага прадукта, ну і на нас, на гледачоў, якія спажываюць гэты культурны прадукт, пра гэта паразважаць. Мікіта, тады маё першае да цябе пытанне вельмі проста, як ты апынуўся ў Польшчы? Опынулся в Польше в 2021 году, потому что я выслал свою пьесу первую, которая называлась Dark Room, которую как раз-таки ваше издательство первое, кто издало ее в бумажной версии и перевело ее на белорусскую мову, потому что первый перевод был на польскую мову. И на ангельскую потом. И потом на ангельскую. То есть на третью, да, на третью мову. И это есть в Польше такой фестиваль «Награда драматургичное место Бydgoszczy Aurora». И надо сказать, что, конечно, драматургия в Польше — это очень важный элемент театральной жизни. И понятно, что невозможно сравнить подход к драматургии традиции белорусского театра, как он есть здесь, в Польше, потому что есть и Гдынская награда драматургичная, и Bydgoszcz, и Gliwice, и еще во Вроцлаве. То есть минимум я знаю 4 награды драматургические, где драматург, драматописарь, потому что в Польше это все-таки разные вещи, может выслать эту пьесу, свою пьесу и участвовать в этом конкурсе. И вот я выслал в награду драматургичная «Аврора», которую я тогда выиграл. Тогда предводителем жюри была Светлана Алексеевич. Так. Я бачу, ты здымки обошли интернет, где ты отрымливаешь. И получается, что это было очень важно для Польши, для польского театрального комьюнити, что вот есть такая награда, которую получает автор. И... Наколькі важная гэта ўзнагарода? Очень важная здесь Польша. Рэч у тым, што тут можа быць патлумачыць, што мы, можа быць, прызвычаіліся да таго, што вот ёсць нейкая прэмія, якая прыходзіць з сертыфікатам,
вялікі дзякуй, але прэмія Аўрора гэта і публікацыя гэтага твора на польскай мове, на ангельскай мове, і грошы таксама, якія дапамаглі. Ну, во-первых, каждая премия, они производят своего рода такую продюсерскую деятельность. Так. То есть им очень важно продвигать своих авторов, им очень важно гордиться за своих авторов, поэтому они сразу же печатают такой сборник текстов, который вошел в шорт-лист. Так. То есть каждый год входит 5 пьес из разных стран, в том числе и Польши. Дисквалифицирована Россия, то есть, в принципе, со всех стран Так, Европы можно прислать туда пьесу. И они переводят это на польский и переводят это на английский, то есть сборник выходит на 2 языках, и этот сборник они дальше высылают в все театры Европы. Так. То есть не только Польши, а все театры Европы, и они занимаются таким, можно сказать, театральным драматургическим продюсированием. Плюс, безусловно, в театральном комьюнити Польши очень важно иметь такое CV проверенных наград. И, конечно, «Аврора», она дала мне просто какие-то возможности. То есть это такая обманка, с одной стороны, но люди понимают, что вот у тебя есть награда, значит, на тебя можно положиться, потому что ты интересен, и вот я хочу с тобой познакомиться и сделать с тобой проект. И таким образом, благодаря этой премии у меня было несколько проектов. Например, у меня был проект в Театр Великой оперы Народова в Варшаве. Это большой оперный театр, то есть я работал как драматург при опере. И из недавнего это вот «Unpacking». Это копродукция Театра Драматycznego и Театра Współczesnego во Вроцлавию. И это все благодаря этой премии, то есть люди вышли на меня через эту премию. І таким чином ти апынуўся ў Польшчы, і таким чином ти таксама патрапіў у беларускае кола, таму што прыкладна ў гэты час ты таксама выслаў свае 2 п'есы «Darkroom», я выбачаюся, так п'еса называецца «Fucking in Brussels». Ты выслаў нам у анталогію беларускага гей-пісьменства, і яны былі перакладзены на беларускую. Да, я выслал вам, но у вас не было написано, что вы принимаете пьесы. Вось, гэта, дарэчы, такая цікавая рэч, што мы сапраўды думалі пра паэзію, прозу, мы зусім не думалі пра драматургію, і Мікіта просто парушыў усе нашыя шаблоны. Мы закахаліся ў тэксты. Вось. Мы закахаліся ў іх яшчэ таму, што там была методыка, адразу, з якой я ніколі не сутыкаўся. Распавядзі, калі ласка, пра сваю методыку, пра мультымедыйнасць гэтых сваіх тэкстаў. Ну, да, я, с одной стороны, тоже работаю в каком-то классическом жанре, но часто работаю, как я это называю, такая перформативная драматургия, либо диджитал-драматургия, и я начал заниматься ей с 2020 года, потому что, с одной стороны, это год ковида, с другой стороны, это год протестов в Беларуси, и мне хотелось создать текст, который я понимал уже, что вряд ли он получится в театре, его выставить. И во время ковида, когда ты проводишь еще 24/7 своего времяпрепровождения, держа телефон в руке, ты понимаешь, что это такой проводник. И я начал писать пьесу в телефоне на тот момент, скидывая огромное количество ссылок, добавлять какие-то приложения, проходить какие-то задачи. То есть мне хотелось приблизить не только белорусского зрителя, но и вообще европейского зрителя еще ближе, чем сцена, еще ближе, чем просто текст, а чтобы этот текст был, скажем так, кликабельным, но не в том понимании, что по просмотрам, а в том, чтобы действительно зритель, который будет держать в руках там телефон либо компьютер, чтобы он действительно окунулся в структуру этого текста конкретно, чтобы он проходил какие-то задачи, чтобы он переходил по ссылкам, чтобы он составлял. То есть такая интерактивность с этим текстом была.
И вот да, этот текст Darkroom тогда и выиграл в 2021 году Аврору. Ну да, это вот такой метод, который дальше стал основоположником для других моих текстов. И в какой-то степени это тоже новый язык в плане драматургии, как оказалось. Так. Ось менавіта на гэта і звяртаюць увагу крытыкі, тое, што я чытаў і слухаў пра Darkroom, вот на гэта і звяртаюць увагу, што Мікіта прапанаваў вельмі інавацыйную методыку драматургічную, як аказалася для нас. Для нас у выдавецтве было цікава працаваць з гэтымі тэкстамі, таму што нам трэба было, напрыклад, вырашыць, што нам рабіць з ілюстрацыямі, на якія распаўсюджваюцца аўтарскія правы, напрыклад, ад Диснея. І мы, канешне, мы не маглі спадзявацца, што мы выкупім правы там ад Диснея так хуценька, так? Вось. Або ты адсылаўся на відэа ў Ютьюбе, як мы паставім у папяровую кнігу відэа, так? І вот у працэсе мы працавалі, і я думаю, што мы знайшлі цікавыя вырашэнні з QR-кодамі, з гіперлінкамі нейкімі, якісь ілюстрацыі куплялі таксама, нейкія мы замянялі па розных прычынах. І ў выніку і для выдавецтва гэта быў вельмі цікавы досвед пашырэння нашых здольнасцяў такіх. І пасля Darkroom быў Fucking in Brussels, і вот гэтая п'еса ўжо пайшла на польскія сцэны, так? Які быў водгук, якае ў цябе адчуванне ад гэтай п'есы? Ты можешь сам рассказать. Мне кажется, ты за последние 2 года видел 5 моих работ от Эстонии до Польши. Я бачу Быдгашчы, так, Fucking in Ты Brussels. посмотрел все абсолютно тексты даже, не только как бы в режиссуре, но и в драматургии. Так. У мяне было адчуванне, што гэта новая такая драматургія, з якой я не сутыкаўся, стопудова не сутыкаўся ў Беларусі. І у Брытаніі, окей, я, может быть, невялікі спецыяліст, я невялікі спецыяліст тэатра, не магу пахваліцца, але з таго, што я бачу у Брытаніі, я таксама з гэтым не сутыкаўся. Там сапраўды было... Ты можешь похвалиться? 5 спектаклей видел уже больше. Вось. У мяне было адчуванне, што аўдыторыя крышачку ў шоку, не ў негатыўным шоку, а у шоку, што яна спрабуе зразумець, што са мной адбываецца ў гэты момант. Ці магу я смяяцца там, дзе, здаецца смешна, але ў той жа час там балюча, да? Вось. Там у гэтай п'есе, напрыклад, ідзе гаворка пра мігранта, які вылоўлівае сваіх кліентаў праз Grindr, правда? Ты поясни, что такое Grindr. Окей, гэта прыкладанне для пошуку секс-партнёраў, для партнёраў для секса, які выкарыстоўваецца збольшага ў гей-супольнасці. Вось, і мігрант побач з Еўрапарламентам снимает квартиру напротив Европарламента. Здымае кватэру, так, і так. Встречается с разными представителями разных партий Европарламента. Менавіта. Ягоны фокус на Еўрапарламенце. Для мести. І вот калі б я ў Брытаніі глядзеў гэту п'есу, я разумею, гэта была поўная камедыя. Пасля Брэксіта людзі адчувалі б, розныя былі пачуванні, але гэта прачытвалася як камедыя, але ў Польшчы ў мяне было адчуванне, што гэта вельмі балюча таксама, што гэта выклікае гэты ёсць нейкі страх таксама за сябе, за польскую сітуацыю ў Еўропе пра секс. Вось. Калі ўжо мы выйшлі на тэму Еўрапарламента, гэта тэма крытыкі, можа быць, я не ведаю. Пэўнага, ты увесь час канфліктуеш з Еўропай, вот пачынаючы ад гэтай п'есы. І гэта працягваецца і ў Абдо, і Say Hi to Абдо, гэта ёсць, так? Что за проблемы с Европой? Мне кажется, мы в эмиграции. Понятно, что ты человек с гражданством Великобритании, и, может быть, у тебя нету проблем с Европейским Союзом. Okay. А у нас есть. Okay. И поэтому я тебе поясню, с какими мы проблемами сталкиваемся.
Ну, в общем, конечно, это проблема миграции. Это, конечно, как через fucking Brussels, несмотря на такую достаточно ироничный подход через сексуальное приложение и контакт с политиками через приложение Grindr, но здесь для меня была тоже очень важная такая фиксация и непонимание моего поколения, которое, с одной стороны, родилось уже не в Советском Союзе, а родилось в независимой Белоруссии, которое, честно говоря, было воспитано на достаточно европейских ценностях, либеральных ценностях. И когда ты в какой-то момент не можешь открыть, я не знаю, карточку в банке, или тебя надо депортировать, или еще какие-то моменты, с которыми мы очень часто сталкиваемся, как европейцы, но уже не европейцы, или есть бело-белые европейцы, а ты просто белый европеец, или ты с этого континента, или этот континент не твой, или ты не с европейцем. И, в общем, я задаюсь этими вопросами, мой ли это континент вообще. И, наверное, про это fucking Brussels. Про какую-то потерю, потому что, Европарламент — это такая, для меня, может, плохое сравнение, но своего рода такой, я не знаю, мекка-костел, какой-то дом с ценностями, который перестает работать в какой-то момент. Поэтому, да, здесь такой есть скептицизм, ирония, критика, квир-критика. И вокруг этого построено все это действие. Я вельмі спадзяюся, што гэтая тэма будзе у нашай беларускай супольнасці будзе абмяркоўвацца і падымацца. З Брытаніі просто я гледзячы, для мяне брытанскі адказ быў просто да пабачэння Еўропы, але, канешне, мы цяпер шкадуем, што мы выйшлі з еўразвяза. Але гэтае пытанне абсалютна не завершанае, не адказанае у самім еўразвязе тут на кантыненце, тым больш у Польшчы. І як я гляджу, альтэрнатыва еўразвязу гэта не больш дэмакратыі. У сэнсе, еўразвяз павінен стаць больш дэмакратычным. Мы хацелі б, каб быць адкрытым, каб ён станавіўся адкрытым. Таму што альтэрнатыва еўразвязу не будзе нейкая іншая дэмакратыя. Гэта будзе штосьці больш страшнае ці больш праблематычнае. І тут можа быць, тут можна перайсці крышачку да іншай п'есы, якую мы якраз глядзелі ў пятніцу, «Say hi to Абдо», «Перадай прывітанне Абдо», таму што там таксама працягваецца тэма міграцыі. Гэта яшчэ адна твая пастаянная тэма, над якой ты разважаеш, тэма міграцыі, тэма таго, як мы ставімся самі да міграцыі, да мігрантаў, як мы яе перажываем, міграцыю, як нашы ўлады, што яны з намі робяць. Яким чынам ты даследаваў гэтую п'есу? Так вышло, да, что это на данный момент стало такой, возможно, самой моей такой, на данный момент моей жизни и пути творческого, что да, это одна из таких важных пьес, которая как раз-таки и продолжает этот мой путь диджитализации текста. То есть там действительно очень много таких ссылок, вводных данных, и текст тоже такой проводник своего рода, что ты его чувствуешь и взаимодействуешь с ним, а не просто читаешь. И основным таким, конечно, хэштегом и темой этого текста это была ответственность. И ответственность тоже со стороны нашего белорусского комьюнити, потому что как-то мы обходим эту тему стороной, очень легко сбросить на виноватых эту тему. Это они привозят, это они плохие люди привозят этих людей. Нас это не касается. То, что они там умирают в этих лесах, и эти леса приграничные полностью в скелетах, это не наша проблема. Это плохие люди делают. И меня это бесит, честно говоря. Потому что в польском комьюнити есть группа «Граница», и они понимают, что это их ответственность. И они подключаются к тому, что это их пограничники не пускают этих людей. И я вижу, как людей действительно это тревожит.
И это становится частью их общественного дискурса и частью их ответственности за то, что кто-то приближается к границе твоей страны, и человек при приближении и при прикосновении умирает. И поэтому, да, мне было важно тоже со стороны Беларуси дать ответ и как-то тоже возбудить этот нерв и какую-то эту ответственность и дискурс вокруг этой темы. Потому что я чувствую какой-то стыд за то, что происходит, с которым, да, я не могу ничего сделать. И попытался просто тоже раскрыть механизмы своего стыда, показать этот путь полностью на примере курдского беженца. И это очень долго писательная работа была. То есть этот проект мной делался около 6 месяцев. Я 2 раза ездил на польско-белорусскую границу, в территории которой, так сказать, нельзя заходить. Вот, и страж граничный. И мне удалось найти такой сарай, в котором спали мигранты, которые пытаются пробраться на территорию Европейского Союза, и я просто собирал эти остатки их жизнедеятельности, то есть остатки их, обрывки документов, обрывки справок, белорусские сим-карты, белорусские страховки, белорусские ваучеры, там вода, бутылки с водой, сирийские консервы, обертки, то есть у меня было 8 мешков мусора, в котором были тоже ковид-тесты, документы, билеты, порванное все, паспорта, телефоны. И я попытался, просто в какой-то момент разложил вот это все перед собой и начал думать, как я могу собрать это в текст. Так. Ну и потихонечку начал восстанавливать из этих документов, смог выстроить какую-то траекторию одного героя, кем занимался. Да. Это Абдурахим. Абдулрахман, который из Северного Курдистана, который Это реальный человек? из Эрбиля через Дубай в Минск и оказался на границе в этом сарае. И мне было важно простроить его весь путь и показать, с чем он там взаимодействует. Но при этом там тоже обращался к польской книге «Иисус умер в Польше». Это такой репортаж о границе. И обращался к данных белорусских киберпартизанов, которые тоже делали расследования касательно туристического бизнеса, так называемого. Вот, и оттуда тоже было очень много данных. И я попытался все это соединить в такой вот гибридный текст, который получил. И вот он выиграл тогда 2-ю награду. Аврора. Это беспрецедентно. Это беспрецедентно, но он еще был в лонг-листе, господи, Гдынской награды, Глевице. Она напечатана, то есть постановки были и в Эстонию, которую ты видел. Нарве. Я объехал всю Эстонию, это спектакль. Вот Валентина Мороз, премьера в этом году в театре 8-го дня. Сделано в театре «Студио». Так. Польский режиссер Петр Подчешняк, Jakub Skrzywanek в Szczecinie делал. Ну, и то есть она уже была в Берлине, в Цюрихе, в Щетине, в Вене. То есть да, эта пьеса такая пошла. Эта пьеса абсолютно прочитывается, перекладенная на ангельскую, она абсолютно зразумелая не белорусам и не полякам. Гэта ты сапраўды здолеў напісаць тэкст, які транслюецца у іншай сітуацыі. Напэўна, таму што такія падобныя сітуацыі ёсць шмат дзе паўсюль. Практычна цяпер кожная краіна ў Еўропе сутыкаецца з пытаннем, што мы будзем рабіць з мігрантамі, і гэта пытанне нікуды не сыдзе, яно толькі будзе абвастрацца. І тут я салідарызуюся з табой, што для нас, для беларускай супольнасці гэты выклік стаіць, каб звярнуцца да гэтага пытання, яго сур'ёзна пра яго думаць. Мяне што кранае у гэтым спектаклі, калі я яго гляджу, у мяне такое адчуванне, што я стаю на глебе, якая пастаянна рухаецца. Здаецца, я толькі зразумеў пункт гледжання кагосьці аднаго, і я пачынаю окей, я разумею і я згодны з гэтым, і ў гэты момант
узнікае пытанне, іншы пункт гледжання, і у мяне просто глеба выязджае з-пад ног. Гэтае пытанне з мігрантамі, на якое няма выразных адказаў цяпер. Вот. І, ну так. Сайхай топ-до. І які у цябе адчуванні ад гэтай п'есы у выніку? Слушай, ну она меня убила. Вот менавіта, мне так психически. Я так и думал, что так и будет. Особенно я не думал, честно говоря, что в мае эта ситуация была, ну вообще. А у Польши тут? В Польше. Это с выборами связано, да? С выборами связано. Окей, Ну да, что меня начали, в общем, в какой-то момент мне звонит директор театра тут в Познане. Говорит: Микит, про тебя тут передача по польскому телевидению, но по телевидению мега-ультраправому. И это было во время выборов. И да, вот этот спектакль варшавский они начали использовать во время выборочной кампании. То есть назвали меня, что я агент, господи, агент Лукашенко, который проводит гибридную войну новыми способами через искусство. Это есть в интернете, можно читать. И я этого не читал, ничего, но да, и начался хейт, очень такой мощный, политический, ну, в общем, да, то есть драматургия. Да, с другой стороны, я так, знаешь, порадовался, думаю, ничего себе, есть страна, где драматургия так много значит. Ты быў заўважаны. Беларуская прысутнасць у Польшчы была заўважана самымі рознымі. Больше за драматургію порадовался. Ну, але перажываў ты моцна, мы з табой перапісваліся, і ў мяне было выразнае адчуванне, што там штосьці адбываецца вельмі кепскае на тым баку гэтага чата. Окей. І у выніку пасля Сайхай топ-до там паміж імі былі іншыя п'есы, але, можа быць, пераскочым да Анпакен, які цяпер ідзе ў Варшаве, так? У Вроцлаве. У Вроцлаве? Така прадукцыя. Гэта копрадукцыя. А ўжо ў Варшаве ўжо не? І там, і там. І там. У Варшаве на сцэне драматычнага тэатра, калі хто хоча, літаральна 100 метраў ад цэнтральнага чыгуначнага вакзала. Вельмі проста. Палац культуры. Но Сайхай топ-до тоже в этом же здании, только в другом театре. То есть я оккупировал Палац культуры полностью. Пачакайце, там і лялька хутка будзе. Это будучыня. Вось. Анпакен. Про што Анпакен? Ну вот расскажи чуть-чуть, ты был там. Окей. Пра беларускую супольнасць у Польшчы, пра першыя паваенныя гады, калі беларуская ці падляшская супольнасць у Падляшшы дасведчыла, ну, тое, што ў Беларусі называецца генацыдам беларускага народу. Ну, гэта я смяюся, да? Этнические чистки погрома. Я бы так это... Так. Але там гэта таксама накладзена на сучасную польскую сітуацыю, якая мне з Брытаніі абсалютна незразумелая, як гэта працуе, але людзі вельмі моцна смяяліся спачатку ў зале, а потым, здаецца, прыціхлі. Там пачатак вельмі смешны камедыйны, а потым там пачынаецца... Было бы странно, если бы они с этнических чисток смеялись. Вот, может быть, тогда бы у меня что-то не получилось бы, я думаю. Так. Там шмат чаго мяне ўразіла, калі я глядзеў, хаця б той же там, што ёсць вялікія два экраны, на якіх ідзе трансляцыя з розных бакоў сцэны. Режиссер Катажина Кальват, то есть это такая достаточно важная женская фигура в польском современном театре, я думаю, одна из таких интересных режиссерок. Вельмі цікава. Ну вот, яна сапраўды здолела зрабіць так, што яно яшчэ і глядзіцца. Адно, што ёсць сцэна, а яшчэ ёсць два экраны, на якіх тое самае адбываецца, але з іншых ракурсаў, і ты проста заўважаеш рэчы, якія ты не заўважыў бы, калі б ты... У адзін момант я зразумеў, што я проста гляджу, там ёсць
квір-лінія такая праходзіць таксама ў нейкі момант праз п'есу. Я просто зразумеў, што я завіс у гэты момант на гэтым экране у той час, як там шмат чаго ўсяго іншага таксама адбывалася. Карці кажучы, гэту п'есу можна глядзець зноў і зноў, хаця б дзеля таго, каб пайсці, каб пачуць, сколькі там у нас адценняў слова самота. Она сократила, потому что это было долго. Яно адчувалася доўга, і гэта ўжо скорочаны 11 варыянт быў. осталось у нас на белорусской мове. Окей, ты памятаешь? На двух языках играет. Так. Я, напрыклад, я даведаўся пра беларускую мову штосьці штосьці новае, чаго я не ведаў. І там два акторы з Падлясся, так? Native Belarusians from Poland. Так. І вот мне беларусу, я чуў крышачку акцэнт, і я цалкам мог бы зразумець, я мог бы падумаць, што яны з Беларусі, якія пражылі ўжо тут 3 гады, ну і як бы ўжо пачынаеш гаварыць з нейкім невялічкім акцэнтам часам, можа быць, так? І потым у нейкі момант яны так... Да, я так спойлер такой закину, что для меня, конечно, это был очень эмоциональная тоже работа. Особенно с белорусами с Подлясья. Это они муж и жена. Это актеры, которые в труппе театра во Вроцлаве. И для них это было очень важно сыграть первый раз в жизни на большой сцене спектакль на своем языке, на белорусском языке. На языке, на котором они учились, на языке, как разговаривали там бабушки, дедушки, который был замещен польским языком в какой-то степени. Так. Но помимо этого, это актеры, у которых анпакинг, запакованные истории этих погромов, семейные истории. И этот проект начался с того, что Катажина Кальват, режиссерка этого спектакля, она часто в своих работах занимается семейными историями. И ей интересно, как какая-то травма историческая, либо какое-то убийство, либо какие-то вот такие изломы твоих предков влияют на тебя в современности. И мы очень долго искали, какая-то тема могла бы быть. И в какой-то момент она просто мне приходит с книжкой. Очень замечательная книжка-репортаж. Анеты Примак-Онишк. Называется «В Вымазанах история Подляща». И она теперь на белорусскую перекладается, эта книга. Ну вот это выдавництво «Чарное». И эта книга просто ставит вопрос, кто убил моего дедушку после войны. Анета Примак-Онишк, она, скажем так, она себя идентифицирует, я бы сказал, православная с Подлясья. То есть она не может сказать, что она белоруска, она уже не может сказать тоже, что она полька. Она православная с Подлясья. И вот эта авторка написала такую книгу-репортаж, исследование, расследование. И на базе этой книги уже был дан такая траектория для создания уже новой пьесы, которая будет поставлена. Одна рэч, якую я чую, і я заўважаў, і таксама чую вот у нашай размове, пацвердзіць, скажы не, што у кожнай тваёй п'есе ёсць нейкая правакацыя. Што няма нечага, там, ну яны непростыя. І гэта правакацыя гледачу. І гэта ты свядома робіш, гэта трэба рабіць, гэтага чакае глядач, не? Мне кажется, реальность, она достаточно провокативная. Окей. Понимаешь? Окей. Ну гэта так працаваць, гэта супер. Вот я спрабую уявіць сябе, як бы мне было, я думаю, што это вельмі траўматычна. Тут я хацеў бы запытацца зноў тады пра твой метад, як ты тады працуеш? Вот з псіхалагічнага пункту гледжання, што ты робіш для сябе? Это разные, понимаешь, разные тоже проекты. Где-то как анпакинг, ты работаешь, да, ты создаешь новый текст, но у тебя есть книга, у тебя есть режиссер,
который рядом, и ты идешь, все-таки присылаешь все время текст. Ну, то есть это совсем другой принцип работы. То есть там Пигмалион, например, Так. который в театре польском в Познанию здесь идет, и всех приглашаю в ноябре. Классно. В этом году, в этом месяце, по-моему, В да, этом месяце ноябрь. в конце, здається. Да. И чего? Это была, например, адаптация. То есть это совсем другой метод работы. Мгм. Это ты не пишешь, да, ты пишешь с нуля, но у тебя все равно есть какая-то уже энергия пьесы изначальной Бернарда Шоу, которую тебе надо как-то выдобыть реальность свою в этой пьесе и написать новую пьесу на базе написанной пьесы. То есть это разные принципы работы, разные механизмы, разные навыки, которые я сам для себя открываю, ну, потому что, скажем так, ну, нет в восточной школе все-таки, да, я тоже сравниваю с польской системой образования, у нас не учат драматургов, честно говоря. Ну, нету такой школы драматургической. Они как-то сами появляются у нас, эти люди, но как такового образования нету. Нету механизмов, нету инструментов. И мы, скажем, люди с Востока выплываем на... Попадешь, не попадешь как-то. А здесь все-таки есть эти механизмы, которые дают тебе в университете. В этом тоже есть большая разница. Поэтому очень часто я интуитивно все иду и делаю. У мяне такое вот уражанне, што ты вельмі шмат інвестуеш у самога сябе вот у гэтае вот развіццё, там, я не ведаю, прафесійнае, крэатыўнае, але таксама у асабістае нейкае, там, скажем, я не ведаю, калі гэта можа быць цікава вот людзям, якія б хацелі развівацца як стваральнікі. Можаш нейкія падказаць, што працуе для цябе? Не. Добра. Ты просто не слухаў нашу размову з Цімурам Кудзелічам пра адносіны аўтара і выдаўца. Мы размаўлялі ў Вільні на прадмове і па-мойму, што вельмі класна спрацавала, калі мы просто пайшлі просто ў тэхнічныя нейкія вот моманты, як выдавецтва працуе, як такія рэчы. Не знаю. Окей. Магчыма, што это тэма для наступнай размовы, таму што я абсалютна ведаю, што у Мікіты, што Мікіта вельмі моцна інвестуе вот пра тое, што ты кажаш, каб гэтая інтуіцыя не засталася на ўзроўні выпадку, што мяне атрымалася. Ён вельмі шмат працуе. Окей. У прынцыпе, я вычарпаў свае пытанні. Можа, хочаш что-то сказать? Нет, я просто думаю над твоим последним вопросом, но я его не могу сформулировать конкретно, чтобы что-то конкретно сказать. Ну, вот, например, ты зусім недавно ты запытаўся, ці я ведаю каго-небудзь, хто можа дапамагчы з ангельскай мовай. Так? Вот такие, научить меня английскому языку? Ну, вот, например. Ну, я учу английский. Вось. Ну, я про то, что есть банальные вот рэчы, якія драматург, оказывается, робіць. Нет, просто драматург — это очень узкая такая профессия, и мне кажется, не знаю, может, со мной не согласится кто-то, но это не наш национальный вид искусства, театр. Ну, правда. У Беларуси, да. Вельмі цікаво, окей. Ну, у нас есть IT, у нас есть биатлон, ну, как бы есть какие-то гордости национальные, но театр как бы, не входит в эту, как бы, историю. Это раз. Вот, поэтому надо очень часто какие-то свои методы искать. Это, кстати, тоже, это все от государства идет. Конечно. Понимаешь? Так. Это никогда не было важным как будто бы для государства. Да, и для меня это вообще большая трагедия, потому что другой вопрос, скажу, так чуть-чуть затрону. Потому что таких встреч, на самом деле, да, могло с названием «Как стать успешной» и так далее, могло быть намного больше, потому что я просто к тому, что среди драматургов в том числе, потому что, да, в Беларуси очень хорошая, классная там драматургия 10-х годов, которая была привезена, белорусская драматургия, которая была привезена Россией в Беларусь. То есть это очень странный такой момент. То есть она там была акцептирована, они сказали: вау, какие крутые, там у вас Пришко, Стешек, Богославский, и потом уже они начали в Беларуси ставиться. А 10-е есть, гештальт закрыт.
И я просто помню, как там в 18-19 году и это было бы очень интересно, мне кажется, десятилетие для белорусского театра, именно внутри Беларуси. Потому что я помню, как мы, уже такая сформировалась такая молодая, новая компашка. Вот. Причем всех, кого я могу перечислить, это все с феминитивами будут. Это режиссер Ки, драматописар Ки. Так. И это все было вокруг ОК-16 тогда. Это вот театр, директором которого была Маша Колесникова, главным таким меценатом был Виктор Бабарика. Они давали очень много возможностей тогда проявляться, выстраивать планы, хотеть, желать, что-то делать, что-то вот. И я думаю, что какая-то группировка творческих, талантливых людей должна была бы выстрелить. Так. В 20-е. Прошло 5 лет. Мгм. Это очень много силы в плане миграции, адаптации, нового языка, потери ориентиров, бытия в травме 2020 года. И это выкосило. Мгм. Да, очень многие стараются, и я думаю, что это будет продолжаться, но для меня такое ощущение, что это наш 20-е десятилетие должны были быть, нашего поколения. Как-то вот я про это думаю. Но осталось 5 лет еще до 30-го. Посмотрим. Время разбрасывать камни, время собирать камни. Но мне обидно вот не то чтобы обидно, но я чувствую какую-то вот эту, что на нашу генерацию, на наше поколение таких вот, которым в 2020 году закончили там институт, которым было там 23, 24, 25, что сложно выпало. Например, тут в Польше, это такая интересная тоже тема, тут, а мне 30, а мне там директор говорит, Микит, ты уже как бы, пожилой режиссер. Тут вот мальчик ставит 23 года ему. Так. Понимаешь, мода на твинков молодых. Каб патлумачыць, гэта мае сексуальны падтэкст, што Мікіта толькі што Да, сказаў. но, понимаешь, а у нас режиссер там после 40. Типа вот. Это моя какая-то очень такая больная, интересная тема. Может, я чувствую, что я типа в польском театре уже старый просто. Но понимаешь, я про что говорю? Мы были уже вставлены, мне кажется, в обойму. Надо было только выстрелить. Поэтому это интересно, что такое белорусская драматургия 20-х годов. Не зациклится ли она только на 20-м году? Окей, цікава. Вот пакуль што мы маем цябе паспяховага, які ставіць спектаклі на шматлікіх сцэнах тут у Польшчы. Магчыма, што гэта вот за делам будзе, каб подцягнуць нашу драматургію у наступныя 5 гадоў і штосьці яшчэ выстраліць. Але, канешне, без сваёй дзяржавы гэта так цяжка. Магчыма, немагчыма. Я за Мария. Ці ёсць у нас яшчэ 5 хвілінаў? Так. Сябры, может быть, вы хотели поспрачацца з Мікітам ці задаць яму пытанне? Можно задаць пытанне, што поспрачацца, я не самое крутое. запытаўся. Па-першае, Мікіта, дзякуй вялікі за смеласць. Я быў на Пігмаліёне у той час, калі у Познані праходзілі антыіміграцыйныя маршы, і зал добра прыняў гэта. Зал у большасці быў з палякаў. І я калі глядзеў яго, можна спойлер такі трошкі, галоўная гераіня у канцы адмаўляецца ад пашпарта з белым арлом, і гэта было вельмі правакатыўна, і я такі, вось гэта смела, гэта вельмі смела, і так, я хацеў зрабіць, але паспрачацца хацеў бы аб іншай тэме, аб эмігрантах на беларускай граніцы з беларускага боку.
польская держава дае магчымасць нават іншаземцу знаходзіцца, можа нелегальна, но по легальных правах у гэтай зоне прымежнай, як сказаць, у гэтай памежнай зоне беларуская дзяржава не дае беларускаму грамадзяніну нічога. І адказнасць вельмі розная з беларускага боку і з польскага боку тым людзям, якія будуць дапамагаць людзям, якіх беларуская ўлада, злыя людзі пхаюць на гэты плот забор. І можа быць, калі трошкі хаця бы не было заціснута грамадства, калі ўсё ж такі гэты быў прамежутак, гэта была б іншая карціна. Тут трэба самому рятавацца, седзець, чысціць Телеграм, Інстаграм і яшчэ ісці ў лес цемны, дзе хутчэй за ўсё ты нікому не паможаш, а апынешся проста ў СІЗО КДБ. И это другая история. Да, ну, здесь я тоже был на кладбищах, вот, где похоронены мусульманские, это странная история, мусульманские кладбища при границах, это исторические там татары жили, и их там хоронят мигрантов на этих кладбищах, то есть как бы люди умирают даже здесь, на этой территории, это раз. Во-вторых, да, я согласен, что у нас нету ни НГО, ни никаких активистических организаций, которые могли бы помогать мигрантам, но я говорю про какую-то сведомость, когда я с моими друзьями, которые и здесь, и там, я иногда действительно проскакивает. Ой, у нас там эти в Минске черные приехали, ой, сейчас там на Ригу иду, столько черных, а еще азиаты. Ну, надо признавать, что мы тоже как бы называем людей черными, будучи здесь мигрантами. И что есть это разделение. И даже в моем, скажем так, левом пузыре я слышу от близких людей вот эти названия, которые и здесь живут, и там живут. И это говорит мне про какую-то порванную все-таки коммуникацию и сочувствие к этим людям. А что они поехали, эти черные? Ну, это действительно я слышу от очень близких людей, ну не буду говорить от кого, но близких. Нету сочувствия, нету этого понимания. И вот это меня как-то... Ну, это мое, может быть, окружение такое дурное. Полечил, что калі няма таких актыўных дзеянний з беларускай стороны на беларускай мяжы, і гэта сведчыць аб тым, што вось нам пляваць на той беларусам, які знаходзіцца на тым боку. Пагаджуся цалкам, што само стаўленне да чалавека з яго скуры, яго мовы, з гісторыі, з якой ён прыехаў, не дае падставы называць яго ці лічыць яго чалавекам нішчым. Я учился в очень, ну скажем так, у нас учились дети, которые приехали в классе моем в Минске, из Абхазии, из Грузии, то есть с военных территорий. Они были черными и гнобили. Это было в моем классе в Минске. То есть была титульная нация, голубоглазые, светловолосые белорусы прекрасные. Но вот были, да, был еще мальчик из Баку, они были евреями. Сбежавшие Баку, и гнобили. И я видел это гнобление, поэтому я бы тут не делал бы нас святыми, на самом деле. Потому что я видел это, я рос в этом, к сожалению. Я думаю, что тут, может быть, я еще ставлю, ты звертаешь увагу, я так зрозумел, когда мы размовляли на белорусов тут у Польшчы, что белорусы у Польшчы не змаглі арганізаваць там, скажем, дапамогу і так далей. Магчыма, я... Нет, я про это не говорил. Але, конечно, про какой-то вот. Я згодна с тобой, потому что коли ты мигрант сам, не про ты не говорю. можешь, у тебя нема сродков быть активистом. Вещи. Да. Но здесь этот активизм он тоже очень опасный. То есть здесь же было это судебный процесс дела пятерки. И их отпустили, этих людей, но им, по-моему, 6 лет свободы. На 6 лет хотели их посадить. Польских активистов, которые помогали мигрантам.
То есть это достаточно здесь серьезная тема. Нельзя заезжать Абсолютно. туда, нельзя им помогать, нельзя к ним подходить. То есть кому-то удастся, но это... Калі ты маеш польскі пашпарт, гэта ты ў адной сітуацыі. Без Нет, польскага пашпарта ты зусім... я говорил про поляков, Да-да-да. которых начали судить. Да-да-да, я разумею, про что ты говоришь. Ну, в общем, это, да, сложная ситуация, но мне просто хотелось её показать с двух сторон, что, ну, к сожалению, от своих каких-то близких людей я чувствую холод к этой теме, вот. А мне хотелось, чтобы как-то раскочегарить. Ну, можна внимание к этой, к жизни человека. Апошнє питання. Можна два, перше, ви сьогодні говорили про драматургію, але ви на Пігмаліоні так само були режисером. Цікаво, ви зараз себе як почуваєте, як режисер, як драматург, як такий мультиінструмент у театральному житті, і чи можете ви уявити, що будете так само ставити спектаклі, які написали не ви, наприклад. А друге питання, так само зв'язане з Пігмаліоном, наприклад, Тіантекінг. Видно, що ви в свої проекти так само часто запрошуються білорусами, так, у команду. Чому? Второго. Это какой-то мой долг. Вот. Мне хочется интегрировать людей. Я понимаю, что люди нуждаются в интеграции. И если у меня получилась возможность кого-то интегрировать, а мне кажется, что люди, которые там давно здесь живут, например, они, ну, у них должна обязанность какая-то такого, ну, особенно в этой среде, какого-то хотя бы проводника, подталкивания. И я понимаю, что, ну, вот мне так повезло, получилось куда-то там попасть. И мне важно кого-то познакомить, подтолкнуть, взять свой проект, вывести. Я знаю, что потом некоторые люди продолжают сотрудничать уже там без меня. Но для меня это как-то важно, вот такие знакомить, такими заниматься, такими сводничеством таким каким-то. Но и брать тоже. И вот, тут тоже сидит пример. Кто тебе делает сейчас дизайн? Это про вокладки про книжные, огульно знакомые. И возвращаясь к первому вопросу, и возвращаясь к твоему последнему вопросу, и вот здесь я могу их скрепить, соединить, что да, мне кажется, что тоже один из каких-то моментов не только моего, если мы говорим про успех, как тему сегодняшней встречи, но это интердисциплинарность, мультидисциплинарность. То есть надо быть художником в наше время в нескольких блоках. То есть надо быть и продюсером, надо быть и режиссером, и надо уметь быть драматургом, а тут еще есть драматург и плейрайтер. Это разные вещи. Абсолютно. И поэтому, да, я думаю, что, возможно, я эластичен в этих навыках. И это тоже большая важность нам всем быть эластичными в наших профессиях и развиваться параллельно. Как-то так. Великий дякую, Микита. Великий дякую, сябры. Микита. Дякую тобі. Дякую, було дуже цікаво. Надеюсь, не обрадую.